Частка другая. Зацемкі аўтарскія калонкі. Аўтарскія калонкі ў газеце «Літаратура і мастацтва». Гэтыя тэксты напісаныя вясной 1996 года, калі ў Беларусі адбыўся пачатак рэпрэсій, якія працягваюцца да гэтага часу. У 96 годзе галоўным рэдактарам газеты «Літаратура і мастацтва» быў Мікола Гіль. І ў гэты час у 96-97 годах штотыдзень у дзяржаўнай беларускай газеце «Лім» друкаваліся калонкі Алеся Бяляцкага, які на той час з'яўляўся дырэктарам літаратурнага музея Максіма Богдановича ў Менску, але ўжо стварыў праваабарончую ініцыятыву, якая тады называлася «Вясна 96». Пра Чачню. За вас праўда, за вас слава і воля святая. Тарас Шаўчэнка з паэмай «Каўказ». Калі я быў малы, я любіў слухаць, як маці распавядала пра тое, як немцы палілі іхнюю вёску. Спачатку летам была аблава, але паліцыянт з суседняй вёскі, дзе стаяў гарнізон, падказаў. І вёска паспела схавацца, хто ў хмызняк, а хто ў жыта. Прыехалі немцы, пастралялі хворых і нямоглых, хто не змог ці не захацеў хавацца, і вырашылі на ўсялякі выпадак прачасаць жыта. Бабуля Соня з 4 дзецьмі, а было ёй тады 30 гадоў, сядзела ў хмызняку. З ёй таксама былі старэйшыя дзеці малодшай сястры Аляксандры. Аляксандра ж самым меншым немаўлём ляжала ў жыце разам з іншымі бабамі і дзецьмі. Немцы ішлі, гергаталі, зрэдку пастрэльвалі, і тут заплакаў гэты Аляксандрын Віця. «Прыдушы!» – загадалі ёй старэйшыя аднавяскоўцы. Яна не адважылася, а папаўзла з ім падалей ад людзей у бок да немцаў. Калі тыя наблізіліся, дзіця замоўкла і выратавала сябе і маці. Што яна, мая стрыечная бабуля Аляксандра, якой было тады 25, перажыла тады? Бліжэй пад восень немцы канчаткова вырашылі знішчыць вёску, але зноў нехта са сваіх паліцаяў падказаў, і людзі зноў на ноч паўсхопліваліся з ложкаў ды палацяў і паўцякалі. Баба Соня зноў ляжала з дзецьмі ў хмызняку і глядзела, як немцы падпальваюць хату за хатай. Маці распавядала, што ішоў дождж. Яна, 9гадовае дзяўчо, у адной кашульцы ляжала ў брудзе і дрыжэла ад холаду. Мокрыя хаты не хацелі гарэць, і немцы расстрэльвалі іх запальнымі кулямі. Нашая хата нарабіла грукату, яна ўзрывалася, і трасіруючыя кулі ад яе разляталіся ў розныя бакі. Дзед-партызан хаваў ёй свае боепрыпасы. Што думала тады моя бабуля, цяжарная 5 дзіцем і з 4 на руках, ведаючы, што муж нічым не здолее ёй дапамагчы, што суседнія вёскі гараць з людзьмі, што наперадзе зіма. Гэта можна толькі ўявіць, але пасля таго, як пачалася вайна ў Чачні, як расейскія войскі змялі Грозны, знішчылі з людзьмі Самашкі і разбамбілі ці не адзін дзясятак чачэнскіх аулаў з жанчынамі і дзецьмі, пасля таго, як я ўбачыў каменныя твары чачэнскіх баевікоў, я дакладна ведаю, што думаў тады ў 43-м мой дзед. Як ні дзіўна, але ў нас, беларусаў, шмат паралеляў з гэтым малым, далёкім чачэнскім народам. У дачыненні да беларусаў у апошнюю вайну акупанты праводзілі планамерны генацыд. Немцы патрабавалі поўнага падпарадкавання, інакш смерць. Калі пачалі паліць вёскі і забіваць, ціхмяны і рахманы беларускі народ азвярэў і масава пайшоў у лясы бараніцца. Сёння ў Чачні робіцца тое, што ў нас рабілася 50 гадоў таму. Расейскія войскі зараз ужываюць такую ж тактыку выпаленай зямлі і наводзяць такі ж толькі што ўжо канстытуцыйны парадак. І таму, калі я чую па расейскіх сродках інфармацыі тэрмін «баевікі», я аўтаматычна ў галаве перапраўляю «партызаны», і ў мяне адразу цяплее на душы. Лім 1 сакавіка 1996 года. Зноў пра Чачню. Некалькі слоў пра тое, як Расія ўз'ядналася з Чачнёй у 19 стагоддзі.
У выніку войнаў з Турцыяй і Персіяй на пачатку 19 стагоддзя да Расеі адышло Закаўказзе, але на шляхах каланізацыі стаяў незалежны Каўказ. Ва ўрадлівых каўказскіх далінах будуюцца крэпасці, асяляюцца казацкія станіцы. Так, у 1818 годзе была заснаваная крэпасць Грозная. На вольных горцаў ляглі цяжкія павіннасці. Як пісаў адзін з відавочцаў, павіннасці так абцяжарваюць народ, што не даюць нават часу ўбраць з поля хлеб, амаль усе мужчыны і жывёлы выключна занятыя імі. Адразу ж пачаўся збройны супраціў, вайна мела паўпартызанскі характар. Вайсковы міністр Мікалая I граф Чарнышоў пісаў: «План замірэння каўказскіх плямёнаў палягае на той галоўнай думцы, што адзіным сродкам для дасягнення гэтай мэты прызнаная моц зброі». Метады расейцаў былі падступнымі, спачатку распрацоўваліся планы. Так, памочнік галоўнакамандуючага расейскімі войскамі генерала Ярмолава Вільямінаў прапаноўваў: знішчэнне іхніх палёў на працягу 5 гадоў запар дасць мажлівасць абяззброіць іх і тым самым аблегчыць усе наступныя дзеянні. Затым гэтыя планы прыводзіліся ў дзеянне. Так, у 1882 годзе атаман Уласаў напаў на землі чаркескія, дзе ён высякаў лясы, паліў засеяныя імі палі і, урэшце, нападаючы на аулы, знішчаў іх. Можна прыгадаць карны паход генерала Пестеля на буйное паселішча Башлы. Як згадвае генерал Ярмолаў, у Башлах не засталося каменя на камені, і прыкметы яго існавання цалкам знішчаныя. Як звычайны эпізод гэтай вайны чытаюцца словы Льва Талстога з каўказскага вязня пра старога горца. У яго было 3 жонкі і 8 сыноў, усе жылі ў адной вёсцы, прыйшлі рускія, вёску разрабавалі і 7 сыноў забілі. Недарма генерал Нікалай Раеўскі з горычу зазначаў: «Нашыя дзеянні на Каўказе нагадваюць усе бедствы першапачатковай заваёвай Амерыкі іспанцамі». Аляксандр Пушкін у падарожжы ў Арзрум запісвае: «Чаркесы нас ненавідзяць, мы выцеснілі іх з прывольных пашаў, аулы іх разрабаваны, цэлыя плямёны знішчаны». Што сабою уяўляла расейская адміністрацыя на Каўказе, не раўнуючы, як на Беларусі пасля ўз'яднання. Каўказ у той час быў прытулкам і зборным пунктам розных прайдзісветаў і шукальнікаў спосабу вынырнуць з бруду ці з няёмкага становішча, згадваў генерал Філіпсон. Аляксандр Бястужаў у каўказскіх нарысах заўважае: «Што тут за каменданты, што тут за палкоўнікі, так рукі апускаюцца. Апроч хабару нічога не ведаюць і не жадаюць». А як жа расейская дэмакратыя? Як заўсёды, сасланыя на Каўказ дзекабрысты бралі ў бруднай вайне чынны ўдзел і добрасумленна душылі незалежнасць горцаў. Тым не менш, вайна ішла больш за 50 гадоў. Першы імам Каўказа Газі Мухамед пачаў з таго, што ў 1831 годзе захапіў крэпасць Кізляр. У той час супраць яго ваяваў генерал Паскевіч. Расейцы аргументоўвалі сваю палітыку на Каўказе прыроднай схільнасцю да разбою тубыльцаў. Зусім нядаўна генерал-замірыцель Чачні Барсукоў назваў усіх чачэнцаў бандытамі, зладзеямі і рабаўнікамі. Дык што ж змянілася за гэты час у псіхалогіі нашых усходніх суседзяў? Лім 8 сакавіка 1996 года. І яшчэ раз пра Чачню. Наши камни, наши кручи, Русь, зачем воюешь ты? Вековые высоты достанешь ли? Александр Грыбоедов. Тое, што немцы ў час вайны спарадзілі партызаншчыну на Беларусі, вынік іхняга нежадання лічыцца з асаблівасцямі беларускага характару. Яны прынеслі свой новы парадак, сваё пракрустава ложа і адразу ж хацелі перарабіць свет на свой капыл. Так было паўсюль, і славянства паўстала. Паўсталі палякі, паўсталі беларусы, сербы, славакі і украінцы. У першых і апошніх былі свае нацыянальныя формы змагання, а ў нас усё перанялі камуністы.
Урэшце, без такіх шараговых сялян, як мой дзед Александр, яны нічога б не былі вартыя. І немцы, здаецца, так і не зразумелі, чаму гэтыя беларусы-дзікуны, якія жывуць яшчэ ў хатах з саламянымі стрэхамі і не ведаюць добрых дарог, не паддаюцца цывілізацыі. Вось так і расейцы ў Чачні прыехалі туды на танках, прывезлі сваю цывілізацыю. Не дзіва, што яны сустрэлі жорсткі адпор. Неяк заціхлі ў нас у народзе размовы пра аб'яднанне. Зараз чачэнцы ваююць не толькі за сваю волю, але і за волю Беларусі. Мы памятаем, чым скончылася ганебная вайна ў Афганістане. Худенькія, маленькія, слабенькія, калі меркаваць па таджыках, афганцы перамаглі, бо яны, не задумваючыся, гінулі за сваю зямлю. А тут чачэнцы, горцы, згадваю свайго камандзіра аддзялення ў войску. Кабардзінец і мусульманін, ён здаровы і хуткі, як тыгр, за першыя паўгода вучэбкі схуднеў на 20 кілаграмаў, бо еў толькі хлеб з гарбатаю. Да астатняй ежы ён не дакрануўся, бо там магла быць свініна. Ісці да такіх людзей з такой самай меркаю, як да якога-небудзь разанскага Вані, праўдзівае шаленства. Тым не менш, сярэдні расейскі палітык, таксама як і сярэдні расіянін, упэўнены, што там расейская зямля. І да тых часоў, пакуль расейцы не зразумеюць ці не адчуюць гэта на сваёй скуры, праз тэракты, праз заложнікаў і яшчэ немаведама праз што, тое, што Чачня гэта не Расея, іх будуць жорстка вучыць. Урэшце, Чачня Расеяй ніколі не была, і зараз, калі які-небудзь белы каўнерык, седзячы ва ўтульным маскоўскім кабінеце, піша і друкуе тое, што трэба там агнём і мечом, дык яго апаноўваюць дваістыя пачуцці. З аднаго боку ён верыць, што гэта сапраўды расейская зямля, якую ну ніяк нельга пакінуць на разрабаванне бусурману, а з другога боку расейскія войскі разглядаюцца там як экспедыцыйны корпус. Яны, адважныя жаўнеры і бясстрашныя генералы, недзе там далёка, прыкладна як у свой час ангельскія войскі ў Індыі. І таму сапраўдны шок выклікаюць у яго звесткі пра тое, што вайна часам пераносіцца на тэрыторыю Расеі. Тут цывілізацыя з яе сродкамі перасоўвання і метадамі вядзення вайны расейцам зусім не на руку. Шырокія і бяскрайнія расейскія прасторы, і не маюць яны цвёрдых межаў з Чачнёю, так што якіх падзей яшчэ можна чакаць ад такога наезду, ведае толькі адзін Бог. Лім 15 сакавіка 96 года. Добрая вестка. 25 сакавіка 14 гадоў таму адзначалі мы ў лесе пад Менскам. Мы паставілі між хвояў на грудку самаробны бел-чырвона-белы сцяг, выпілі пляшку гарэлкі, праспявалі «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Адчуванне такое, што ў нас была свая, хоць і далёкая незалежнасць, прыемна хвалявала. У гэты дзень у 1918 годзе беларусы насуперак варожаму свету заявілі, ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежнай і вольнай дзяржавай. Недалёка ад нас трашчала голле, няведама чаго ў гэты час бадзяўся па лесе нейкі чалавек, бярозавік збіраць яшчэ рана. 14 гадоў таму Беларусь была БССРаўскай, наперадзе не было ніякага прасвету. Родныя браты славяне з усходу і захаду зрабілі ўсё, каб нашая незалежнасць захлынулася ў крыві і згніла ў турмах. Дзякуй ім за гэта. Там у лесе Сокалаў выдурняўся, пачынаючы спяваць стары беларускі гімн, адвеку мы спалі і нас разбудзілі, а потым дадаваў, здаецца, сваё, пад сраку нам далі і спаць палажылі. Але ўсё роўна нашая купка моладзі палка жадала паслужыць Беларусі незалежнай. Што там мы, калі за яе ў апошняе стагоддзе ўжо дзясяткі тысяч беларусаў аддалі свае жыцці. Прайшоў час, і дзякуй Богу, гэта ўжо не толькі нашае свята. Я заўсёды з унутраным задавальненнем і гонарам разглядаю агульнавядомы фотаздымак нашага першага ўрада Беларускай Народнай Рэспублікі.
9 беларускіх апосталаў вясёлым аптымізмам праменяць іхнія вочы, бялеюць каўнерыкі ў цывільных, пабліскваюць наваксаваныя боты ў вайскоўцаў. Я ўпэўнены, што даў бы ім Бог гэты 40-тысячны беларускі корпус, які быў сфармаваны на румынскім фронте, і яны пабудавалі б нашую мару, заможную незалежную Беларусь, але корпус да Беларусі не даехаў. Палова з апосталаў прыняла ад рук камуністаў пакутніцкую смерць, другая палова памерла ў выгнанні, улада перайшла ў рукі прайдзісветаў, а тут на фотаздымку проста нейкі ідэал, прыгожыя людзі з чыстымі і прыгожымі думкамі ды памкненнямі. 25 сакавіка гэта не толькі беларускае дабравесце. У гэты дзень анёл Гаўрыіл абвясціў Марыі пра тое, што яна абраная Богам за маці для Ісуса Хрыста. Не толькі гісторыя Беларусі, але і ўся гісторыя чалавецтва дзеліцца гэтым днём на дзве часткі. Стары запавет сустракаецца тут з новым, старая эра з новай. Здзейснілася тое, чаго так доўга чакалі і пра што казалі прарокі ў старым запавеце. Чалавек быў знесены да вялікай годнасці, таму што Бог стаўся чалавекам. І тое, што было, здавалася б, недасягальным ідэалам, запаветнай мараю, адбылося. Але доўгі час мала хто ведаў пра гэтую хвіліну і яшчэ менш верылі. 25 сакавіка звеставанне, дабравесце. Недарма на мове абрусіцеляй гэта благая весць. Няхай жа сапраўды для іх яна будзе такой, а нам яна надасць веры і ўпэўненасці ў нашую светлую будучыню. Лім 22 сакавіка 96 года. Што пераможа? Прызнаюся, дзве рэчы звязваюць мяне і паэта Геннадзя Пашкова. Мы абодва любім Птіч і, спадзяюся, беларускую мову. Птіч натхніла Геннадзя Пашкова на дзіцячую кніжку, а ягоная настойлівая беларуская мова даволі дзіўнавата выглядае ў кодле славянствуючых і рознай іншай тоже беларускай інтэлігенцыі. Бачыў яго неяк па тэлевізары за круглым сталом пасля сумна вядомых дзяцей і лжы, дзе ён па-беларуску насуплена змагаўся з беларускім нацыяналізмам. Цікава мне было паглядзець на чалавека, які гадаваўся ў беларускай вёсцы, які скончыў беларускае аддзяленне філфака, самарэалізоўваўся дзякуючы беларускай мове, а цяпер выступаў заадно з людзьмі, якія надта не любілі беларушчыну. Згадваю 1990 год. Наш сцяг яшчэ не быў дзяржаўным, але яго ўжо ўздымалі паўсюль. Ля помніка Максіму Богдановичу на дзень яго нараджэння сабраліся аматары паэзіі вялікага беларуса. Прыйшоў Геннадзь Пашков, які працаваў тады ў ЦК камуністычнай партыі. Над купкаю людзей лунаў бел-чырвона-белы сцяг, гаварылі прамовы, чыталі вершы. Геннадзь Пашков пад сцяг не пайшоў, сціпленька прастаяў у баку на ходніку, і гэта была пазіцыя. А вось зараз яго прызначылі рэдактарам беларускай энцыклапедыі на месца заўчасна памерлага Барыса Сачанкі. Барыс Іванович быў на сваім месцы, але прабыў на пасадзе нядоўга. Пры ім выйшлі 2 тамы гістарычнай энцыклапедыі і падрыхтаваны энцыклапедычны аднатомнік «Беларусь», дзе пра сённяшняга галоўнага рэдактара няма ані радка. У выдавецтве поўным ходам ідзе падрыхтоўка да другога выдання шматтомнай беларускай энцыклапедыі. У такім выданні звычайна збіраюць усё жыццё нацыі. Калі адзін мой знаёмы даведаўся, што галоўным рэдактарам энцыклапедыі прызначылі Геннадзя Пашкова, дык ён увогуле запытаўся сам у сябе, няўжо прыйдзецца 3-й раз энцыклапедыю перапісваць. І я таксама, калі падумаў, што Геннадзь Пятровіч раптам захоча ўбачыць у энцыклапедыі ўсе 30 з гакам з'ездаў сваёй любімай партыі, дык мне стала вельмі сумна. Было ўжо такое, што іншы знакаміты беларускі пан-славіст, нядаўна памерлы Іван Чыгрынаў, таксама ўваходзіў ва ўсялякія сербскія камітэты. Тым не менш, за ягонымі шырокімі плячыма спакойна жыла спадчына. Што будзе цяпер выходзіць у энцыклапедыі і ці такія ж шырокія плечы ў Геннадзя Пашкова, пабачым. Постскрыптум.
Насцярогі аказаліся небеспадстаўнымі. Пасля напісання варункаў стала вядома, што на дапрацоўку пры новым рэдактары павернутыя 3 том энцыклапедыі гісторыі Беларусі ды 1 том беларускай энцыклапедыі. Лім 29 сакавіка 1996 года. Прыйдзі, праўдзівая вясна. Даўно не было такой зімы, як сёлета. Адзін раз мы з сябрам нават выбраліся на паляванне. Свяціла сонца, аблокі лёталі, як птушынае пер'е, снег зіхацеў, як буйная чыстая соль. У лесе было поўна слядоў зайцоў, дзікоў, ласёў, а самі яны недзе спакойна качаліся ў снезе, пакуль мы, успацелыя, наўздагад тапталі снежны цалік вышэй калень. Памятаю з дзяцінства таксама снежную зіму. Я, малы, на вёсцы ў бабулі пайшоў калядаваць па хатах сваякоў. У самым апошнім двары я ушчаміўся ў браму, замеценую снегам, і засеў, наплакаўся, змёрз, але потым выкарскаўся і сядзеў на печы ў гэтай хаце у стрыечнай прабабкі, адаграваўся, усцешана перабіраючы назбіраныя белыя дзясятачкі ды 15-кі і грызучы салодкія сушаныя грушы. У 50-х годах, распавядаў мой знаёмы, калі ён, русак, браў замуж слуцкую дзяўчыну, вяселле спраўлялі ў яе ў вёсцы. Снегу было столькі, што да суседзяў у хату хадзілі танчыць проста па сумётах панад плотам. Снежныя зімы ў нас рэдкія ды прыгожыя. Дзеці добра адчуваюць гэта, з разбегу, як бы так і трэба, кідаюцца ў сумёты, выкочваюцца ў снезе, прамакаюць наскрозь. Але пасля кожнай, нават самай працяглай снежнай зімы надыходзіць вясна. Нашыя класікі любілі параўноўваць з ёй адраджэнне беларускага народа. Дык ідзі да нас, жаданая, ідзі, раскатурхай нашу дрэму, абудзі, прасіў вясну Якуб Колас у 1912 годзе. Прайшло 3 пакаленні, і ў 1988 годзе Олег Мінкін напісаў: «Прыйдзі вясна, вярні нам славу і цеплыню далёкіх дзён, сарві з зямлі магільны саван, здымі са спячых душ заклён». Вось такая зацяжная ідзе ў беларусаў вясна, ці гэта яшчэ прадвесне. Адно, што можна пэўна сказаць, аглядаючы гэтую перманентную вясну народа з працяглымі лютымі прымаразкамі, спыніць нацыянальнае адраджэнне немагчыма. Яго можна запаволіць, ужыўшы гвалт, яго можна абылгаць, зняважыць, але чым вышэйшыя лёдавыя заторы, тым з гучнейшым трэскам яны развальваюцца ад веснавой паводкі. Той-сёй з горыччу гаворыць, што сёння для беларусаў апошні шанс. Няпраўда, наш шанс – гэта нашая беларуская праца. Усё залежыць ад таго, наколькі рупліва і паслядоўна мы робім яе, ад таго, наколькі стане ў нас духу і цягавітасці. Пад ляжачы камень вада не цячэ. Будзем назапашваць сілы, умацоўваць набытае і з аптымізмам глядзець наперад. Нашая праўдзівая вясна яшчэ наперадзе. Лім 12 красавіка 96 года. Унія. Много тутака таких ест, што хоць наша костка, аднак сабачым мясам абрасла і ваняет. З прамовы Мялешкі. Апантанае жаданне нашага кіраўніцтва заключыць саюз з Расеяй і за год-два напоўніць яго зместам выклікае сумныя развагі, навеяныя гістарычнымі паралелямі. Ужо 2 разы ў нашай гісторыі такое было. Першая федэрацыя была заключана ў 1385 годзе ў мястэчку Крэва, што каля Смаргоні, пад Ягайлу, нашага вялікага князя, які пасля шлюбу з польскай каралеўнай Ядвігай станавіўся адначасова і польскім каралём. Саюз быў як быццам бы і выгодны, разам лягчэй было ваяваць супраць крыжакоў, маскалёў і татар. Прычым, заўважым, у такога роду дакументах была, як аказалася, традыцыйная неразбярыха.
Так у гарадзельскім прывілеі, падпісаным Ягайлам, з аднаго боку гаварылася пра ўключэнне вялікага княства літоўскага ў Польшчу, а з другога боку захоўвалася самастойная ўлада князя і незалежнасць нашай дзяржавы. Доўгі час, больш за стагоддзе, следам за абраннем нашай шляхтай вялікіх князёў, палякі адразу ж абіралі іх сваімі каралямі, прывучаючы і беларускую шляхту і саміх князёў да непазбежнасці, хай пакуль што і фармальна сумеснага існавання. Паралельна ішла паўзучая культурная агрэсія, і ўрэшце нашы наіўныя і даверлівыя продкі дачакаліся такога вялікага князя, як Жыгімонт Аўгуст, які пажадаў з'яднацца назаўсёды і ў 1564 годзе ў дэкларацыі саступіў свае спадчынныя велікакняскія правы Польшчы. Лічачы гэта недастатковую юрыдычную падставаю, ён праводзіць варшаўскі сойм са спецыяльна падабраных прадстаўнікоў шляхты. Сойм абвяшчае зліццё двух народаў у адзін народ, адно цела, а таму целу устанаўліваецца адна галава і адзін гасудар-кароль і таксама адна агульная рада. Тады ў нашай дзяржаве было трагічнае становішча, ішла вайна з шалёным расейскім царом Іванам Жахлівым. Гэта выкарысталі арганізатары далучэння на чале з Жыгімонтам Вазам. Патрыёты бацькаўшчыны супраціўляліся, не жадаючы пацвярджаць ініцыятыву вялікага князя. Падчас з'езда ў Любліне яны заяўлялі палякам: «Калі ж вы, пане, не пажадаеце з намі ўвайсці ў братэрства, так, як мы прапаноўваем, але будзеце цягнуць нас да інкарпарацыі, дык нам не будзе патрэбы тут аставацца». Жыгімонт супакойваў палякаў, гаворачы, што ім, нашым продкам, не будзе прапанавана нічога іншага. Было, як заўсёды, і сакрэтнае пагадненне, каб было ў таямніцы ўсё, што адбываецца паміж імі. Патрыятычныя сілы былі аслабленыя, поўным ходам ішла паланізацыя шляхты, а праз гэта і знікненне ўласнай нацыянальнай тоеснасці. Шмат хто са шляхты пайшоў на згоду. Адны, баючыся што-небудзь страціць, а другія, жадаючы ўбіцца ў ласку. І ўрэшце ў 1569 годзе Люблінская унія была падпісана. Доктар навук, гісторык права Язэп Юхо упэўнены, што з боку Жыгімонта Аўгуста адбыўся акт дзяржаўнай здрады, здзейсненай галавой дзяржавы. Адзінае, што хоць неяк ратавала нашую тагачасную дзяржаву, старажытная канстытуцыя, статут княства ды патрыёты. Вынікі уніі вядомыя, магутная хваля паланізацыі, якая прывяла да тэрытарыяльных Беластотчына, Віленшчына, дзяржаўніцкіх, адсутнасць беларускага вышэйшага стану на працягу далейшай гісторыі, ды культурных, праца ў польскай культуры шматлікіх беларусаў, стратаў. Гэта была першая спроба ўз'яднання. Лім 3 мая 1996 года. Саюз. І што старыя нашы князі сабралі, то ўсё немцам раздалі нашы гаспадары. З прамовы Мялешкі. Калі б Алесь Чарвякоў у 1922 годзе ведаў, які саюз ён замацоўвае сваім подпісам, дык ён, мабыць, застрэліўся б не ў 37 годзе, а значна раней. Было яму тады 30 гадоў, а ў такім узросце яшчэ хапае залішняй даверлівасці ды ўпэўненасці, што можна перавярнуць свет. Алесь Чарвякоў паверыў Леніну, які адводзіў нацыянальнаму пытанню 10-е месца і разглядаў яго толькі як інструмент у дасягненні асноўнай мэты – дыктатуры сваёй партыі. Ленін быццам бы спрабаваў закласці падваліны раўнапраўнага сацыялістычнага саюза, бо верыў у хуткую сусветную рэвалюцыю і жадаў сканструяваць штосьці такое, што б не надта палохала народы свету. Менавіта таму наступным артыкулам пасля абвяшчэння аб стварэнні саюза быў артыкул аб вольным выхадзе з яго.
У 1922 годзе пры стварэнні СССР Ленін небеспадстаўна заўважаў, што свабода выхаду з Саюза, якой мы апраўдваем сябе, акажацца пустой паперкаю, няздольную абараніць расейскіх іншародцаў ад нашэсця таго сапраўднага рускага чалавека, велікароса-шавініста, па сутнасці падлюгу і гвалтаўніка, якім з'яўляецца тыповы рускі бюракрат. На пачатку развіццё новага саюза ішло неблагім для беларусаў шляхам, асабліва калі гэтае супольнае жыццё параўноўвалі з жыццём беларусаў у Польшчы. Тая ўзяла на сябе абавязкі перад міжнароднай супольнасцю клапаціцца пра нацыянальныя інтарэсы беларусаў, але цынічна выкарыстоўвала наш народ для свайго ўмацавання як этнаграфічны матэрыял. Але вось у саюзе сышоў чалавек, які яго задумываў. На месца кіраўніка прыйшоў іншы вопытны гулец, які правёў чыстку нацыяналаў і вылегчаў сутнасць нацыянальных рэспублік да такой ступені, што беларуская мова, на якой прапаведавалася ўся гэтая камуністычная ідэя на Беларусі, стала сапраўды неістотнай. Мільёны людзей, якім убівалі ў галовы камуністычныя догмы на іхняй роднай мове, былі гатовыя памерці за што хочаш, толькі не за Беларусь. Камуністычная ідэя ў беларускай упакоўцы не мела нічога агульнага з беларускай нацыянальнай ідэяй. Яна абяззброіла Беларусь перад паўзучай культурнай агрэсіяй большага колькасна рускага народа. Высакародная ідэя раўнапраўнага саюза пераўтварылася ў трывіяльны расейскі кацёл. Як вызначала Канстытуцыя БССР, Беларусь увайшла ў адзіную саюзную шматнацыянальную дзяржаву найперш у мэтах паспяховага будаўніцтва камуністычнага грамадства. Дзеля гэтага будаўніцтва мы шчыра ахвяравалі сваёй культурай, сваёй мовай, сваімі этнаграфічнымі землямі, Беластотчынай, Віленшчынай, Смаленшчынай. Нашыя гаспадары ахвяравалі жыццямі мільёнаў беларусаў. Яны пусцілі на вецер усё, што ў нас было нашага. Нацыя надарвалася і павольна канала, і гэта быў вынік другога саюза. Лім 10 мая 1996 года. Супольнасць. Проч жгімонта караля. З прамовы мялешкі. Развал саюза адкрыў перад Беларусю бліскучыя магчымасці, маючы выдатнае геапалітычнае становішча і высокі эканамічны патэнцыял, мы маглі б даволі хутка справіцца з цяжкасцямі рэструктурызацыі нашай прамысловасці. Ды 1000 разоў быў правы Владзімір Караткевіч, які бедаваў, што такому народу і на такой зямлі былі дадзеныя Богам такія аніякія кіраўнікі. Тое ж ЦК, якое кіравала пры саюзе, не паспеўшы адчуць смак волі, зноў запрасілася ў агульную клетку і пачало змагацца з незалежнасцю. Няважна, што яны схавалі партыйныя білеты, па сутнасці яны заставаліся камуністамі з іхняй ідэалагічнай устаноўкаю аднавіць саюз. З іхняга трэцяга эшалона выйшаў вылучэнец, які пасля 2 гадоў ці несвядомага разбурэння незалежнасці, змагання з моваю, культурай, нацыянальнай свядомасцю беларусаў, пасля поўнай няздольнасці паставіць эканоміку на торны шлях, урэшце далучыў Беларусь да супольнасці. Злепліваючы супольнасць, ён адкрыта назваў нашую незалежнасць гістарычнай памылкаю 1991 года. Адначасова заяўляючы, не верце тым, хто крычыць аб здачы суверэнітэту, гэтага няма і ніколі не будзе. Ці можна тут адшукаць элементарную логіку, бо што такое суверэнітэт, як немагчымасць цалкам вызначаць знешнюю і ўнутраную палітыку дзяржавы, як немагчымасць будаваць на дзяржаўных падвалінах грамадскую супольнасць у краіне. Які ў нас быў суверэнітэт перад гістарычнай памылкаю, мы добра памятаем. Верагодна, мы па-іншаму разумеем гэтае слова. Добра вядомая псіхалогія зэка-рэцыдывіста, для якога ўвесь нармальны свет уяўляецца варожым, але вось турма, так званы суверэнітэт, свая камера. Довады, якія прыводзяцца ў абарону супольнасці, не вартыя крытыкі. Агульная эканамічная прастора з хворай эканомікай Расеі – гэта не выгода.
Неабсяжны рынок, пачытайце эканамістаў-аналітыкаў, яго даўно ўжо няма. Танныя энергарэсурсы, у гэтым годзе на іх у Расіі ўводзяцца сусветныя цэны, а ўсё, што прадавалася раней, ішло з умоваю платнага транзіту праз нашу тэрыторыю, і значыць, не дарма. Больш таго, у гэтым натуральным абмене традыцыйна выйграваў мацнейшы Расія. Сумесныя чарнобыльскія праграмы, дык яны ў Расіі завалены на ўсе 100. Відаць, па ўсім не нам, а ад нас яшчэ пацягнуць. Вайсковае супрацоўніцтва, пэўна, што яно выгоднае для Расіі з яе імперскімі амбіцыямі, а няўжо нашым беларускім коням мала вады ў Дняпры? Дык што ж за такая маліна, гэтая супольнасць? Расейскія палітыкі ўсіх акрасаў непрыхавана гавораць пра стратэгічныя інтарэсы і выгоду для Расіі, а што нам з усяго гэтага? Дарэмна шукаць чалавечую логіку там, дзе працуе логіка камуністаў, ненавіснікаў усяго беларускага. Яны ўжо не раз гандлявалі Беларусю, гандлююць і зараз, і калі мы не спынім гэты гандаль, могуць прадаць канчаткова. Адзінае, што выклікае аптымістычную выснову сённяшняй панылай рэчаіснасці, дык гэта тое, што ўсе дэмакратычныя сілы на Беларусі сёння стаяць на незалежніцкіх пазіцыях. Гэта значыць, што нашая незалежнасць сёння як ніколі звязана з дэмакратычным рухам. Лім 17 мая 1996 года. Дзеці нашага часу. З цікавасцю назіраю я за нашым палітычным бамондам, знаходзячы там шмат чаго павучальнага і праблематычнага. Пагаворым пра другіх асоб, можа быць, тады стануць больш зразумелымі дзеянні першых. З красавіцкага чарнобыльскага камітэта двое прадстаўнікоў Народнага фронту патрапілі ў турму. Гэта Юрый Хадыка, унікальны чалавек, доктар фізіка-матэматычных навук і мастацтвазнаўца, адзін з нямногіх спецыялістаў па беларускім старажытным мастацтве, і Вячаслаў Сіўчык, перспектыўны біяхімік, эколаг, спецыяліст па чарнобыльскай катастрофе. У знак пратэсту супраць неправамерных дзеянняў уладаў яны абвясцілі галадоўку. Без перабольшвання увесь дэмакратычны свет з хваляваннем назіраў за гэтым двубоем. Бяздушнай дзяржаўнай машыне супрацьстаяла рашучасць двух палітзняволеных. Апошнія перамаглі, мы ўбачылі, што Народны фронт – гэта не толькі нязломны пазняк. Можна пагаджацца ці не з дзеяннямі Народнага фронту, але ступень даверу да слоў актыву гэтай арганізацыі, безумоўна, павялічылася. Мы пераканаліся ў тым, што прынамсі гэтыя глыбока інтэлігентныя і культурныя людзі сур'ёзна ставяцца да палітыкі, і гэта павучальна. А зараз праглядаю я справаздачную публікацыю па сустрэчы з выбаршчыкамі аднаго дэпутата Вярхоўнага Савета. Памятаю, перад выбарамі ён быў шчырым незалежнікам і дэмакратам, і вось памянялася палітычная сітуацыя, а разам з ёй і наш дэпутат. Ён, дайце веры, галасуе за супольнасць і едзе ў Маскву на подпіс гэтага дакумента. Ён апраўдвае дэпартацыю лідараў польскай салідарнасці, чым абурыліся нават нашы афіцыйныя кішэнныя прафсаюзы. Ці ёсць у такога чалавека перакананні, думаю я, ці можа ён хоць дзень прагаладаць за іх, ці што там яшчэ зрабіць, задаю я сабе пытанне. Можа, ён адносіцца да тых беларусаў, якія любяць паказваць дулю, але толькі ноччу і пад падушкаю? А можа, віною тут ягонае былое высокае партыйнае мінулае? У рахунку сумлення, падрыхтоўцы да споведзі, чорным па белым напісана: ці гаварыў праўду, ці помніў, што Господ Бог чуе мае словы. І гэта праблема чалавечай маральнасці і ступені адказнасці за свае словы. Пад канец застаецца прыгадаць мне яшчэ аднаго дэпутата, які, па ягоных словах, не злазіў з джыпа падчас выбарчай кампаніі і угаварыў такі даверлівых вяскоўцаў беларусаў прагаласаваць за яго, рускага адстаўнога афіцэра. Не ведаю, што ён ім там абяцаў, не злазячы з джыпа, але ў інтэрв'ю былы палітрук і камсамолец шчыра і нават з гонарам распавядае пра тое, чым ён займаўся ў войску.
Брал, к примеру, 15 летчиков-холостяков и 15 девчонок из одного из минских институтов и вез их в турпоход в Карпаты. Сістэма сканала, але ж рубкі гэтай сістэмы яшчэ круцяцца па яе законах. Яны спрабуюць самаарганізоўвацца, яны шчыра не разумеюць амаральнасці сваіх дзеяў. Але я ўпэўнены, час усё расставіць на свае месцы, і гнаныя, так як хрысціяне ў старажытным Рыме, стануць святымі. Лім 7 чэрвеня 1996 года. Споведь. Я пазнаёміўся з гэтым хлопцам на пачатку чэрвеня. Некалькі дзён пасля пікета 30 мая ён адледжваўся, ачуньваў. «Напиши», — попросил я яго, што адбылося, і ён напісаў. 30 мая каля 21 гадзіны пікет скончыўся прыкладна ў 19 гадзін. Я са сваім знаёмым праходзіў каля ГУМа. У гэты час з-за рога магазина выскачыла група людзей у цывільным. Без прад'яўлення якіх-небудзь дакументаў і без папярэджання яны пачалі нас збіваць. Адзін з іх ударыў мяне нейкім прадметам, мяркую, ключом, заціснутым у кулаку, у галаву, у левую скронь і разбіў мне галаву да крыві. Затым нас запіхнулі ў «Жигулі» і адвезлі ў апорны пункт міліцыі, які знаходзіцца на перакрыжаванні вуліц Маркса і Леніна. Там ужо нас чакалі такія самыя асобы ў цывільным. Калі нас вывелі з машыны, яны пачалі біць нас па галаве, у жывот і па нырках. Затым мяне завялі ў апорны пункт і нацягнулі на галаву цэлафанавы пакунак, які быў у мяне з сабой. Заціснуўшы такім чынам рот, яны білі мяне пад дых, па пячонцы і нырках. Я на нейкі час страціў прытомнасць. Затым мяне апрытомнілі і паведамілі, што на мяне завялі крымінальную справу за тое, што я быццам бы цяжкім прадметам разбіў галаву міліцыянеру падчас пікета, хаця ў руках у мяне на момант затрымання быў цэлафанавы пакунак з джинсавай кашуляю. Адзін з тых, хто мяне затрымліваў у гэты час, дыктаваў супрацоўніку міліцыі, апранутаму па форме, пратакол майго затрымання. Міліцыянер пісаў пад дыктоўку тое, што мяне ўзялі на мітынгу ў той момант, калі я разбіў галаву нейкаму міліцыянеру. У гэты ж момант трое другіх, апранутых у цывільнае, прымусілі мяне ўстаць, абаперціся рукамі аб сцяну і, прыгаворваючы «Дык чым ты ударыў міліцыянера?», білі мяне рукамі і нагамі па спіне. Ад маіх апраўданняў яны яшчэ болей звярэлі, збівалі больш ярасна, казалі мне, што я баявік УНАУНСО і што на мяне даўно палявалі і што нас узялі ўжо ўсіх траіх. Затым прывялі яшчэ аднаго хлопца, які таксама быў моцна збіты, і спыталі мяне, ці ведаю я яго. Калі я адказаў адмоўна, мяне павалілі на падлогу і білі нагамі. Адзін са збіваўшых сказаў мне, што я сур'ёзна ўліп і што ён асабіста паклапоціцца, каб я здох у турме. Калі я губляў прытомнасць, а потым прыходзіў да памяці, яны казалі, што калі я буду сімуляваць боль, яны мяне зусім заб'юць. Затым яны прымусілі мяне стаць каля сцяны. Я папрасіў, каб дазволілі мне сесці, бо балела галава і займала дыханне. Мне адмовілі. Толькі пасля таго, як разышліся ўсе асобы ў цывільным, міліцыянер заўважыў, што я запэцкаў крывёю сцяну і дазволіў мне сесці на лаўку. Я сеў і на нейкі час страціў прытомнасць. Супрацоўнік міліцыі апрытомніў мяне і сказаў, каб я збіраўся. Мяне завезлі ў ленінскае раус. Міліцыянеры дазволілі мне легчы на лаўку, затым яны выклікалі хуткую дапамогу. Яшчэ я заўважыў, што міліцыянеры смяяліся з некаторых пратаколаў затрымання. Напрыклад, на аднаго глуханямога хлопца быў складзены пратакол, што ён быццам бы размахваў рукамі і выкрыкваў антыўрадавыя лозунгі. Прыехаўшыя лекары ўгаварылі супрацоўнікаў міліцыі адпусціць мяне ў бальніцу і зафіксавалі пры аглядзе ў раусе чэрапна-мазгавую траўму і рассячэнне галавы ў раёне скроні. Міліцыянеры пагадзіліся адпусціць мяне ў бальніцу, але знялі мяне на відэакамеру. У машыне хутка і мне ўкалолі абязбольваючыя. Дактары спрабавалі дапамагчы мне не толькі фізічна, але і маральна.
Ноччу я все ж таки пайшоў з бальніцы, бо баяўся, што супрацоўнікі міліцыі вернуцца па мяне і даб'юць. Лім 14 чэрвеня 1996 года. Азвярэнне. Штосьці няладнае робіцца ў нашай дзяржаве. З 1988 года, з часу разгону дзядоў на маскоўскіх могілках, Менск яшчэ не бачыў такога. Я бываў не на адной дэманстрацыі і ведаю, наколькі паводзіны міліцыянтаў залежаць ад загадаў іхняга начальства. А тут як быццам бы нехта адпусціў лейцы і загадаў быць надзвычай жорсткімі. Лепей за мяне скажуць вытрымкі з заяў ахвяр веснавых падзей. Тут мы бачым надзвычайную непавагу да пачуццяў людзей, своеасаблівы маральны садызм. АМОНавец выхапіў з рук хлопца наш сцяг, зламаў дзяржак, спрабаваў разарваць палотнішча, але рукамі гэта зрабіць не ўдалося. Тады ён зубамі надарваў яго і потым ужо парваў на кавалкі. Запісала Н. Балік. Дзясяткі сведчанняў гавораць таксама і пра фізічны садызм. Вера Церлюкевіч, пенсіянерка 54 гады, піша: «Я ўбачыла, як па-зверску б'юць маладога мужчыну і жанчыну. Я пачала крычаць, што вы робіце, у якой дзяржаве мы жывём. У гэты момант да мяне падскочыў рыжы канапаты міліцыянт, крыкнуў: «Заткнись, сука!» І з усяго маху ударыў мяне гумовай палкай, ад чаго я павалілася. Са звярыным аскалам на твары ён біў мяне далей. Мусіць, ён там дабіў бы мяне, калі б да яго не падскочыў мужчына і не абараніў мяне. Нармальная рэакцыя людзей, калі так збіваюць, заступіцца. На гэтым пагарэў і В. Дзербан. Каля мяне ударамі дубінак звалілі на асфальт школьніка ці студэнта і працягвалі яго збіваць. На мой крык, што вы робіце, гэта ж нашы дзеці, трое амонаўцаў ударамі па спіне, шыі, нагах павалілі мяне на асфальт, затым пацягнулі ў закратаваны грузавік. Што ж адбывалася пасля затрымання? Паколькі ў аўтамабілі сядзела ўжо 5 чалавек і я не памяшчаўся, мяне запіхвалі туды, б'ючы з разгону нагой мне ў бок, хаця ніякага супрацьдзеяння я не аказваў, піша В. Каролік. А Шастакоў працягвае. Маладыя хлопцы ў цывільным завалаклі мяне ў пад'езд, звязалі рукі і павялі ў нейкі падсобны пакой. Там мяне і яшчэ 2 незнаёмых хлопцаў збівалі кулакамі, галавой аб сцяну і ўсяляк абражалі. У заяве Павел Карназыцкі піша, што здзекі міліцыі працягваліся і ў міліцэйскім участку. Мяне зацягнулі ў машыну, дзе білі ўсю дарогу да апорнага пункта міліцыі па адрасе Карла Маркса 30. Там я быў кінуты на падлогу, з дапамогаю кайданкоў мне скруцілі рукі і ногі ў адно месца ластаўкай. Да пабояў далучыліся людзі ў міліцэйскай форме, білі і нагамі, і галавой аб падлогу. У міліцыі білі не толькі яго, у кобец сведчыць. У пастарунку на лесвіцы я атрымаў удары па нырках і ў патыліцу. Ён таксама бачыў, як аднаго непаўналетняга хлопца на нашых вачах міліцыянт паставіў на калені пасярод пакоя ў раўсе і загадаў стаяць, пакуль ён не скажа. В. Дзербан бачыў, як у двары цэнтральнага раўса затрыманых жорстка збівалі людзі ў цывільным. Пенсіянер Г. Пашко быў жорстка збіты і кінуты ў камеру прыёмніка размеркавальніка, дзе суткі знаходзіўся без аказання медыцынскай дапамогі, без ежы і нават без пітной вады. Ваду прыходзілася піць з трубы для змыву ўнітаза. Падазраю, што хваля мутнае злобы да інтэлігенцыі, да моладзі ідзе ці не з самага верху. Лім 21 чэрвеня 1996 года. Наша міліцыя. Запомніце твар гэтага чалавека, сказаў Кловіс. Бандыт? Спытаў я. Не, паліцыянт. Армандо Сантос, эскадрон смерці. Падчас апошняга мітынгу апазіцыі падышоў я да маёра, які адказвае за ахову грамадскага парадку ў цэнтральным раёне Менска і запытаў: «Ну дык як жа вы, Яўген Яўгенович, дапусцілі, што 30 мая ў вашым раўсе збівалі людзей?» «У нас не білі», — адказаў ён.
«Што, і ў дворыку вашым не білі?» – перапытаў я. «У нашым аддзяленні не білі», – яшчэ раз сказаў ён і адышоўся, не развітаўшыся. Як гавораць сведчанні людзей, білі, у асноўным у пастарунках, людзі ў цывільным. Зараз ужо вядома, хто гэта быў. Звычайныя оперупаўнаважаныя, ці як іх яшчэ называюць, оперы з райаддзелаў міліцыі. Некалі пазней даследчыкам цікава будзе перабіраць пратаколы затрыманняў пасля веснавых падзей у Менску, складзеныя як бы пад капірку. Бо хлусіць не толькі міліцэйскае начальства, яно прымушае хлусіць і сваіх падначаленых, Пецяў і Ваняў, сяржантаў і радавых. Сведчання ў гэтаму дзясяткі, але паказальны тут выпадак з былым дэпутатам Вярхоўнага Савета, перакладчыкам Лявонам Баршчэўскім, які на судзе за падзеі 26 красавіка пры дапамозе адваката здолеў такі прымусіць сваіх сведкаў прызнацца, што яны яго там у вочы не бачылі. Праўда, суддзя ўсё роўна вырашыў паверыць таму, чаго сведкі не пацвердзілі, і даў на ўсялякі выпадак Лявону Баршчэўскаму штраф у 1 000 000 рублёў. Але гэта ўжо асобная гісторыя, вернемся да нашых бараноў. Не менш паказальная нашумелая гісторыя пра хлопца Нямка, які паводле пратакола затрымання крычаў і нецэнзурна выражаўся. Хто мне растлумачыць, чаго варты міліцыянер, які дае заведама хлуслівыя сведчанні? Хто можа даць гарантыю, што пасля таго, як гэты сяржант Петя, які зманіў па ўказцы свайго начальства, заўтра не праявіць ініцыятыву і не зманіць на судзе ў любой іншай сітуацыі, дзе зняволенне чалавека будзе вымярацца ўжо не суткамі, а гадамі? А цяпер растлумачце мне, чаго ўвогуле вартая такая праваахоўная сістэма? Любога з нас могуць прыхапіць людзі ў цывільным, а то і ў форме, і даць сведчанні, што ты, напрыклад, забіў чалавека. Падказаць, які будзе вынік змагання простага смяротнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь з нашай сістэмай правасуддзя. Ці вы сумняваецеся ў здольнасцях сяржанта Пеці засведчыць так, як трэба? І гэта самае брыдкае адкрыццё. Я разумею гэтых хлопцаў цывільным, слабая чалавечая натура, ім плацяць і яны адпрацоўваюць, як тыя лялькі ў батлейцы, якіх тузаюць туды-сюды. Праўда, для аб'ектыўнага суда такая паслухмянасць ніколі не была дастатковым апраўданнем. Згадаем яшчэ, напрыклад, Польшчу, дзе, як казаў мне адзін знаёмы паляк, таксама на пачатку разганялі дэманстрацыі салідарнасці. Дайшло да таго, што ў бок кожнага міліцыянера народ пляваўся, а затым наступіў такі час, што следам за галавой калоны з жанчынамі і дзецьмі з кветкамі ішлі рабацягі з манціроўкамі і арматурай. І калі перад імі ўзнікаў паліцэйскі заслон, жанчыны з дзецьмі расступаліся, а наперад выходзіў працоўны клас. Пасля некалькіх такіх дэманстрацый паліцыя стала шоўкавай і кінула біцца. Ці ведае гэта батлейшчык, які сёння водзіць жаўнера і казу? Лім 28 чэрвеня 1996 года. Калі думаеш пра сёлетнія веснавыя падзеі ў Менску, дык паралелі самі прыходзяць у галаву. Не адзін жа Гаўрыла ў Полацку, скажам, Бразілія ўвосень 1968 года так нагадвала сённяшнюю Беларусь. Ля ўлады стаялі вайскоўцы. З патрабаваннем аб аднаўленні дэмакратычных свабод прайшла хваля дэманстрацый у Рыа-дэ-Жанэйра. Пачалі баставаць студэнты, актыўна запрацавала парламенцкая апазіцыя, узнялі галаву здушаныя ўладамі прафсаюзы. Супраць апазіцыі было выкарыстана спецпадраздзялення бразільскай авіяцыі «Парасар». Яго асноўная задача заключалася ў падаўленні дэманстрацый. Жаўнеры «Парасар», пераапранутыя ў цывільныя, змешваліся з дэманстрантамі, выяўлялі і запаміналі актывістаў, каб потым нейтралізаваць іх. Калі ж дэманстрацыі праходзілі спакойна, яны павінны былі ствараць беспарадкі, біць вітрыны, кідаць камяні ў паліцыю, каб даць нагоду для разгону дэманстрацый. Апошнія бяскрыўдныя на першы погляд заявы ўладаў пра недахоп уласнай каталажкі, дзе яны без суду маглі б трымаць крымінальных злачынцаў, ну чаму толькі крымінальных, таксама мае бразільскую паралель.
У 1960 годзе губернатарам Рыа стаў Карлас Ласерада, які цэліў прэзідэнты і першачарговай задачай для сябе вызначыў навядзення парадку на вуліцах сталіцы. Па ягоным загадзе варанкі збіралі жабракоў, вывозілі іх за горад і там знішчалі. У 1958 годзе ў Бразіліі была створана спецыяльная паліцыя, якую выкарыстоўвалі для разгону дэманстрацый, арышту палітычнай апазіцыі. У яе адбіраліся лепшыя паліцыянты, падрыхтаваныя для выканання любых загадаў. Менавіта з яе вырасла найбольш злавесная арганізацыя «Эскадрон смерці», які не толькі затрымліваў дзяржаўных злачынцаў, але і без суда выконваў свае вырокі, пакідаючы на трупах метку з літарамі «ЭМ». Эскадрон механізаваны альбо «Муэрте» – смерці. Пачаўшы з крымінальных злачынцаў, яны перайшлі на палітычных апанентаў, гінулі прафсаюзныя дзеячы, апазіцыянеры. Былы дэпутат бразільскага парламента Рубенс Пайва быў арыштаваны ва ўласным доме і знік без следу. Не толькі на Беларусі не любяць былых дэпутатаў. Скандал з ЭМ разгарэўся толькі тады, калі за адну ноч было забіта 12 чалавек. Паліцыю адмазваў сакратар па бяспецы. Губернатар Сан-Паўлу заявіў, што чуткі аб эскадроне з'яўляюцца пустой выдумкай газетчыкаў, якія імкнуцца зняважыць добрае імя паліцыі, якая ўвесь час клапоціцца аб спакоі бразільскай нацыі. А што ж грамадства, 8 з 10 паліцыянтаў, як сведчыць апытанне, лічылі дзейнасць ЭМ карыснай. Той самай думкі прытрымлівалася 46% грамадзян. Адбылося прывучэнне грамадства да беззаконнасці, да ігнаравання суда, да права сілы на хуткую расправу. І гэта самыя прыкрыя вынікі дзейнасці ЭМ. За апошнія некалькі гадоў на Беларусі ўзнікла дастаткова шмат сакрэтных і напаўсакрэтных груп спецпрызначэння тыпу «Алмаз», «Альфа», не кажучы ўжо пра «АМАП», якіх выкарыстоўваюць для разгону дэманстрацый. І вось ужо з'яўляюцца невядомыя, якія збіваюць дэпутатаў, нападаюць на жонку журналіста, а міліцыя страляе па дэпутацкай машыне. Вельмі ж не хацелася б, каб і ў нас падзеі развіваліся па бразільскім варыянце. Лім, 5 ліпеня 1996 года. Першы стрэл. На цябе, наша моладзь, надзея, гэтай сумнай забранай зямлі. Янка Купала. Выбары прэзідэнта Расеі скончыліся пройгрышам камуністаў. Здаецца, на гэты раз пранесла. Уяўляю, як у адваротным выпадку пачаліся б закручвацца гайкі тут, на Беларусі. І згадаўся мне чамусьці аповед гісторыка Олега Латышонка пра першы стрэл беларуса супраць гвалту бальшавікоў. Апісаў яго Кастусь Езавіта ў ковенскім крывічы. Каб не сапсаваць каларыт гэтага аповеду, я працытую яго. З 31 студзеня на 1 лютага 1918 года на будынак беларускай вайсковай цэнтральнай рады адбыўся новы напад бальшавікоў. З'явіліся яны, як звычайна, пасля апоўначы, але на гэты раз не было сярод іх п'яных, ды і самы склад нападаўшых быў іншы, чым заўсёды. На чале з атрада столькі што сфармаванай чырвонай гвардыі, якая абслугоўвала мясцовую ЧК, стаяў нарад матросаў, прыбыўшых у Менск з Магілёва. Загасіўшы пражэктары і схаваўшы за рогам падгорнай і паліцэйскай вуліц свае аўтамабілі, нападаўшыя ачапілі будынак Белвайскрады і занялі ўсе хады і выхады. Варваўшыхся матросаў і членаў Менская ЧК спаткаў намеснік старшыні Белвайскрады грамадзянін Кастусь Езавітаў. На пытанне аб мэтах іх паяўлення кіраўнік атрада, нехта таварыш Ярашевіч, махаючы перад намеснікам старшыні Белвайскрады рэвальверам, пачаў крычаць, што яму даручана арыштаваць усіх членаў рады і што ён вымагае, каб яны ўсе зараз жа апраналіся і без лішніх разгавораў выходзілі на вуліцу да канвою. Апрача ўсіх членаў Белвайск-цэнтр рады, ён павінен арыштаваць яшчэ і аднаго з пасыльных хлопчыкаў, 14-гадовага Апанаса.
Прачытаўшы ордар і запісаўшы ў сваю памятную кніжку дату і нумар яго, грамадзянін Кастусь Езавітаў адзначыў, што жаданне таварышча Ярашевіча арыштаваць усіх членаў Белвайскрады ніякім чынам споўнена быць не можа, бо, па-першае, іх больш 100 чалавек. Пры гэтых словах таварыш Ярашевіч і матросы палахліва паўзводзілі куркі сваіх рэвальвераў і пачалі азірацца на ўсе дзверы. А па-другое, тутака начуе 10% з іх, а рэшта працуе ў Менску, яго ваколіцах і на фронте. Калі ж для выканання ордара яму ўсё ж такі трэба каго-колічы арыштаваць, дык ён можа гэта зрабіць з намеснікам старшыні і сакратаром, якія адказваюць за ўсю працу Белвайск-цэнтррады. Ярашевіч пачаў спрачацца, але гучны стрэл са стрэльбы ў сумежным пакоі страшэнна перапалохаў яго і матросаў, і яны зараз жа згадзіліся з прапазіцыяй намесніка і толькі пачалі чым хутчэй апранацца. Праз некалькі хвілін выяснілася, што гэта страляў 12гадовы хлопчык пасыльны Кастусь, які спаў з братам Апанасам і, калі таго пачалі будзіць матросы, прачнуўся, схапіў са сцяны набітую жаўнерскую стрэльбу, даручаную яму ўвечары адным з дэлегатаў на сховы, і ўзяўся бараніць брата. Куля нікога не зачапіла. З-па-за вугла адзін за другім выпаўзлі цёмныя фігуры аўтамабіляў. Успыхнулі агні пражэктараў, і аўтамабілі шалёна панесліся па вуліцах Менска да штаба ЧК ў гатэль «Европа». Такім чынам, першым, хто аказаў узброенае супраціўленне бальшавікам, быў 12гадовы хлопчык Кастусь. Лім 12 ліпеня 1996 года. Нашая песня. Добра памятаю з дзяцінства, гадоў 25 таму, у вёсцы ў бабулі летам да суседскай маладой дзяўчыны прыходзіў хлопец з вёскі за 5 кіламетраў і спяваў на ўвесь голас, чакаючы яе на вуліцы: «Ой, там у полі, стеліцца ў полі туман». Голас у хлопца быў гучны і прыгожы, маладая суседка не спяшалася выскокваць з хаты, трымала характар, і ён цярпліва чакаў яе, праходжваўся, спяваючы адну і тую ж, мабыць, ягоную любімую песню. Неяк жа звязвалася яна ў яго з гэтымі спатканнямі. Трывожыла яна і маю дзіцячую душу, выклікаючы штосьці нязвыкла хвалюючае, і мне ўяўлялася, што калі я вырасту, у мяне таксама будзе дзяўчына, да якой я буду вось так хадзіць і спяваць пад вокнамі. Але пакуль я стаў дарослым, так ужо не спявалі. Мне ўдалося заспець, мабыць, апошняе пакаленне, якое спявала яшчэ на вуліцах свае беларускія песні. Дзяўчаты, пабраўшыся за рукі і ідучы па вуліцы, хлопцы пры вогнішчы. Была ўжо і тады расейская папса накшталт песні пра Колю трактарыста. Колосилось поле разгустое, наливались усики ауса, где-то за дярэўнею далёка девушек звенели голоса. Моя бабуля ніколі пры мне не спявала, але калі я попрасіў яе ўжо студэнтам, наспявала мне на касеты больш за 100 песень. І ў яе была адна такая ейная песня пра ўдаву, у якой снег ляжыць на пашы, калі ў іншых ён ужо расстаў. Яна спявала яе і плакала. А што зараз нашае гарадское пакаленне ўжо амаль не ведае песень сваіх бацькоў і бабуль. Зразумела, калі гэта жніўныя ці вясельныя, бо ўжо не так бяруць шлюб і жыта сярпамі амаль не жнуць. Але вось жа за сталом якая ж безліч гэтых застольных, бяседных, жартаўлівых беларускіх песень. Ведаю, мы іх добра наспяваліся ў групе, калі былі студэнтамі. За апошні год разы 3 даводзілася мне быць на розных вялікіх застольных бяседах, дзе сядзела ў асноўным моладзь, і калі справа даходзіла да песні, як на грэх, усюды адзінае, што спявалі больш-менш зладжана, была «Вот кто-то с горочки спустился». Расейская мас-культура пышна квітнее на нашых беларускіх палетках. Хаця з дзецьмі ўжо ёсць і па-іншаму, з прыемнасцю я сядзеў на калядным канцэрце ў класе свайго сына-першакласніка. Клас беларускі і выхавацелька-энтузіястка развучыла на каляды з дзясятак разнастайных беларускіх песень.
Трэба было бачыць, з якой цікавасцю і як нязмушана спявалі іх дзеці. Упэўнены, гэтыя песні яны ўжо не забудуць. Можа, мы і ўбачым калі-небудзь вялікую грамаду беларусаў, якая не будзе стаяць моўчкі, а здолее зладжана праспяваць магутны Божа ці пагоню. Варта было б, як гэта і робіцца ў нармальных краінах, усё музычнае выхаванне пабудаваць найперш на сваёй нацыянальнай музыцы, спевах, і тады гэта дало б плён, наша песня не памерла б. І самае істотнае, лепшую беларускую народную песню мусіць прапагандаваць радыё і тэлебачанне, каб яна там заўсёдна гучала і западала ў душу. Ды зараз у пашане ў нас базары, на якіх, мабыць, беларусам на чале з усенародна абраным варта было б зацягнуць: «Ой вы, девочки белорусские, не влюбляйтесь у расейских ребят, бо расейские ўсё і жанатыя у заблуждэнне прыводят дзяўчат». Лім, 26 ліпеня 96 года. Алкаголь. На мінулым тыдні, ідучы з грыбоў, натрапіў я на ўзлеску каля вёскі на п'янага Михайловича. Сядзіць ён у цянёчку, лыка не вяжа, а побач амаль пусты фугас з-пад віна. П'е самотна і не закусваючы, любуецца на прыроду, як ён гаворыць, адпачывае. Михайлович, былы штурман далёкага плавання, з інтэлігентнымі паводзінамі, развёўся з жонкаю, пасядзеў у турме. А зараз вярнуўся ў вёску і жыве з маці, атрымлівае пенсію, пасвіць зранку карову, прырабляе на будоўлях і бязбожна п'е. Калі прыглядзецца да вясковых мужикоў, дык складаецца такое ўражанне, што вёска спілася ўшчэнт. Мае дзядзькі, памятаю, таксама выпівалі, з іхніх хатаў ніколі не выводзіўся моцны жытнёвы самагон, які выганялі і закопвалі ў малочных бетонах на агародзе на святы. Але ж гэта была сотка ўвечары пасля цяжкай працы ды на 100 кіло вагі. А як зараз п'е вёска, яна знішчаная да рэшты, спілася. Калі і трапляе хто цвярозы, дык ці з зашытую ампулай, ці закадзіраваны, ці настаўнік. І ў кожнага з іх свая матывацыя. Я згадваю, як і мы ў маладосці, а гадаваўся я ў вельмі дэмакратычным асяроддзі, перад тым, як ісці на дыскатэку, выпівалі па пляшцы чарнільца на дваіх дзеля смеласці. І дзяўчаты тады здаваліся такімі прыгожымі, хаця яны і так былі неблагімі. Але мінуў час, і для таго, каб набрацца смеласці і сустрэцца з дзяўчынаю, не трэба было ўжо піць, знікла матывацыя. Горад больш дынамічны, тут ёсць чым заняцца і акрамя п'янкі. Таму людзі круцяцца як могуць, зарабляюць грошы. Апошнім часам бачу, як не цяжка жыць, але калі з'явілася магчымасць зарабіць, мае знаёмыя меней гуляюць, а працуюць. Праўда, гэта тыя, хто мае магчымасць. Беспрацоўныя ж мужыкі гуртуюцца каля крамаў, скідваюцца па пяцёратцы і газяць, не раўнуючы, як у вёсцы. І вяскоўцаў, і гарадскіх беспрацоўных аб'ядноўвае, мне падаецца, адно: няма мэты, дзеля якой варта жыць і варушыцца. І тут вінаватая дзяржава. Яна разбэсціла вёску, адабраўшы ў яе самую галоўную матывацыю для стваральнага чалавечага жыцця – зямлю. Яна знішчыла ў селяніне гаспадара, а выхавала найміта алкаголіка. І сёння там існуе ўплывовая праслойка, зацікаўленая ў гэтай сістэме. Бо нават самы лядашчы калгас здольны няблага карміць вярхушку, старшыню, намеснікаў ды галоў буха. Калі б шчырыя нарадавольцы ды сацыялісты мінулага стагоддзя паглядзелі, у якую пачварную рэальнасць ператварыліся іхнія светлыя мары пра калектыўнае гаспадаранне на зямлі, што сталася ў выніку гэтага з селянінам, дзеля дабра якога яны ішлі ў турмы і на смерць, і хто карыстае зараз з гэтага сацыяльнага эксперыменту, яны б, мне здаецца, заракліся і згадваць пра калектыўную ўласнасць на зямлю. У іх бы таксама знікла матывацыя.
Але пакуль што лад нашага гаспадарання, становішча ў эканоміцы краіны, духоўная атмасфера ў дзяржаве, якую смела можна назваць амаральнай, шалёна спрыяюць алкагалізму, з якім яшчэ па традыцыі спрабуюць змагацца хіба што толькі адны ксяндзы. Лім 2 жніўня 1996 года. Мова і прэзідэнт. У нядзелю, вячэраючы на кухні, уключыў я беларускую праграму тэлевізіі і ўбачыў там прэзідэнта. Расказваў ён пра чарговы рэферэндум работнікам солікамбіната ў Мазыры ў нейкім доме культуры пад чырвона-сінім сцягам. Мой Самсон, мабыць, прошукі імперыялістаў, чамусьці адмаўляўся выдаць на сцягу зялёную паласу. Пра 2 мільёны даляраў, якія ён знайшоў на гэта. Цікава, дзе гэта знаходзяць мільёны даляраў? І ўсіх ад камуністаў да нацыяналістаў запісваў у ворагі народа. Зноў Лукашенка, згадваючы мінулы ганебны рэферэндум, мабыць, такім ён увойдзе ў гісторыю Беларусі, прайшоўся па беларускай мове. І зноў прагучаў пасаж пра тое, што яна насаджалася. І ў зале, мабыць, камбінацкае начальства угодліва адгукнулася «га-га-га». «Вось вам і га-га-га», падыграў ім Александр Рыгорович. «Калі б вы не ведалі зараз мову, ужо б тут не працавалі». Вось тут Александр Рыгорович, мякка кажучы, перабольшыў. Пэўна, што працаваў бы гэты дырэктар са сваімі намеснікамі і пры беларусізацыі. Іншая справа, што прэзідэнту давялося б частку свайго шалёна-каштоўнага часу страціць на авалодванне беларускай мовай, каб не запінацца на беларускай ламаніне, якую ён часам дэманструе, калі толькі не чытае па паперцы. Заадно давялося пазнаёміцца з ёй і вернай камандзе Замяталіну, Посахаву, Ярмошыну і Латыпаву. Гаворачы пра беларускую мову, Александр Рыгорович у чарговы раз не мог утрымацца, каб не перабольшыць. Хоць па дробязі, але ў сваю карысць, з абурэннем гаворачы пра 20% надбаўкі настаўнікам, якія выкладалі па-беларуску, хоць тут ужо ён навёў парадак. Па-першае, працэнтаў тых было 15, а па-другое, мяне асабіста абурае маральны бок стаўлення да гэтай праблемы. І школьніку зразумела, што закон аб беларускай мове, яе афіцыйны статус, іншыя меры, у тым ліку і гэтая няшчасная настаўніцкая надбаўка, былі ўведзеныя для літаральнага ратавання беларускай мовы. У кожным маральна здаровым грамадстве прынятая і законам замацаваная сацыяльная дапамога хворым і нямоглым. Гэтым і адрозніваецца маральнае грамадства ад дзікунскага, тое ж і з беларускай мовай. Ёй аказвалася неабходная грамадская тэрапія, і гэта было па-людску, па-еўрапейску. А тут з'яўляецца гаспадар, які ставіць яе ў роўныя ўмовы са здаровай, агрэсіўнай, мускулістай расейскай мовай, якая паспела займець на Беларусі значна больш трывалыя пазіцыі, але ж беларуская яшчэ не ўзнялася з каленяў. Ва ўзаемадачыненнях паміж мовамі не бывае кампрамісаў. Калі паддаецца адна, яе пачынае цясніць іншая. Тэзіс камуністаў аб нейкай агульнай, злітай са шматлікіх моваў супермове на справе прывёў да той брыдкай трасянкі, якую мы чуем, напрыклад, ад Александра Рыгоровича. Гэткая паўмова непазбежна вядзе да рэзкага зніжэння інтэлектуальных магчымасцяў яе носьбітаў. Пра гэта не раз пісалі навукоўцы. Таму, калі я чую ад прэзідэнта, які звяртаецца, па ягоных словах, да дэпутатаў Верхоўнага Савета «мужыкі», я не здзіўляюся, гэта не чарговая разборка каля жоўтай бочкі за кухлем піва. Гэта беларуская палітыка. Лім 9 жніўня 1996 года. Пераніцаванне. Мы ўжо все, здаецца, пераканаліся, што ў беларускай палітыцы няма нічога немагчымага. Своеасаблівым рэкардсменам выступіў тут прэзідэнт. Ад самага выбрання яму ўдаюцца, здавалася б, цалкам неверагодныя рэчы. Памятаю, як пасля першага агучвання пытання ў майскага рэферэндуму ні адзін мой знаёмы прыгаломшана казаў: «Ды не можа такога быць, рэферэндум супраць нацыянальнай інтэлігенцыі, ды ён жа сам сабе яміну капае». Наіўныя людзі, чаму, а пад лікам у Саўгасе Александр Рыгорович навучыўся.
Ён добра ведае, што голас самага лепшага беларускага інтэлігента варты ўсяго толькі голаса Васі са шклоўскай піларамы. Ён даўно падрахаваў, каго болей у нашай дзяржаве, беларускіх інтэлігентаў ці Васяў. І вось Александрам Рыгоровичам акрэсленыя 4 пытанні да наступнага рэферэндуму. Тое, што даўно вуркацела на нашым палітычным небасхіле, урэшце грымнула. Яшчэ адзін мой знаёмы зусім нядаўна казаў, вось з'ездзіць ён у Маскву да Ельцына, і там ягоныя пытанні вылегчаюць, будзе ён як шоўкавы рабіць тое, што ім патрэбна. А хіба адное пярэчыць другому, здзівіўся я. Кепска тады ты ведаеш псіхалогію, ён зменіць канстытуцыю, з'есць гэты Вярхоўны Савет разам з усёй сістэмаю народаўладдзя, але ў той жа час дасць Маскве гарантыі па жыццёва важных для яе пытаннях. Яны дамовяцца, а мы будзем пацепаваць плячыма і здзіўляцца, як гэта Масква прадала беларускую дэмакратыю. Масква слязам не верыць, яна верыць толькі сіле, а гэтая сіла, як альтэрнатыва ініцыятыве прэзідэнта, пачала яднацца на круглым стале палітычнай сямёркі. Склалася парадаксальная сітуацыя, прэзідэнт здолеў пакрыўдзіць усіх, нават у камуністаў ён хоча перахапіць ініцыятыву, забраць іхняе свята перавароту, правёўшы ў гэты дзень рэферэндум і учыніўшы сваё маленькае свята. У гэтым сэнсе дастанецца і дэмакратам. Дзень незалежнасці 27 ліпеня мяркуецца пераніцаваць на дзень рэспублікі і прасунуць яго на 3 ліпеня. Пэўна, надта ўжо не любіць Александр Рыгорович нашу незалежнасць. Мяркую, што 3-й рэферэндум, калі не дай бог да яго дойдзе справа, ён прызначыць на 25 сакавіка. Але гэтае пытанне, як і 2 наступныя, пра ўласнасць на зямлю і замену смяротнай кары, хоць і з'яўляюцца даволі істотнымі, але мізарнеюць перад першым. Зараз нейкія спадзяванні ўскладаюцца на Вярхоўны Савет, спадзяванні, як падаецца, марныя. Такога Вярхоўнага Савета Александр Рыгорович не баіцца. Прэзідэнт, як паказвае аналіз ягоных паводзінаў, паважае толькі сілу. Мабыць, яе паважаюць усе, толькі яўнае паражэнне, як, напрыклад, правал рэферэндуму, можа псіхалагічна пераканаць у няслушнасці сваіх дзеяў і спыніць яго. А гэты Вярхоўны Савет рэферэндум не адменіць. Адзінае спадзяванне на партыі, якія маюць пэўны ўплыў на нашае грамадства. Сямёрка, нягледзячы на свой пярэсты склад, можа пазмагацца, але толькі тады, калі будзе выступаць зладжана і разам. Лім 16 жніўня 1996 года. Жнівень. Ідуць касцы, звіняць іх косы, Якуб Колас. Гарачы жнівень стаіць на Беларусі, у Менску зараз цяжка, смуродам патыхае разамлелы асфальт, задушліва ў бетонных кватэрах. Адзін мой знаёмы паехаў на Кіпр з жонкай і дзіцем, паездка на месяц абышлася для яго ў $3000. Другая знаёмая зусім не пайшла ў адпачынак. Сядзіць, парыцца на рабоце, узяла грашовую кампенсацыю за адпачынак, бо мужу на заводзе яшчэ за чэрвень не выплацілі заробак. Трэці, яшчэ вясною кінуўшы дзяржаўную працу, на якой атрымліваў капейкі, зараз перабіваецца на шабашках, а то збірае разам з жонкаю ягады лісічкі. Гэтым жа займаецца і мой сусед Михайлович, бо пенсіі хапае на 15 пляшак гарэлкі ў месяц, а трэба грошай на 31. Лета якраз сезон. На лецішчах пад Менскам адыходзяць ужо гуркі, спеюць памідоры. Сліў, як казала адна бабулька, тайга, але на сочыва і кампоты патрэбны цукар, а долар зноў папёр угору. Лета, а ў грамадстве так шмат незадаволеных, часам здаецца, што незадаволеныя ўсе. Бедныя, таму што бедныя і наперадзе няма прасвету, багатыя, бо не даюць разгарнуцца, учэпіста трымаюць за крысо, і сытны кавалак ад эканамічнай ліхаманкі і круцялёў улады не лезе ў рот.
Моцна незадаволены і прэзідэнт, яму перашкаджаюць працаваць парламент і палітычныя партыі, і пазняк з навумчыкам за мяжой, і капіталісты, якія нас зусім не ждут, і Расея, якая надта фрыгідна рэагуе на недвухсэнсоўныя прапановы афіцыйнай Беларусі. У сваю чаргу парламент незадаволены прэзідэнтам, які збіраецца правесці рэферэндум і распусціць яго. Ён пакуль што баіцца выказаць сваю нязгоду ў адкрытую і ціха незадаволены. Праўда, гучнай незадаволенасці не баяцца палітычныя партыі, якія збіраюцца выказаць яе за круглым сталом. Расея таксама не надта задаволена беларускім прэзідэнтам. Бачна, што па іхніх мерках ён ці не занадта спрытны. А ў іх зараз вайна, і ім не да нас, хай бы хоць сцішыўся, пачакаў. Шчыра прызнаюся, незадаволены і я. Лета было дажджыстае, і так і не ўдалося сплыць на чаўнах па Пцічы. Бо што гэта за задавальненне, калі вада з усіх бакоў? А зараз задуха стаіць у прыродзе і ў грамадстве, праўда, неўзабаве верасень. І там 3 верасня пачатак парламенцкай сесіі, якая, бываюць жа цуды, можа абярнуцца для всенародна ізбраннага імпічментам. Там 14 верасня другі беларускі нацыянальны кангрэс, які хоча сабраць прэзідэнт, каб паднаціснуць і прыпалохаць парламент, і на які мяркуюць прывесці небывалая лічба, як у свой час на з'езды КПСС, аж 5000 дэлегатаў. А паміж імі 8 верасня дзень беларускай вайсковай славы, традыцыйнае свята свядомых беларусаў, а гэтым разам, можа, і не толькі адных іх. І гэта ж толькі тыя падзеі, пра якія мы дакладна ведаем, а пра што мы яшчэ можам даведацца. Спякотны жнівень, а верасень маецца быць не менш спякотным. І ў мяне ў сённяшнюю 30-градусную гарачыню наконт гэтага толькі адзінае пытанне. Ці задаволіць ён каго-небудзь месяц верасень, ці вырашыцца што-небудзь у нас у лепшы бок, ці і надалей мы так і будзем гайдацца паміж небам і зямлёй. Лім 23 жніўня 1996 года. Наша эміграцыя. Вось ізноў у нас з'явілася палітычная эміграцыя, хоць тут мы ўжо аказаліся першымі з усяго СНД. І калі хада жыцця будзе ісці ў такім самым накірунку, як і зараз, дык пэўна, што гэта паляцелі з Беларусі яшчэ толькі першыя ластаўкі. А колькі іх ужо было, як пачынала прыпякаць на радзіме, беларусы рассейваліся па ўсім свеце і, як выяўлялася пазней, былі далёка не апошнімі недарэкамі, у нас чамусьці заўсёды выпіхвалі лепшых. Эміграцыйны набытак беларусаў немалы, так згадваю свайго аднафамільца, а верагодна і сваяка Аляксандра Бяляцкага, які пасля чарговага паўстання апынуўся ў Амерыцы і стаў, як скрозь пісалі пра яго энцыклапедыі, асабістым сябрам прэзідэнта Аўрама Лінкальна. Калі пачалася вайна з поўднем, ён загінуў у першым жа баі, атрымаўшы кулю ў лоб. Той-сёй з беларусаў нават сам станавіўся прэзідэнтам, як Мікалай Судзілоўскі, ці нацыянальным героем іншых краін, як Ігнат Дамейка ў Чылі. З беларускай эміграцыі ў людзі выбіваліся таксама іхнія нашчадкі. Тут мы можам прыгадаць на чвэрць беларуса прэзідэнта Грэцыі Папандрэу. Мне асабіста заўсёды грэла сэрца імя найвялікшага хакеіста стагоддзя Грэцкага, які сам шчыра гаворыць пра свае беларускія карані, і заўсёды цікавіла паходжанне славутага амерыканскага кінарэжысёра Пітера Богдановича. У гісторыі беларускай літаратуры эмігранты-пісьменнікі таксама займаюць вельмі адметнае месца. Менавіта яны, выкінутыя віхураю апошняй вайны за межы бацькаўшчыны, непадуладныя сталінскаму гіпнозу, працягвалі і развівалі традыцыі праўдзівай беларускай літаратуры. Парадокс, у другой палове 40-х і ў 50-х гадах кветкі прыгожага беларускага пісьменства квітнелі ў Амерыцы, Аўстраліі і Нямецчыне, а тут пад саветамі аж да 20-го з'езда адно дрынчэлі бляшаныя надмагільныя вянкі.
Зараз, калі разглядаеш вершаваныя зборнічкі, прозу, крытыку, якая павыходзіла там, дык разумееш, што нават пісьменнікі меншага спамеру там здолелі раскрыцца напоўніцу. Яны самарэалізаваліся як творцы, эміграцыя выратавала іх не толькі фізічна, яна выратавала іхнія душы. А гэта для чалавека, як для боскага стварэння, хіба што самае істотнае. Вось жа зноў надыходзяць суровыя часы. Я ўпэўнены, што раней ці пазней прэзідэнт захоча і ў культуры навесці парадак, так, напрыклад, як з банкамі. І шмат перад кім тады паўстане пытанне прыстасоўвацца, угінаць галаву ці спрабаваць не паддавацца, тут, пакуль гэта магчыма, заступацца за культуру, за мову. А вось калі пачнуць саджаць і знішчаць, з'ехаць і працягваць бараніць святыні, свой народ, уласную годнасць на эміграцыі. Да чаго даводзіць свядомы канфармізм, паказваюць вынікі гаспадарання саветаў на Беларусі. Інтэлігенцыя, нягледзячы на ўсе «але», нацыю праспала. Яна за невялікім выняткам амаль што і не спрабавала ўпірацца. Але зараз іншыя часы, іншыя пакаленні, іншыя людзі. Мяркую, цяжка будзе зноў загнаць усіх у агульны хлеў. Лім 6 верасня 1996 года. Дай свінні рогі. Ездзіў на мінулым тыдні капаць бульбу, такая доля беларуса. Калі ішоў дождж, слухаў міжволі радыё і быў моцна ўражаны тым навалам бруду і хлусні, які абвальваецца з прычыны прэзідэнцкага рэферэндуму на галовы бедных беларусаў. Калі раней на мінулым рэферэндуме ворагамі былі фронт і астатнія нацыянал-экстрэмісты, дык зараз Вярхоўны Савет са сваім прэзідыумам і Шарэцкім, Канстытуцыйны суд і сацыял-дэмакраты з лібераламі, Амерыка і НАТО, жыда-масоны і як жа без іх нацыяналісты. Вінаватыя ўсе, хто мае хоць трохі адрозную думку ад прэзідэнцкай. У стратэгічным плане народу ў галовы ўбіваецца адно, яму мяшаюць. А я чамусьці адразу згадваю добра ўсім знаёмую прыказку пра кепскага танцора. Мне зразумела, калі прэзідэнту памагае, выступаючы па радыё перакананы рускі нацыяналіст са славянскага сабору. Для яго такі прэзідэнт – гэта магутная падтрымка ягонай рускасці ў нашай краіне. Хто, як не прэзідэнт, з'яўляецца практычным увасабленнем пра язык і здревле нам радной. Хто, як не прэзідэнт, першы абаронца ягонай ваяўнічай хлусні. Вядома, ўсё гэта хаваецца за фальшывай рыторыкай аб славянскім адзінстве, але ведаем мы такіх славянаў, якія, перафразуючы Маяковскага, кажуць пра славянства, а маюць на ўвазе Расею. Мне зразумела, калі за рэферэндум выступае адмарожаны камуніст, дарэчы, таксама рускі, для якога сесці за круглы стол з фронтам горай за смерць. Але я ніяк не магу звыкнуцца з тым, калі ў гэтай бруднай справе гучыць беларуская мова, бо апошнім часам так склалася, што на ёй гучыць усё самае лепшае. Ёсць жа і нейкія плюсы, калі мова ў апазіцыі да такой улады. І толькі супакойваюся крыху, калі чую прозвішчы гэтых хваласпеўнікаў беларусаў. Іх няшмат і ўсё адныя і тыя ж асобы. Вось Геннадзь Пашкоў так хваліў у сваім выступе мудрае рашэнне прэзідэнта перанесці Дзень незалежнасці з 27 на 3 ліпеня. І столькі пафасу і прачуласці было ў голасе, калі згадваўся нягоднік Кубе, які нібыта штосьці там падпісаў у гэты самы дзень і той страшны нямецкі фашызм. Паважаю пафас Геннадзя Пятровіча, толькі ўпэўнены, лукавіць ён, лукавіць. Бо інакш бы барацьбіць з фашызмам не замаўчаў бы агіднае інтэрв'ю свайго патрона, заўважу зусім свежае, не паўвекавой даўнасці, дзе той так шчыра захапляецца гітлераўскім парадкам. Выбарачнасць памяці таварыша Пашкова застаецца тлумачыць ягонай новай пасадаю, даводзіцца адпрацоўваць.
А вось выступае па радыё яшчэ адзін белмоўны таварыш Дашкевіч, вядомы славяналюб, у якога ад аднаго слова адраджэння голас пачынае рыпець, як у бабы Ягі, калі ёй перакавалі язык. А вось па тэлевізары паказваюць каманду старцаў-юрыстаў на чале з маладжавым Абрамовічам. У Абрамовіча сядае і дрыжыць голас, старцы жуюць сказы і трымаюць вочы ніц, не глядзяць у экран. Дзякуй Богу, што хоць Абрамовіч апошнім часам забыўся на беларускую мову, ёй здаравей. Так і хочацца спагадна папярэдзіць гэтых нявінных дзядоў, агітатараў-пад'ялдычнікаў, якія падкідаюць дровы пад ногі спутанай канстытуцыі, каб потым не енчылі, што не ведалі, што чынілі. Вас, шаноўныя, наперадзе чакае адказнасць, калі не перад людзьмі, дык перад Богам. Лім 20 верасня 1996 года. Візітёры. Памятаю далекаватыя ўжо брэжнеўскія часы. Леонид Ильич прыязджаў у Менск. З тых тэлерэпартажаў запомнілася мне непадробнае захапленне, з якім тутэйшыя князькі сустракалі свайго Цэзара, а таксама пацалункі ў засос. Вось ужо 5 гадоў, як мы боўтаемся ў сваёй такой дзіўнай незалежнасці, а нашыя сувязі з Масквою не слабеюць. Для расейскіх палітыкаў Беларусь засталася ці не адзіным любімым замежжам, можна ехаць і не баяцца, што цябе там падстрэляць ці падарвуць. Такая сёння рэакцыя ў бліжэйшых суседзяў з былых брацкіх рэспублік на расейскіх палітыкаў. У апошні год сваімі непадрыхтаванымі ваяжамі вызначыўся і беларускі прэзідэнт. Александр Рыгорович, як баявы сакратар райкама, прыязджае ў вобласць выбіваць запчасткі для камбайнаў. Сакратара ў вобласці не любяць, моршчаць нос, але трываюць, бо надта спрытны. Такім чынам, расейцы, нашыя самыя блізкія сябры, аж занадта, бастуе Ярослаўскі маторны завод, стаіць наш МАЗ. Я часам думаю, а што, калі гэты вялізны расейскі зношаны кацёл не вытрымае і калі-небудзь узарвецца? З якім тады грукатам лясне беларуская эканоміка? Ну не грузінская ж да слова, дзе Расея па аб'ёме таваразвароту стаіць на 6-м месцы. А тут толькі высохне труба, па якой з усходу ідзе да нас сібірскі коктейль, і ўсё, прыехалі. Арабская ж нафта для прававерных славян-беларусаў занадта смярдзючая. З хваробаю Барыса Мікалаевіча узрасла вага Александра Рыгоровича, які быў так аканфузіўся падчас прэзідэнцкіх выбараў у Расеі, не на таго паставіў. А зараз зноў, калі расейскія ваўкі грызуцца, адчуваючы верагодны перадзел улады, гэты канфуз можа аказацца выйгрышам. Можа, таму зачасцілі сюды з таямнічымі візітамі затуленыя лебедзі, пасля якіх раптам аказваецца, што беларуская супрацьпаветраная абарона – гэта ўжо не нашая абарона, а сумесная, як у калгасе. Ідзе нейкі буйны махлярскі гандаль. Складанай была дыпламатычная місія Зюганова, і сяброў па партыі не пакрыўдзіць і з Лукашэнкам захаваць добрыя стасункі, і, здаецца, яна ўдалася. Сябры па партыі пацішэлі і антыпрэзідэнцкія артыкулы пісаць кінулі. І калі выказванні буйных візітёраў наконт палітычнага крызісу на Беларусі былі няпэўнымі і абцякальнымі, дык вось мэр Масквы Лужкоў пасля падоранага яму тралейбуса быў шчырым да непрыстойнасці. Я дык адразу згадаў агульнавядомы дакумент вертыкалі аб лабіраванні прэзідэнцкага рэферэндуму за межамі Беларусі і пра тыя мільёны даляраў, выдзеленыя на гэта, колькі ж каштавала для Беларусі шчырасць Лужкова. Ездзіць у Маскву не толькі спадар Лукашенка, паехала туды і антыпрэзідэнцкая апазіцыя розных акрасаў. І гэта б усё нічога, хай ездзяць, шукаюць падтрымкі, можа, смялейшымі будуць. Галоўнае, каб не забываліся, нашыя справы прыйдзецца вырашаць усё роўна нам самім, і ніякія візітёры тут не дапамогуць. Лім 4 кастрычніка 1996 года. Нацыянальны романтызм.
Зараз у цяжкія часы для беларускай нацыі я ўсё больш задумваюся над лёсам іншых нацыяў, якія мелі ў сваёй гісторыі і нацыянальныя катастрофы і трагічныя паражэнні, але нягледзячы ні на што чароўна паўставалі і адраджаліся, як фенікс з попелу. Адразу ж прыходзяць у голову яўрэі, армяне, чачэнцы. Расцярушаныя па ўсім свеце, яны тым не менш не зніклі як народ, пастваралі свае нацыянальныя дыяспары, трымаюцца адзін аднаго, дапамагаюць і жывуць у іншанацыянальным асяродку, як рыба ў вадзе. Менавіта таму некаторыя не любяць ні адных, ні другіх, ні трэціх. Беларусы да яўрэяў, якіх было некалі шмат на Беларусі, ставіліся спакойна, адно пакепвалі. З гумарам піша пра іх Францішак Багушевіч. А што жыд ды немец, дзеці аднай маткі, і мова падобна, і адны ўхваткі, і абодва ласы на чужую працу. Беларускія палітыкі ж ставіліся да іх з павагай, недарма міністрам фінансаў у першым урадзе БНР быў Гелі Белкінд. Суровыя ўмовы выжывання, непрыхільнае асяроддзе як бы абвастраюць разумовы патэнцыял такіх нацыяў. Як быццам бы ідзе ўсеагульная каманда на генетычным узроўні выжыць, і яны мацуюцца, выдаючы безліч разнастайных талентаў. Але цікава, што дзелавая жылка ў іх заўсёды звязана з нацыянальным рамантызмам. Гэта як два бакі аднаго медаля. Грандыёзны праект па аднаўленні з нічога сярод пустыні, вярблюдаў і арабаў ізраільскай дзяржавы, а разам з ёю і рэканструяванай мовы іўрыту, для абсалютнай большасці яўрэяў перапынак ва ўжыванні якой складаў не адну сотню гадоў, удаўся. І гэта ці не подзвіг нацыі, падмацаваны ўсеагульным рамантызмам. Тое ж тычыцца і армянаў, якія, ідучы на велізарныя страты, на працягу тысячагоддзяў захоўваюць сваю мову, веру, нацыянальную адметнасць сярод варожага мусульманскага мора. Калі нават невялікі народ, з'яднаны ідэяй нацыянальнага рамантызму, як чачэнцы сёння з'яднаныя ідэяй незалежнасці, якая ў большай ступені з'яўляецца ідэяй духу, а не страўніка, тады нішто не можа спыніць такі народ, і нават вялікія імперыі падаюць перад імі на калені. Такія народы вечныя, бо іх можна знішчыць, толькі вынішчыўшы ўсіх да рэшты. А той, хто думае адно пра кілбасу, да мне ўсё равно на каком языку, толькі б каўбаса ў халадзільніку была. Вельмі часта яе і не мае, і ў гэтым таксама ёсць паслядоўная заканамернасць. Той сёй махнуў на Беларусь рукою, як сказаў мне адзін знаёмы паляк, заўсёды ў вас будзе так. Але ж нам лепей відаць, мы бачым, што ў гэтым нашым сырым тутэйшым цесце ўжо бродзіць здаровая рошчына нацыянальнага рамантызму. У ім і толькі ў ім наш паратунак. Лім 11 кастрычніка 1996 года. Нашыя задачы. Неяк размаўляў я са сваімі старымі знаёмымі, я ведаў іх яшчэ зафанацелымі на беларушчыне студэнтамі, калі сам вучыўся ў аспірантуры. Гаворка зайшла пра нашую беларускамоўнасць, і я паўтарыў агульнавядомую, як мне здавалася, тэзу пра тое, што калі ты хочаш змяніць моўную сітуацыю на Беларусі, дык пачынай найперш сябе і будзь паслядоўным. Мае суразмоўнікі і сёння дастаткова актыўныя ў грамадскім жыцці людзі скептычна рассмяяліся, сказаўшы, што зараз ужо не талакоўскія часы. Я быў непрыемна ўражаны і нават крыху прыгаломшаны, а што змянілася, спытаўся я ў сябе. Бясспрэчная, здавалася б, для нас у свой час ісціна, аказваецца, у іх прайшла рэвізію, мадэрнізацыя адбылася не на карысць беларускай мовы. А потым я згадаў іншых нацыянальна свядомых хлапцоў і дзяўчат з майго пакалення, якія пасля актыўнага ўдзелу ў беларускім маладзёжным руху 80-х, пасля апазіцыйнай партыйнай дзейнасці адышлі ад палітыкі і кінуліся ў бізнес.
Я паглядаю на тых, якім удалося ўзняцца, і з сумам адзначаю, што мала хто з іх захаваў нармальны нацыянальны грунт. Былыя беларускамоўныя фундаменталісты сёння актыўна карыстаюцца расейскаю моваю, апраўдваючыся для сябе, мабыць, тым, што гэтага патрабуе іхняе асяроддзе, іхні бізнес. Паверыў бы, калі б не было такіх, якія ўсё ж няўхільна не саступаюць, працуюць у беларускамоўным рэжыме, з энтузіязмам засвойваюць гандлёвую тэрміналогію, згадайма тыя ж кампутары і чакалядкі. І вось пра аднаго распавядаюць мне, што па-беларуску ён цяпер гаворыць толькі на вечарынках сярод бізнесменаў, расчуліўшыся пасля чаркі. А другая, маючы магчымасць выступаць у беларускамоўнай праграме па тэлевізіі, чэша па-расейску, толькі зубы пабліскваюць. Справа, здаецца, ўсё ж такі ва ўнутраных устаноўках, а яны паплылі. Непакоіць мяне трохі і сённяшняя залатая беларуская моладзь. Яны гавораць па-беларуску, для іх гэта нармальна. Яны ведаюць, як правіла, замежныя мовы. З'явілася патрэба, не тое, што ў свой час у нас, але яны лёгка збіваюцца з беларускай на расейскую, не лічаць гэта для сябе істотнай прынцыповай рэччу. Для іх мова больш інструмент, паказальнік свайго сацыяльна-палітычнага статуса, а не тая самакаштоўнасць, якая абавязкова павінна ляжаць у духоўным падмурку кожнага нармальнага беларуса. Стомленасць таго-сяго са старой гвардыі, як спявае Андрэй Мельнікаў, мабыць, усё ж такі не пра сябе. Колькі ж можна, мова ды мітынгі, мітынгі ды мова, а таксама недаспеласць моладзі, якая прыўзняла голаў папярэднія гады беларусізацыі і думалася, што паступова, натуральна яна даспее, не мусяць збіваць з тропу астатніх. Колькі можна пра адно і тое ж, столькі, колькі трэба, хоць усё жыццё. Ты, мой брат, каго зваць беларусам, роднай мовы сваёй не цурайся. Яшчэ некалі ўгаворваў беларусаў Алесь Гарун, не надта яны яго паслухалі, значыць, трэба працягваць. Нашая задача, якія б мы не былі разумныя, вывучаныя і мудрыя, адна — тлумачыць і даказваць 100, 1000, 10 мільёнаў 300 тысяч разоў элементарныя рэчы, мова вышэй над усім, і не забывацца пра ўласны прыклад. Лім 18 кастрычніка 96 года. Дзве тэмы. Не так даўно былі мы з жонкаю і сынам у гасцях у сваіх сяброў. Яна настаўніца, ён вайсковец. Размаўлялі аб усім, але мне запомніліся дзве тэмы. Яна распавяла, як дапамагала рускай дзяўчынцы-суседцы выканаць практыкаванне ў падручніку беларускай мовы, скласці сказ на тэму аб кастрычніцкай рэвалюцыі. Я гэтага падручніка не гартаў, і мы ўсе дружна смяяліся. Нашая сяброўка, гісторык па адукацыі, і таму сказ у яе атрымаўся такі. Кастрычніцкая рэвалюцыя адбылася 7 лістапада 1917 года. Калі ж яна папрасіла мужа скласці свой сказ, той адказаў: «Мой дзядуля быў удзельнікам кастрычніцкай рэвалюцыі». Я задумаўся і прыйшоў да высновы, што мой адказ быў бы такі. 7 лістапада 1917 года не самы лепшы дзень у гісторыі беларусаў. А моя жонка сказала, што яна ўвогуле змяніла б гэтае практыкаванне і не тлуміла дзецям галаву. Я ніколі не любіў камуністаў, але апошнім часам мне іх нават шкада. Вось гняўлівы імпэт Александра Рыгоровича абваліўся на іхнюю партыю, і партыя, як той карабель, які наскочыў на міну, развалілася на 2 кавалкі. То яны ціхмяна сядзелі і адкрыта паціралі рукі, калі прэзідэнт спрабаваў пракаўтнуць нацыянал-дэмакратыю, а цяпер і самім не соладка. А вось зараз у Менску ім не дазволілі шэсце да Леніна, і што яны будуць рабіць? Парушаць рашэнне выканкама і ісці ці слухацца прэзідэнта? Не сумняюся, што гэта ягоная забарона, не ведаю. Другая ж тэма, на якую мы паразмаўлялі з сябрам-вайскоўцам, гэта, натуральна, скандальная адстаўка міністра абароны Мальцева.
У колах беларускай інтэлігенцыі яго паважалі за тое, што той заўсёды ахвотна размаўляў па-беларуску. Мой сябра крытычна адгукнуўся аб ім як аб міністры, дазволіў скарачэнне войска да такой мяжы, за якую увогуле ці ёсць мэтазгоднасць яго трымаць, але тым не менш сказаў, што так звальняць міністра найперш прынізіць самую пасаду. Аб тым, што яго звальняюць, ведалі ў войску ўжо ўсе, і праблема была толькі пасля чаго і калі. Вось думалі пасля ўзрываў на артскладах? Не. Пасля аўтакатастрофы з салдатамі зноў не. І падлавілі такі на юбілеі медінстытута, да якога міністр ніякіх адносінаў не меў. Можа, яму ўвогуле што-небудзь у шампанскае кінулі, пракаментаваў мой сябра. Зараз на гэтую пасаду называюць 3 верагодных прэтэндэнтаў, 2 расейцаў, Чумакова і Паўлоўскага, і 1 беларуса, які праходзіць па крымінальнай справе ў суседняй Літве у Схопчыка. Файны выбар. Я б такое войска, сказаў іншы мой знаёмы, не тое, што скараціў, а распусціў бы і набраў па-новаму. Ды беларусы стараюцца не прымаць рэзкіх і адназначных рашэнняў. І хоць гэта ўжо не да акрэсленых тэмаў, але рашэнне Канстытуцыйнага суда, здаецца, пацвярджае найноўшыя даследаванні, што асноўны архетып беларусаў як нацыі – гэта багна. Зацягнуць і паступова ўтапіць – выпрабаваная тактыка, якая зусім не да сэрца няўрымсліваму і гарачаму прэзідэнту. Лім 8 лістапада 1996 года. Рэферэндум. У панядзелак 11 лістапада з раніцы я павёў свайго сына ў школу. Дзеці чамусьці стаялі каля дзвярэй класа разам з настаўніцай. Што такое, павітаўшыся, спытаў я. Настаўніца моўчкі паказала на сіні плакат на дзвярах класа, які сцвярджаў, нам нужен рэферэндум. Я, яшчэ нічога не разумеючы, таргануў за дзвярную ручку і зазірнуў у клас. Парты былі сунуты ў 2 рады і застелены абрусамі. На дошцы вісеў вялікі плакат у выглядзе бюлетэня, а пасярэдзіне красаваліся 2 вялікія чырвоныя скрыні для галасавання. Вось гэта дык рэферэндум. У класе каля цёплых батарэй размясціліся 2 міліцыянеры з дубінкамі і кінутай рацыяй на настаўніцкім стале. Кабетка, мабыць, з участковай камісіі, у момант майго зазірання клапатліва папраўляла чырвона-зялёны сцяг. «Заходзьце!» – з энтузіязмам запрасіла яна мяне. «Не-не-не!» – паспешліва адмовіўся я. «А што гэта ў вас тут такое?» «Выбарчыя ўчасткі!» – паведаміла яна мне. «Дык галасаванне ж у буднія дні пачынаецца з 16 гадзін. Чаму б дзецям не даць пазаймацца да абеду?» – пацікавіўся я. «Учора прыйшло распараджэнне раённай адміністрацыі», – адказала яна. «Дзяжурства пачынаецца з 10 раніцы. Пусці гэтых дзяцей сюды», – скрывілася яна. «Дык яны яшчэ пячаткі пазрываюць». Я ўявіў сабе, як і на іншых 7000 участкаў нашай роднай Беларусі 2 тыдні запар будуць сядзець цэлымі днямі і нічога не рабіць 7000 жанчын і 14 000 міліцыянераў. Стыхійная бацькоўская група, куды прыцягнулі і мяне, пайшла да дырэктара разбірацца. «А што я магу зрабіць?» – развяла яна рукамі. «Загад з выканкама?» «Што, калі адзіны на паралелі беларускі клас, дык можна і кідаць яго з месца на месца?» – спытаўся я, апасаючыся, каб гэта не стала традыцыяй. Дамовіліся ўрэшце, што не толькі наш, але і іншыя класы з паралелі будуць па чарзе займацца ў сталовай і бібліятэцы, саступаючы нашаму свае памяшканні. Хай яны паспытаюць прэзідэнцкага рэферэндуму. Дырэктара можна зразумець, яна чалавек паднявольны, які там школьны статут і правы дзяцей. Нам нужен рэферэндум. Ідэалагічна-інфармацыйны прэсінг ператварыўся ў суцэльны енк. Слабыя на нервы людзі не вытрымліваюць. Адзін мой знаёмы распавёў, як у ягонай вялікай вёсцы ходзяць актывісты, быў 30-тыя гады падчас калектывізацыі, і пагрозліва пытаюцца, ледзь не сілком цягнуць: «А ты схадзіў на рэферэндум?» Ягоны дзядзька пажартаваў: «Схадзіў, прагаласаваў за Аляксандра Рыгоравіча».
Тьфу ты, бенефавец, вылаяўся адзін такі актывіст. За прэзідэнта ж трэба было галасаваць. Я асабіста на гэты рэферэндум не пайду, а калі пайшоў бы, дык выкрасліў бы праект прэзідэнцкай канстытуцыі, пры дапамозе якой спадар Лукашенко збіраецца навесці ў краіне свой парадак, які надта ўжо нешта нагадвае. Лім 15 лістапада 1996 года. Шлях пакручасты. Не першы раз чую я і чытаю такое выказванне, што Александр Лукашенко сваімі ваяўнічымі наездамі на беларушчыну згуртаваў і працягвае гуртаваць нацыю. Тое, што звалілася на беларуса з неба, незалежнасць, сімволіка, нацыянальная адукацыя, казаў адзін мой знаёмы, не цэніцца. Гэта трэба выпакутаваць, заслужыць. Вось калі канкрэтны Віця атрымае дубінкую ў плечы за бел-чырвона-белы сцяг, тады ён будзе яго шанаваць і дзецям сваім гэта перадасць. Ваяўнічае невуцтва, працягваў ён, гэта такі моцны і файны раздражняльнік. Усялякі нармальны чалавек, чуючы вось такое, абавязкова ўстрапянецца, будзе варушыць мазгамі, нацыянальна даспяваць ад супрацьлеглага. І тут ён нагадаў мне вядомую сентэнцыю Александра Рыгоровича пра таварыша Льва Сапегу, з якім асабіста прэзідэнт незнаёмы. Калі ўжо дыпламаваныя гісторыкі, як бы яны там не вучыліся і хто б іх там не вучыў, выдаюць такое, дык куды ж ты тады коцішся, бедная Беларусь? Другі мой знаёмы сказаў, што было б, мабыць, някепска, каб ён і гэты свой рэферэндум выйграў з мінімальнай перавагаю, бо значная частка Беларусі яшчэ не перахварэла на Александра Рыгоровича. Хай бы ён яшчэ год ці два пакрасаваўся, каб ужо абсалютная большасць зразумела, чаго ён варты. Так то яно так, але... Важкія але круцяцца ў маёй галаве. Мала якая нацыя гуртуецца дзякуючы разбуральнай энергіі, а тым больш такая, як пасіўныя і асцярожныя, калі не сказаць баязлівыя беларусы. Яшчэ год-два, і беларуская мова будзе выцеснена з гарадскіх школ, знікнуць беларускія падручнікі па гісторыі, і наступныя пакаленні дзяцей зноў-такі не ўбачаць у іх імя Льва Сапегі. Зноў пачнецца гадаванне чарговага зашоранага пакалення, якое ж некалі прыйдзецца перавучваць. Вядома, што не ўсіх, але паглядзім на шматлікія местачковыя і вясковыя школы, паглядзім на ўсход Беларусі, цяжка ўздыхнём і пагодзімся, што большасць. Кожны дзень гэтага ідэйна-культурнага рэзруху праўдзівая трагедыя для беларусаў. Як казаў трэці мой знаёмы, калі мы абмяркоўвалі выступ аднаго доктара навук, археолага, падчас тэлесустрэчы Александра Рыгоровича са спецыяльна падабраным электаратам, у смутныя часы, як у рэчцы, калі пабоўтаеш там баўтухай у глыбіні, выплывае розная каламуць, паўзгнілыя водарасці, жукі, кара і пустыя слімачыныя хаткі, толькі глядзі і здзіўляйся. Гэткага смецця вакол сябе Александр Рыгорович назбіраў зараз нямала. Калі ж мы не хочам жыць у грамадстве недарэкаў, дык мы павінны ясна зразумець, нягледзячы на любыя палітычныя змены, падмуркам для выхавання нармальнага беларуса, жыхара не нейкай там метафізічнай супольнасці, а Европы, свету, павінна быць патрыятычная сістэма адукацыі плюс абавязковае веданне нямецкай ці ангельскай мовы і нацыянальная па змесці і мове культура. Толькі тады мы атрымаем шанс на бязбеднае і годнае жыццё. Лім 22 лістапада 1996 года. Асацыяцыі. Паглядаючы на палітычную драму, якая разыгрываецца на нашых вачах, карысна часам пагартаць кнігі па гісторыі. Прыцягнула маю ўвагу адна цікавая гісторыя, якая здарылася з афінскім герцагам Гатье і якую вядомы сярэдневяковы гісторык і пісьменнік Макіявелі апісаў у сваёй гісторыі Фларэнцыі.
Герцаг Гатье стаў дзяржаўнікам Фларэнцыі, горада рэспублікі, дзякуючы некаторым фларэнтыйскім сем'ям, якія заблыталіся ў пазыках і не мелі ўжо свайго дабра для расплаты, таму разлічвалі зараз на чужую маёмасць і на тое, што, аддаўшы ў няволю сваю айчыну, яны пазбавяцца ад няволі, якой пагражалі ім. Першае, што ён зрабіў, пачаў судовы пераслед тых, каго абвінаваціў у пройгрышы адной з войнаў, якую Фларэнцыя вяла з Пізай. Калі герцаг праходзіў па вуліцы горада, яго гучна славілі за душэўнае высакародства, і кожны публічна заклікаў яго заўсёды такім самым чынам раскрываць злачынствы і караць за іх. Камісія 20, кіраўнічы савет Фларэнцыі, з кожным днём значыла ўсё меней, а ўлада герцага і страх перад ім узмацняліся. Мяркуючы, што ён можа ўжо без апаскі дабівацца чаго заўгодна, герцаг даў зразумець членам сеньорыі, што перакананы ў неабходнасці дзеля дабра дзяржавы атрымаць усю паўнату ўлады, і паколькі ўвесь горад з гэтым згодны, ён спадзяецца, што і сеньорыя пярэчыць не будзе. Аднак сеньоры, нягледзячы на тое, што яны ясна ўсведамлялі пагрозлівую для іх небяспеку, адказалі аднадушнай рашучай адмовай, каб не здрадзіць айчыне. Тады герцаг загадаў прачытаць паўсюль указ аб загадзе народу заўтра сабрацца на плошчы горада. Сеньорыя ў адказ звярнулася да яго з пасланнем: «Мы з'явіліся да вас, сеньор, з-за вашага указа пра ўсенародны збор, бо нам здаецца несумненным, што вы імкняцеся надзвычайнымі мерамі дабіцца таго, чаго мы не хацелі вам даць законным парадкам. Нізы, якім вы зараз давяраеце, мяняюцца пры найменшай змене абставінаў, так што ў любое імгненне ўвесь горад можа пераўтварыцца ў вашага ворага. Ніякіх лекаў ад гэтае бяды няма, таму што засцерагчы сваё панаванне могуць толькі валадары, у якіх мала ворагаў. Але калі нянавісць акаляе цябе з усіх бакоў, не можа быць аніякай бяспекі, бо не ведаеш, адкуль пагражае ўдар, а баючыся ўсіх, нельга давяраць нікому. Таму ў вас ёсць толькі адзін выбар: ці кіраваць гэтым горадам, ужываючы самыя крайнія сродкі гвалту, для чаго вельмі часта недастаткова бывае замкаў, узброенай варты, знешніх саюзнікаў, ці задаволіцца той уладаю, якую мы надалі вам, да чаго мы вас і заклікаем, нагадваючы, што адзіная трывалая ўлада тая, якую людзі прызнаюць па добрай волі. Але гэтая прамова ніколькі не кранула ганарлівую душу герцага. Ён адказаў, што калі Фларэнцыя пад ягонай уладаю вызваліцца ад прыгнёту партый, гэта не здыме ў яе волю, а верне яе. Не пыха прымушае яго прыняць на сябе гэты цяжар, а мольбы шматлікіх гараджанаў. Сеньоры, бачачы, што нічога яны не даб'юцца, дамовіліся назаўтра склікаць увесь народ на нараду перад палацам і з яго згоды аддаць герцагу вярхоўную ўладу на 1 год. 8 верасня 1342 года жыхары Фларэнцыі сабраліся на плошчы. Калі дайшлі да артыкула, па якім вярхоўная ўлада аддавалася герцагу на 1 год, народ узяўся гарлаць пажыццёва. Так што па жаданні народа герцаг быў абраны ўладаром Фларэнцыі не на год, а пажыццёва. Тут натоўп падхапіў яго, узняў і з гонарам панёс па плошчы, выгукаючы ягонае імя. Спалоханыя і зганьбаваныя сеньоры разышліся па сваіх дамах. Палац быў разрабаваны герцагскімі слугамі, сцяг народа разадраны, а на фасадзе палаца прымацаваны герб герцага. Маючы вярхоўную ўладу, герцаг, каб пазбавіць усялякай улады людзей, якія заўсёды з'яўляліся абаронцамі свабоды, забараніў членам сеньорыі збірацца ў палацы і вылучыў ім 1 прыватны дом. Ён адмяніў статуты справядлівасці, накіраваныя супраць грандаў, вызваліў зняволеных, павялічыў былыя падаткі і ўсталяваў новыя, пазбавіў сеньорыю усялякай улады. Ён загадаў утварыць з нізоў і беднага люду ўзброеныя атрады, якім надаў гучныя назвы, раздаў штандары і грошы. З іх адны святочна хадзілі па горадзе, а іншыя прымалі іх з вялікай раскошаю.
Паўсюль разышлася пагалоска пра ўзвышэнне герцага, і да яго сталі прыбівацца французы, а ён раздаваў ім пасады як людзям, якім мог цалкам даверыцца. Так што неўзабаве Фларэнцыя не толькі падпала пад уладу французаў, але стала нават пераймаць іхнія звычкі і ўборы. Так і жылі грамадзяне Фларэнцыі, абурана гледзячы на тое, як руйнуецца веліч іхняй дзяржавы, як ганьбяцца ўсе нормы, як знішчаецца законнасць, псуюцца норавы, зневажаецца ўсялякая прыстойнасць. І для таго, каб яшчэ ясней усведамляць сваю ганьбу, яны былі вымушаны аказваць пашану таму, каго смяротна ненавідзелі. Абурэнне і страх гараджан былі добра вядомы герцагу, і сам ён таксама баяўся, але тым не менш рабіў выгляд, быццам бы лічыць, што ўсе любяць яго. І вось мноства грамадзян усіх станаў задумалі, ці аддаць сваё жыццё, ці зноў стаць вольнымі. У іх з'явілася думка накінуцца на яго падчас шпацыру па горадзе, але гэта было вельмі няпроста, бо герцаг выязджаў заўсёды добра ўзброены і суправаджаны моцнай аховай. Да таго ж заўсёды накіроўваўся ў розныя месцы, так што было невядома, дзе яго падпільноўваць. Грамадзяне Фларэнцыі вырашылі пачаць паўстанне. Да іх не прысталі толькі тыя сем'і, якія садзейнічалі прыходу герцага да ўлады. Яны аб'ядналіся з мяснікамі ды іншымі з беднаты, збегліся са зброяй на плошчу і сталі на ягоную абарону. Герцаг хістаўся, ці змагацца яму з ворагамі на плошчы, ці абараняцца ў палацы. Але сем'і, якія больш за ўсё пацярпелі ад герцага, са свайго боку баяліся, што калі ён з'явіцца на плошчы, шмат хто з тых, хто зараз паўстаў, зноў ператворацца ў ягоных прыхільнікаў. Пры іхнім з'яўленні людзі сем'яў, якія сталі на бок герцага, бачачы, што на іх нападаюць без усялякага сораму, а шчасце адвярнулася ад герцага, таксама змянілі свае пачуцці і прыядналіся да суграмадзян. Паўстанцы разграмілі дамы ўпраўляючых і перабілі ўсіх прыслужнікаў герцага, якія трапляліся ім пад руку. Герцаг усвядоміў урэшце, што, імкнучыся да занадта вялікага, страціў усё. Лім 6 снежня 1996 года. Сумныя сны. Памятаю пачатак снежня гадоў 5 таму, як каля чырвонага касцёла, тагачаснага дома кіно, галадалі вернікі. Так яны змагаліся за вяртанне святыні, як і цяпер, тады ішоў мокры снег, а яны сядзелі ў алюмініевых шезлонгах, апранутыя ў цёплыя паліто, шапкі і валёнкі, закутаныя ў поліэтылен, каб не прамокнуць, сталая кабета і юнак. Вернікі тады адваявалі касцёл, як добра, думаю я, інакш бы там зараз баляваў Юра Азаронак. А так цяпер вакол касцёла і ў ім інакшая аўра. Архангел Міхаіл на цвінтары насупраць гарсавета энергічна таўчэ дзідаю змея, на якім паблісквае цяжкая мядзяная луска. Гэтая сімвалічная выява барацьбы дабрыні са злом набалелая тэма ў жыцці нашай краіны. У сярэдзіне касцёла мармур, ляпніна, надпісы па-беларуску. Я ж спускаюся ў дольную залу, дзе ў тэатры аднаго акцёра з паэтычнаю паганскаю назваю «Зніч» ставіцца монаспектакль па вершах Янкі Купалы «Мне сняцца сны аб Беларусі». Цёмна-сінія раскладанкі хаваюць выступоўцаў, якія яшчэ рыхтуюцца. На сцэне крэсла з кінутым беларускім ручніком і скрыпка без струнаў. Вось спачатку гасяць, а потым зноў запальваюць святло, і на сцэну выходзіць Галіна Дзягілева, бярэ бясструнную скрыпку ў рукі і пачынае гаварыць. Голас акцёрскі найвялікшы набытак тэатра, глыбокі і насычаны своеасаблівай трагічнай сілаю, маючы адметную афарбоўку, ён неадольна прыцягвае ўвагу. Я на выбар выпісваю радкі, якія гучаць са сцэны. Ніколі не быў контррэвалюцыянерам і да контррэвалюцыі не імкнуўся. Залягла, як пасцель, лебядзіная бель. Гэта Купала. Вораг на свабодзе заўсёды небяспечны, а вось гэта Берман, наркам унутраных спраў Беларусі ў 30-х гадах.
Монаспектакль скрозь сплецены з вершаў, якія гадзіну гучаць бесперапынна. Гэта складана і для акцёра, і для слухача. Недарма ўзнічы за яго бярэцца толькі сама спадарыня Галіна. Але з такім голасам ёй гэта пад сілу. Слухаючы яе, я пераканаўся, што найвышэйшае майстэрства акцёра-чытальніка палягае не ў тым, каб слушна вытрымаць рытм і інтанацыю. Галоўнае перадаць жар душы паэта, ажывіць сухія кніжныя радкі. Пацверджанне маіх слоў — поўная цішыня сярод вучняў, якія заварожана назіралі за сцэнаю. Удала падкрэсліў майстэрства актрысы цымбаліст Алесь Лявончык, плетучы звонкую, як крынічная вада, нягучную мелодыю. Спектакль упершыню быў пастаўлены ў 89 годзе. Праз вершы Купалы ў спектаклі закранаюцца тэмы адносінаў да беларускай мовы, годнасці беларуса, любові да бацькаўшчыны. Падаецца, што ён будзе актуальным яшчэ не адзін год. Лім 13 снежня 96 года. Снежань. Конец года, зямля акрылася снегам, зацірушыла сівізною лясы. Мяккасць, напаўтанальнасць беларускай прыроды, пэўна, наклалі свой адбітак і на характар беларуса. Я думаў пра гэта некалі, стоячы на кургане Міцкевіча ў Наваградку і гледзячы на спакойны краявід дагледжанай і заселенай Наваградчыны. І зноў гэтыя думкі вярнуліся да мяне на заснежаным Мсціслаўскім замчышчы, гэткім жа стромкім і прыгожым, як і Наваградскае, і амаль з такім жа самым касцёлам унізе. Захапляльнае відовішча адкрываецца з яго. Тут узімку менш разнастайных фарбаў, больш дзікасці і змрочнасці ў прыродзе, але няма той рэзкасці і суровасці, як, напрыклад, на Урале. Мутнае светлае неба павольна пераходзіць на даляглядзе ў мяккую чысціню заснежаных палёў, і трывога не ўнутраная, а нібыта вонкавая. Здаецца, не здзівіўся б, калі б з насупленых лясоў зараз з гіканнем выскачыла татарская конніца. Я пераканаўся, каб агледзець прыгажосць нашай зямлі, трэба хоць на трошкі ўзняцца, і тады як бы яшчэ раз разумееш на відавочным і адначасна эмацыйным узроўні, што гэтая зямля на дзесяткі кіламетраў наўкол цябе айчына. Менавіта таму, здаецца, а не толькі дзеля абароны, нашыя ранейшыя сталіцы і Наваградак, і Вільня будаваліся на гарах, бо зямлю бароняць не толькі таму, што яна твая, але і таму, што яна хвалюе цябе і бярэ за сэрца сваёй прыгажосцю. Мсціслаў, дарэчы, некалі быў буйным ваяводскім горадам. Напамінкам аб гэтым нейкім цудам захаваныя і неўзарваныя муры старасветскіх камяніцаў, касцёлаў і цэркваў, большасць з якіх яшчэ чакаюць руку выратавання. Непадалёк занядбаны манастырскі комплекс 17 стагоддзя ў пустынках з цудадзейнаю крыніцай. Менавіта тут, у Мсціславе, добра разумееш, чаму Максім Богданович называў Беларусь фарпостам заходняй Еўропы. Дарога з Магілёва на Мсціслаў ідзе праз Чавусы. Паўсюль у гэтых гарадах, што ўгору, што ўніз на Падняпроўі, адзіны герб, поўная ці малая пагоня, рука з мячом, развернутым на ўсход. Бараніліся як маглі, але часам атрымлівалася, як некалі ў тым Магілёве, што браму перад ворагам адчынялі свае ж. Гісторыя мае ўласцівасць паўтарацца, толькі ўжо на іншым узроўні. Конец года, зямля супакоілася і спіць, здаецца, і краіна выдыхнула з цяжкім супакоем пасля бясконцай тузаніны 1996-га. Гэта як трывожны і цяжкі сон перадых, які хутка павінен перарвацца. Ёсць хвіліны і, мабыць, самы час падводзіць рахункі, падумаць, паглядзець, што так, а што не, азірнуцца перад тым, як пайсці наперад. Спіць зацярушаны снегам Мсціслаў, спіць уся Беларусь, снежань. Лім 20 снежня 1996 года.
Арышт. Усім, хто размаўляе па-беларуску, пачынаючы з вясны гэтага года, не раз даводзілася чуць крыўднае: «Ну што ж ваш Зенон Пазняк, кинул вас, белорусов, а сам в Америку сбежал? А что, лепей, каб чалавек сядзеў у турме?» Пытаюся я у таких добразычліўцаў. Да кому он нужен, пырхаюць яны. Патрэбны, адказваю я, патрэбны. Адміністрацыі, напрыклад. І пачынаю распавядаць гісторыю, сведкам якой быў я сам. Як кажуць, не бачыў бы, дык не гаварыў бы. Памятнага 26 красавіка пасля чарнобыльскага шляху Зянон Станіслававіч Пазняк і Юрый Віктарович Хадыка знаходзіліся ў памяшканні фронту. Сюды ва ўправу ішлі трывожныя званкі з усіх куткоў горада аб тым, што пасля мітынгу, які праходзіў каля палаца спорту, пачаўся хапун. Людзей жорстка збівалі, хапалі ў метро, на прыпынках, на вуліцах. Часта асноўнай прыкметаю, з-за якой забіралі, была беларуская мова. Ва ўправе знаходзіцца было ўжо небяспечна, і Зянону Станіслававічу было прапанавана з'ехаць, бо хоць неяк перашкодзіць таму, што адбывалася ў горадзе, не было магчыма. Але было ўжо позна, да галоўнага ўвахода ўправы падкацілі пазік і рафік, запоўненыя людзьмі ў цывільным. Яны чамусьці не пачалі аперацыю па захопе Пазняка адразу. Мабыць, не былі ўпэўненыя, што Пазняк тут, і таму не было адпаведнай каманды. Маладыя хлопцы, якія былі ў вітальні ўправы і ўбачылі пад'езд аўтобусаў, адразу паведамілі пра гэта. Заставалася адно выйсце, запасны выхад, які выходзіў у двор дома, праз які і выйшлі спадары Пазняк і Хадыка і яшчэ некалькі чалавек. Але, як аказалася, дворык быў закрытым, і адзіны выхад з яго быў якраз ля пад'ехаўшых аўтобусаў. Тады адзін малады чалавек, які таксама выйшаў праз запасны выхад, з маладой дзяўчынаю пад ручку, рушыў з дворыка і падышоў да цэнтральнага ўвахода ўправы. Ён сказаў аднаму фронтаўцу, які быў тут з машынаю, пра сітуацыю. Гэты спадар сеў у машыну, развярнуўся, заехаў у дворык і спакойна вывез Зянона Станіслававіча і Юрыя Віктаровича і тых, хто быў разам з імі. А ў гэтую хвіліну да ўправы ўжо ў поўнай цемры падышоў спадар Баршчэўскі. Доблесная група захопу, прыкінуўшы, што па росце і па валасяным покрыве на галаве ён падобны на Зянона Пазняка, кінулася з аўтобусаў і схапіла яго, вынікам чаго і былі 3 сутак, праведзеных спадаром Баршчэўскім за кратамі. Ва ўправу камандас не палезлі, задаволіліся схопленым Пазняком. Калі ж урэшце ў пастарунку разабраліся, што гэта Баршчэўскі, а не Пазняк, управу штурманулі другі раз, выцягнуўшы адтуль дэпутата-знаўца, але гэта ўсё ж быў не Пазняк. Тым, хто яшчэ сумняваецца, ці схапілі б Зянона Станіслававіча, нагадваю, што назаўтра ўжо 3 з 5 намеснікаў Пазняка па фронце сядзелі ў турме. Супраць 2 з іх і зараз вядуцца судовыя справы. Заканчваючы сваю рубрыку, хачу пажадаць чытачам Ліма і сабе, а таксама ўсім нашым знаёмцам правесці новы 1997 год на свабодзе. Лім 27 снежня 1996 года. Аўтарскія калонкі ў бюлетэні «Права на волю». Балканскі крызіс. Крызіс, які стварыўся на Балканах гэтай восенню, прыцягвае ўвагу ўсяго свету. На пачатку стагоддзя менавіта адтуль, з-пад чарэўя Еўропы, распачалася Першая сусветная вайна. І зараз вайна ідзе вельмі блізка ад межаў краінаў, якія пачалі будаваць агульны еўрапейскі дом. Цывілізаваная Еўропа падаецца не такім ужо вялікім лапікам зямлі, сапраўды нейкім агульным дворыкам, дзе ўсе суседзі ведаюць адзін аднаго і спрабуюць усталяваць больш-менш прыстойнае жыццё па агульных правілах, якія дазваляюць жыць усім. Пасля таго, як заслона, якая дзяліла Еўропу на 2 часткі, упала, еўрапейскі дворык павялічыўся на добры тузін знаёмых і не надта знаёмых суседзяў, якія доўгі час жылі па сваіх законах.
І, як аказалася, не ўсе з іх гатовыя прыняць новыя правілы сумеснага жыцця. Кепскае выхаванне дарэмна не прайшло. Не будзем цяпер разглядаць, чаму сербы паводзяць сябе так, а не гэтак, і хто больш правы, яны ці косаўскія албанцы, а большую ўвагу звернем на пазіцыю прэзідэнта Беларусі Лукашэнкі, які і тут здолеў прыцягнуць да сябе ўвагу сусветнай супольнасці. Прэзідэнт Беларусі афіцыйна абвясціў пра збройную падтрымку Сербіі ў гэтым канфлікце і ў момант найбольшага супрацьстаяння паслаў у Сербію дэлегацыю высокага ўзроўню на чале са старшынёй Савета бяспекі. У склад дэлегацыі ўваходзілі дэпутаты з яго кішэннага парламента і нават прэзідэнцкі сын. Як гэта ўсё нагадвае старажытныя часы тысячагадовай мінуўшчыны, калі князькі аддавалі сваіх сыноў у заклад як выказ найбольшага даверу і пашаны да саюзніка. Ці нядаўняе савецкае мінулае, калі сын Сталіна быў пасланы на фронт звычайным лейтэнантам і там загінуў. Сын Лукашэнкі такі самы лейтэнант у міністэрстве замежных справаў. Мяркую, што падобныя гераічныя асацыяцыі круціліся ў галаве Аляксандра Лукашэнкі. Якія падставы гэтай рашучай падтрымкі еўрапейскага неслуха? А вось тут мы падыходзім да самага цікавага. Аказваецца, на думку Лукашэнкі, беларусы павінны дапамагаць сербам таму, што сербы, па-першае, славяне, па-другое, праваслаўныя. Не ідзе размова пра прыкметы цывілізаванай палітыкі, пра сутнасць канкрэтных палітычных крокаў Сербіі, а падзел ідзе па рэлігійных і расавых прыкметах. Менавіта таму больш за ўсё беларускі прэзідэнт пакрыўдзіўся на балгараў, таксама праваслаўных славянаў, якія апынуліся ў антысербскай кааліцыі і прыгразіў ужыць супраць іх эканамічныя санкцыі. Карціна была б няпоўнай, калі не дадаць, што ў невялічкім еўрапейскім дворыку за спінаю гэтага дробнага і хілага задзіракі выразна вымалёўваецца пастава яшчэ аднаго ўсходняга праваслаўнага брата, які за апошнія гады хоць і аслаб і схуднеў, але трымае ў руку ў кішэні і мае што адтуль паказаць усяму свету. Не маючы гэтай падтрымкі, упэўнены, не скакаў бы пеўнікам і беларускі прэзідэнт. Мы ведаем, што такое ісламскі арабскі свет, а зараз посткамуністычныя экстрэмісты спрабуюць зляпіць праваслаўны славянскі свет, дзелячы ўсіх на чыстых і нячыстых, выкарыстоўваючы парады свайго духоўнага бацькі Гітлера. Незразумела толькі, што яны будуць рабіць са славяна-мусульманамі і з праваслаўнымі мурынамі, якіх шмат у Афрыцы і якія ніяк не ўкладаюцца ў гэтую расава-рэлігійную схему. Бюлетень «Права на волю», нумар 19, кастрычнік 1998 года. Дзяды. 30 кастрычніка 1988 года незабыўная дата ў гісторыі Беларусі. У гэты дзень упершыню пасля доўгага часу савецкай дыктатуры сабраўся шматтысячны мітынг з мэтай ушанаваць памяць продкаў, бо дзяды — гэта дзень памінання продкаў. Ініцыятарам і арганізатарам акцыі была дэмакратычная моладзь, аб'яднаная ў моладзевыя грамадскія суполкі па інтарэсах. Менавіта яны выступалі галоўным каталізатарам падзеяў у тыя гады ў Беларусі. Улады паспрабавалі жорстка і гвалтоўна адказаць на ініцыятыву аднаўлення народнай традыцыі. Правядзенне акцыі было забароненае, а заяўляльнікаў мітынгу гарадская пракуратура афіцыйна папярэдзіла пра крымінальную адказнасць у выпадку якіх-небудзь парушэнняў з боку дэманстрантаў. Але моладзь не пахіснулася. На рэдкім у тыя часы ксераксе было надрукавана 12 000 улётак запрашэнняў, і ноччу за 2 дні да дзядоў імі былі заклееныя пад'езды мінскіх дамоў. У сваю чаргу улады змясцілі афіцыйнае папярэджанне ў прэсе пра забарону акцыі і гэтым самым прыцягнулі яшчэ большую ўвагу гараджанаў. Вырашыў падтрымаць мітынг і толькі што створаны аргкамітэт Беларускага народнага фронту адраджэння. На месца правядзення мітынгу да маскоўскіх могілак прыйшло некалькі тысячаў мінчукоў. Іх там ужо чакалі тысячы міліцыянтаў, сцягнутых з усёй Беларусі, пажарныя машыны і варанкі.
Адразу ж перад пачаткам мітынгу пачаўся захоп актывістаў. Міліцыя, ужываючы слезатечны газ і гвалт, спрабавала разагнаць людзей. Але большасць з іх рушыла на Курапаты, туды, дзе ў 30-тыя гады былі расстраляныя сотні тысяч невінаватых людзей. Курапаты былі ачэпленыя, і рэдкія адзінкі здолелі туды прайсці. Астатнія правялі мітынг у полі на ўзгорку. Тады ж упершыню быў адкрыта ўзняты беларускі нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг, забаронены ўладамі. Гэты сцяг стаў сімвалам дэмакратыі і антыкамунізму ў Беларусі. У гэты ж дзень дзясяткі людзей былі асуджаныя за ўдзел у дзядах. Абурэнне грамадскасці і неадэкватнай рэакцыяй уладаў было вялікім. У выніку тысячы людзей далучыліся да толькі што народжанага дэмакратычнага руху арганізацыйнага камітэта БНФ «Адраджэнне». Гэта была ўжо барацьба не дзясяткаў, а сотняў і тысячаў, што і прывяло ў выніку да падзення камуністычнага рэжыму. З тых часоў штогод на дзяды тысячы людзей праходзяць шлях да Курапатаў. Рэвізія дэмакратычных заваёваў, якую праводзіць Александр Лукашенко, датыкнулася і Курапатаў. У 1997-98 годах па заяўцы групы сталіністаў, якія сцвярджалі, што ў Курапатах былі расстраляныя гамбургскія габрэі падчас вайны, рэспубліканская пракуратура правяла чарговыя маштабныя даследаванні. У тым ліку былі раскапаныя некалькі пахаванняў і даследаваныя парэшткі 600 чалавек, знойдзеныя ў іх. Нягледзячы на ўсё старанне пракуратуры ў гэтай заказной справе, аніводнага доказу расстрэлаў падчас вайны знойдзена не было. У Курапатах перад лукашэнкаўскія ўлады паставілі камень, на якім напісана, што з цягам часу на гэтым месцы будзе пастаўлена капліца ў памяць забітых тут людзей. Але з пэўнасцю можна сказаць, што сённяшнія ўлады ніколі не паставяць гэтую капліцу, бо паводзіны і замашкі прэзідэнта Лукашэнкі ідэйна-роднасныя замашкам і паводзінам тагачаснага дыктатара Іосіфа Сталіна. Прырода дыктатуры аднолькавая і не мае значэння, колькі палітычных зняволеных сядзіць у турме, 10 ці 10 тысяч. Паставіць капліцу ў Курапатах – гэта значыць прызнаць памылкі тагачаснага дыктатара і ледзь не ўласныя памылкі, якіх для Александра Лукашэнкі не існуе. Бюлетэнь «Права на волю» нумар 20, кастрычнік 1998 года. З блога Алеся Бяляцкага. Ереван-1. Быў не так даўно ў Арменіі, практычна ў адзін час з Лукашэнкам. Бачыў на лётным полі ягоны самалёт з чырвона-зялёным сцяжком. Толькі ён з коленькам, а я з 3 французскімі дзяўчатамі. Дык вось пра прыгоды адной з іх я і хачу распавесці. Я ляцеў на іншым самалёце, прыляцеў у 5 гадзінаў ранку, і дзяўчаты распавялі мне гэта ўжо за сняданкам. Жульен, так яе завуць, прыехала ў Ереван з пратэрмінаваным пашпартам. Французы выпусцілі і не звярнулі ўвагі, а армяне-памежнікі спынілі. Дзяўчаты доўга ўгаворвалі, каб яе прапусцілі, казалі пра тое, што яны з Міжнароднай федэрацыі правоў чалавека, што будуць сустракацца заўтра ў Ереване з высокімі армянскімі ўрадоўцамі і што, адным словам, не ўпусціць іх немагчыма. Армянскія памежнікі ўжо завагаліся і гатовыя былі махнуць рукой і прапусціць, але прыбеглі 2 расейскія цёткі-памежніцы і ўсчалі гвалт. Нельга! Французскім дзяўчатам нічога не заставалася, як у 10 гадзінаў вечара тэлефанаваць у французскую амбасаду консулу, які выслухаў іх і адразу ж прыслаў чалавека і угаворваў памежнікаў ужо ён. Але расіянкі стаялі сцяною, нельга і ўсё. Урэшце, праз 2 гадзіны перамоваў дамовіліся, што Жульену пусцяць на тэрыторыю Арменіі, каб яна хаця б пераначавала ў гатэлі, а не на аэравакзале. Гэты ж самы самалёт кампаніі «Франсаэра» адлятаў заўтра ў 11 гадзінаў, і да гэтага часу яна павінна была вырашыць праблемы з пашпартам, а інакш мусіла вылеціць назад у свой Парыж.
У 9 ранку Жульен паехала ў французскую амбасаду, дзе ёй праз паўгадзіны выдалі новы, ужо сапраўдны па тэрмінах пашпарт, з якім яна вярнулася ў аэрапорт, праштампавала яго і апынулася на армянскай зямлі ўжо на законных падставах. Калі дзяўчаты дзякавалі консулу за хуткую дапамогу, ён супакоіў іх, сказаўшы, што ў год яму прыходзіцца па такіх самых прычынах выдаваць 30-40 пашпартоў, з чаго я зрабіў выснову, што ў Францыі пашпарт з'яўляецца вялікай умоўнасцю і фармальнасцю, і ніхто да яго не ставіцца такім сур'ёзным чынам, як у нашых былых постсавецкіх краінах, дзе без бумажкі ты букашка, а з бумажкай чалавек. І што мяне яшчэ здзівіла, дык гэта тое, што армянская мяжа і надалей працягвае ахоўвацца расійскімі памежнікамі. Я чытаў пра гэта неяк даўно, што ёсць у Расіі і Арменіі такое пагадненне, але ж думаў, што яно ўжо даўно скончылася, але ж не. І не толькі на мяжы Арменіі з Іранам, але і ў ерэванскім аэрапорце расійскія памежнікі вартуюць стратэгічныя інтарэсы Расіі. У прыватнасці не пускаюць у Ерэван легкадумных французскіх дзяўчат. 27 сакавіка 2009 года. Ерэван помнікі. Сам Ерэван у першай палове сакавіка выглядае даволі смутна. Яшчэ няма зеляніны на вуліцах, снег ужо сышоў, і зімовае непрыбранае смецце ляжыць у дварах і на ўзбочынах дарог. Шэрыя каменныя і жоўтыя земляныя ўзгоркі, на якіх стаіць горад, пераходзяць у стромыя безжыццёвыя сухія лагчыны, засыпаныя каменнымі восыпамі. Адзінае Арарат уражвае сваёй веліччу, няўлоўна па-за смугою наладны кавалак неба, белы ў снягах, праглядаецца ён на гарадскім небасхіле. Архітэктура горада пераважна савецкага стылю, знаёмыя хрушчоўкі і бетонныя шматпавярховікі. Але вось пасярод двара, заціснутага сучаснымі дамамі, стаіць маленькая армянская царкоўка. Я зазіраю і бачу са старых фотаздымкаў на сценах, што гэта толькі адзін з 6 нефаў некалі большай царквы, разбуранай у 60-тыя гады, а год яе стварэння 1260-й. Каля сценаў ляжаць кавалкі ад былых калонаў, упрыгожаныя густой армянскай вяззю. У алтары на ніжнім алтарным камені праглядаюцца вырытыя некалі пяціканцовыя зоркі. Каля французскай амбасады пачынаецца вуліца-сквер з вялікай скульптурнай кампазіцыяй на самым пачатку. Штосьці ў постаці суровага гранітнага мужика ў шынялі і вайсковай кепцы, які стаіць на фоне высокіх гранітных стэлаў, мне падаецца знаёмым. Пытаюся ў армянскага калегі-праваабаронцы Артака, а хто гэта? Мяснікян, кажа. Дык гэта ж той Мяснікян, у гонар якога ў Менску названа вуліца Мяснікова, які жалезнай рукой усталёўваў савецкую ўладу ў Беларусі і супраціўляўся ўтварэнню такой дзяржавы Беларусь. Аказваецца, у 1921 годзе, пасля таго, як Арменія страціла праз бальшавікоў незалежнасць, Мяснікян быў пасланы ў Ерэван, дзе усталёўваў савецкую ўладу ўжо ў Арменіі. А яшчэ мне запомніўся помнік быку, які стаіць на адной з цэнтральных вуліцаў Ерэвана. Цікавы ён тым, што зроблены з розных машынных дэталяў, розных скобаў, гаек, кавалкаў матора ды іншых механічных частак, якімі заваленыя машынныя сметнікі. Бык у майстры атрымаўся знакаміты, прысагнутыя ў экспрэсіі ногі, драпежна ўзняты хвост, вось-вось кінецца біцца. Высока над Ерэванам стаіць маці Арменія з крыжам у руках. Бачная яна хіба з усіх кропак горада. Некалі на гэтым самым пастаменце стаяў Сталін, затым Сталіна прыбралі, а пастамента шчадзілі і на яго паставілі гэтую маці. Са сталінскіх часоў засталася і цэнтральная плошча Ерэвана, плошча Рэспублікі, аформленая выгнутымі псеўдакласічнымі будынкамі з чырвонага туфу. На ёй пачуваеш сябе як у Менску на плошчы Перамогі. На вуліцы Барбекю, вуліцы з двух бакоў забудаванай рэстаранамі ды шашлычнымі, выходзім мы з аднаго з іх паабедаўшы, і адная з нашых дзяўчатаў-францужанак, гледзячы на бетонны плот звітых бетонных вушак, які аддзяляе дарогу ад лагчыны, кажа:
Вось некалі някепскі быў горад Ереван, стары, прыгожы, было што паглядзець, а зараз вось. І паказвае на бетонны плот. Ну што ж, пагаджаюся я, і гэта застанецца тут помнікам савецкага часу. 27 сакавіка 2009 года. Парыж. Пачатак красавіка. Беларусь яшчэ зацярушаная снегам. Гэта добра бачна з ілюмінатара самалёта, калі ўзлятаем над аэрапортам. Белымі плямамі пад намі ляжаць палі, чорнымі масівамі раскінуліся ўнізе сасновыя бары. Роўныя шнуры чорных дарогаў і звілістыя лініі рэчак. На вадасховішчах і азёрах яшчэ ляжыць зжаўцелы лёд, лесу шмат. І гэта асноўны прыродны кантраст, які кідаецца ў вочы ў параўнанні з еўрапейскімі краінамі. У Франкфурце, дзе перасадка, ужо зялёныя палі, будаўнічыя кар'еры, густыя вёскі з чырвонымі дахамі дамоў. А ў Парыжы ўжо вясна ўваўсю, зялёная сакавітая трава, распускаецца лісця каштанаў. Паўз дарогу з аэрапорта праязджаем стыхійны кемпінг аўтамабільных прычэпаў, закіданы паперай і цэлафанам. Пытаюся, а што гэта такое? Таксіст-в'етнамец адказвае, тут жывуць бедныя людзі, якія не маюць дамоў. У нядзелю зранку выходжу, каб прабегчыся, і ў лобі гатэля сустракаю чалавек з 6 падхорцістых, высокіх і худых мужикоў узростам каля 40, апранутых у спартовыя касцюмы ў абцяжку, з біклашкамі вады на баку і сінімі накідкамі ад дажджу. Яны акружаныя дзецьмі і жанчынамі, думаю, чаго гэта яны ўзняліся ў такую рань. Нейкія арганізаваныя бегуны, і толькі трухаючы ў бок плошчы Бастыліі, на афішы, прылепленай на тумбу, чытаю, што сёння, аказваецца, парыжскі марафон. Народ, каб узяць у ім удзел, з'ехаўся з усёй Еўропы і, як відаць, з сем'ямі і дзецьмі. А я бягу па свежа змытых тратуарах вуліцы Сан-Антуан. Прыбіральшчыкі на вулках Парыжа зранку адчыняюць люкі, пускаюць ваду і проста змываюць шлангамі сходнікаў накоплены за дзень і за ноч пыл і гарадскі бруд. На плошчы Бастыліі пад прыступкамі оперы, у спальніках, захінуўшыся з галавой, падсцяліўшы кардоны, спяць бамжы. Прабягаю па беразе воднага канала, пераскокваю праз плот і трапляю ў невялікі гарадскі парк. Парк разбіты на французскі манер, усё тут маленькае, калі не мікраскапічнае, але старанна дагледжанае. Ён яшчэ зачынены для наведвальнікаў, і ў ім калупаецца з васком і рыдлёўкаю толькі садоўнік. І я праходжваюся туды-сюды, пазіраю на ваду, на птушак, якія спяваюць па-веснавому, шчодра і голасна. На Апалона, які блішчыць залатымі крыламі, стоячы пасярод плошчы Бастыліі на трыумфальным слупе. Пасля 12 маем вольны час і ідём прагуляцца па старым Парыжы. Нас трое: расіянка Саша, якая жыве ў Парыжы ўжо 15 гадоў, армянін Артак і я. Я б вас павяла на Манмартр, але мутабар не дойдзе. Туды пойдзем наступным разам, а зараз ідём непадалёк у квартал тампліераў. Па дарозе заходзім па мутабар, якая з Узбекістана і зараз лечыцца ў Парыжы пасля 2,5 гадоў адсідкі ў роднай узбекскай турме, у якой ледзь не памерла ад катаванняў і гвалту. Яна за сваю дзейнасць у абарону правоў працоўных дастала 6 гадоў зняволення і была выпушчаная толькі пад міжнародным ціскам. Праз паўгода атрымала французскую візу, выехала, ёй зрабілі аперацыю, зараз прыходзіць у сябе і неўзабаве збіраецца вяртацца на радзіму. Але кожную ноч ёй сняцца жахі, што яна зноў у турме, распавядае Саша. І таму яна амаль не спіць. Гледзячы на смяшлівую жыццярадасную мутабар, ніколі не скажаш, што яна мае цяжкія праблемы са здароўем. Бываючы ўжо неаднойчы ў Парыжы, кожны раз заўважаю пэўную аднастайнасць гэтага горада, збудаванага ў асноўным у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя.
Рэдкімі зубамі ў шчыльных радах 4-6павярховых камяніцаў з кавярнямі і крамамі на першых паверхах і мансардамі на апошніх трапляюцца старыя касцёлы, складзеныя з абкуродымленага вапняку, а Нотр-Дам ды некаторыя іншыя старыя храмы пачышчаныя ад нагару стагоддзяў і выглядаюць на новабуд. Зараз Парыж — гэта горад турыстаў, а не горад паэтаў ды мастакоў. Саша распавядае, чаму стаўся гэткім Парыж. У сярэдзіне 19 стагоддзя адзін з французскіх каралёў сеў на трон у выніку чарговай рэвалюцыі, узнятай гарадской беднатою. І каб яго не скінулі падобным чынам, загадаў свайму архітэктару разбурыць вузкія і крывыя сярэднявечныя вулкі Парыжа і пабудаваць шырокія і прамыя бульвары, каб лягчэй было скарыстоўваць артылерыю. Засталіся толькі невялікія лапікі гарадской сярэдневяковай архітэктуры, сярод якіх і квартал тампліераў, названы так, бо калісьці ў 13 стагоддзі ён належаў закону рыцараў-тампліераў. Сумная гісторыя гэтага закону вядомая. Тагачасны французскі кароль напазычыў у іх шмат грошай і, каб не аддаваць пазыку, абвінаваціў іх сукрыцці ерасі. І хаця абвінавачванні былі абсурдныя, напрыклад тое, што яны пакланяюцца кошкам, тампліераў вывезлі на маленькую выспу на сене і спалілі на вачах у радаснага парыжскага народу. А ўся маёмасць тампліераў натуральна дасталася каралю. І хоць прайшло столькі часу, засталіся старажытныя дамы, у якіх яны жылі, з таўшчэзнымі сценамі, умацаванымі вежамі на кутах і маленькімі вокнамі, якія хутчэй нагадваюць байніцы. Затым у гэтым квартале пасяліліся габрэі, якія паступова зрабілі яго цэнтрам габрэйскага жыцця ў Францыі. І тут у вайну кароткі час знаходзілася габрэйскае гета. У 1942 годзе усіх габрэяў вывезлі ў канцэнтрацыйныя лагеры на ўсход, і толькі як памяць пра іх засталіся будынкі дзіўных сінагогаў, пабудаваныя ў мадэрновым стылі. У галоўнай сінагозе квартала перад адпраўкаю ў лагеры збіралі габрэйскіх дзяцей, і зараз у ёй адбываюцца штогадовыя памятныя мерапрыемствы ахвяраў Халакосту. Мы праходзім каля гэтай сінагогі, якая па архітэктуры нагадвае вакзал пачатку 20 стагоддзя. Бачым на ёй вясёлкавыя сцягі, сёння там праходзіць з'езд людзей нетрадыцыйнай арыентацыі. Саша смяецца, вось такі ён сённяшні Парыж. У квартале тампліераў у галоўнай сінагозе з'езд гомасексуалаў і лесбіянак, усё перамешана, так проста і не зразумець. Зараз габрэі зноў вярнуліся ў гэты квартал, працуюць кашэрныя рэстараны, ідзе гандаль, але ў асноўным гэта перасяленцы з міжземнамор'я. Апошняя кропка, дзе мы спыняемся, палац Рышылье. Вялізны па плошчы чатырохбаковы з закрытым некалі ўнутраным дваром будынак. Зараз гэты ўнутраны двор па памерах са стадыённае поле, як кажа Саша, любімае месца спаткання ў закаханых. Вось і канец нашай экскурсіі па гэтым дзіўным квартале. Саша праводзіць мутабар дадому, а мы з Артакам кіруем у Лувр. Ужо 5 гадзіна, музей хутка зачыніцца, але сёння дзень бясплатнага наведвання, які бывае раз у месяц, таму мы вырашаем паспрабаваць патрапіць хаця б ненадоўга. Пакуль мы дабіраемся да Лувра, пакуль трапляем у сярэдзіну шкляной піраміды, з якой разыходзяцца ўваходы ў розныя залы і лурскія экспазіцыі, становіцца 5:30 і наглядчыкі ў музеі пачынаюць перакрываць уваходы. Мы заўважаем яшчэ адзін неперакрыты і спрабуем прасачыцца. Нам гэта ўдаецца, і мы трапляем у грэцкую залу, залу старажытнай грэцкай скульптуры. Адразу згадаўся Райкін з ягоным «У грэчаскай зале, у грэчаскай зале». Вось так і мы кіруем па ўказальніках адразу да Венеры Мілоскай, каб хоць паспець паглядзець на яе. Увогуле сам будынак Лувра ўражвае сваім аб'ёмам. Вялізны палац з 2 даўжэзнымі на некалькі сотень метраў крыламі, пабудаваны як сімвал велічы французскіх каралёў, жыць у якім было, мабыць, проста немагчыма. Піцерскі зімовы палац расійскіх цароў, вой які немаленькі, выглядае ў параўнанні з Луврам на летнюю дачу.
Каля Венеры, як заўсёды, шмат японцаў, якія без перастанку фатаграфуюцца. Скульптура насамрэч дасканалая, не верыцца, што яе зрабілі больш за 2000 гадоў таму. Венера прыгожая, толькі профіль яе выдае велікаваты на тагачасны густ грэцкіх мужикоў нос. Урэшце, адсюль нас просяць наглядчыкі, мы кіруем на выхад праз залу грэцкай скульптуры, і ў нас ёсць яшчэ паўгадзіны на агляд іншых скульптураў. Грэкі любілі выразаць у мармуры прыгожае чалавечае цела, і гэтая зала з'яўляецца такой мармуровай паэмай у гонар чалавечага цела. Тут і маленькі хлопчык з лебедзем, падобны на таго, што стаіць у Менску ў Александраўскім скверы. Тут і страсная німфа з вакхам у абдымку, тут і ганарлівая велічная Дыяна з аленем, тут і п'яны вак, тут і скульптура спячага Гермафрадыта. Мы выходзім з Лувра амаль што апошнімі, але задаволенымі, бо без сэнсу імкнуцца паглядзець Лувр за адзін дзень. Лепей, калі ёсць магчымасць, гэта рабіць невялікімі порцыямі. 30 чэрвеня 2009 года. Цыгане. Учора, 9 красавіка, быў міжнародны дзень цыганоў. Гэта ўсё да талеранцыі нашага народа. У нас цыганамі палохаюць дзяцей. Памятаю і мяне 5гадовага, як мы жылі яшчэ ў Светлагорску, толькі вярнуўшыся з Карэліі. Ва Ўрамянках, недалёка каля вакзала, ў 4, бацькі, мой старэйшы брат і я, у збітым з дошак курані, які складаўся з аднаго цёплага пакоя і халодных сенцаў, сярод такіх самых куранёў, якія былі бязладна раскіданыя сярод сасновага лесу. Дык вось мяне бацькі пакідалі аднаго на цэлы дзень, ішлі працаваць, бо ў дзіцячых садках не хапала вольных месцаў, а брат хадзіў ужо ў школу і хавалі ад мяне запалкі, каб не спаліў Урамянку. Бо была ў мяне невытлумачальная слабасць да жывога агню, і двойчы я ўжо спрабаваў гэта зрабіць. Не лічачы тое, што і ў Карэліі, у мястэчку Вярцеля, дзе мы жылі, маючы 1,5 года ад роду, я ўхітрыўся падпаліць нашую кухню. І палохалі цыганамі, якія мяне ўкрадуць, калі буду гойсаць далёка ад дому, бо таксама знаходзілі мяне чужыя людзі, пару разоў далёка забрыўшым і заблудзіўшымся ці то ў лесе, ці то па другі бок чыгункі, на вуліцах прывакзальнага пасёлка. Чагосьці шукала маладая душа мая і не магла знайсці. Але я пра цыганоў. У Светлагорску цыгане жылі на прывакзальных вуліцах. Быў у нас яшчэ сабака Тузік, белы з рудымі плямамі, беларускі велікаваты дварняк, мой верны сябра, з якім я гойсаў па ўмоўных вуліцах сярод самаробных халабудаў, хадзіў збіраць маслякі і сыраежкі, а таксама пустыя гільзы ад патронаў, якімі былі засыпаныя навакольныя шматлікія акопы. І Тузік любіў мяне, адзін раз нават у знак любові прыцягнуў з лесу задушанага зайца. Мне ні кроплі не было шкада гэтага зайца са шклянымі крывавымі вачыма. І вось аднаго разу гулялі мы з Тузікам адныя каля нашай хаткі, паўз якую па сцежцы ішлі ў бок вакзала 2 цыганкі, чарнявыя, смуглявыя, у стракатых спадніцах, з нейкімі клункамі ў руках. І я так падумаў, што гэта яны прыйшлі красці мяне. Таму ўзяў Тузіка за дзяжку і нацкаваў яго на бедных цыганак. Гналі мы іх 100 метраў, ніякай шкоды ён ім не нарабіў, але брахаў голасна, рады быў даказаць мне сваю адданасць. Калі бацькі прыйшлі з працы, я ім з гонарам распавёў пра тое, што прыходзілі цыганкі мяне красці, але я не даўся, і мы з Тузікам прагналі іх. А зараз згадваць пра гэта неяк сорамна. І я бы ў свой час далучыўся да дыскрымінацыі цыганаў. Таму ў мінулым годзе, калі надарылася магчымасць, я ахвотна адкупіў свой грэх. Але пра гэта ў наступнай нататцы. 10 красавіка 2009 года. Цыгане на вуліцах Ерэвана. Пару тыдняў таму прачытаў у камсамолцы шавіністычны артыкул піцерскага карэспандэнта, накіраваны супраць цыганоў.
Не буду казаць пра гэтага журналіста, які некалі быў адзначыўся сваёй любов'ю да фашыкаў, не буду казаць пра камсамолку, у якой хапае культурнага ўзроўню друкаваць такое, а лепей напішу пра тое, як я бараніў цыганоў у гэтым самым Піцеры. Пазалетась быў я там, цікавы такі гарадок. Апошні раз перад гэтым быў я ў канцы 80-х на сходцы нефармальных арганізацыяў пад Піцерам у лесе. Сабіраліся расіяне, літоўцы, беларусы, украінцы, здаецца. Гаварылі пра тое, як можна дэмакратызаваць Савецкі Саюз. Мы ўсе, апроч расіянаў, цягнулі за незалежнасць. І Піцер мне запомніўся як абадраны, шэры, беднаваты горад. Начавалі мы на раскладушках у нейкай камуналцы, вялізным пакоі з 4-метровай вышыні столямі, адным з тых, што некалі падзяліў у вялікай панскай кватэры паміж сабой пралетарыят. І есці асабліва не было чаго, а вось зараз горад аджыў, пахарашэў і пабагацеў, адзін з дзён нашага праваабарончага візіту прыпадаў на нядзелю. Каталіся мы на катары па піцерскіх каналах, разглядалі розныя помнікі, хадзілі на экскурсію ў зімовы палац, які пасля Лувра здаўся мне душным і невялікім, а ўвечары нават патрапілі на канцэрт ролінгаў, якія спявалі на плошчы перад зімовым палацам. У кавярні ў кароткім тулупчыку тусаваўся Макарэвіч, Мік Джаггер бегаў па сцэне як малады. Шматлікія бляшанкі з напітага гледачамі піва збіралі дзеці-цыгане, спрытна душылі, расплюшчвалі іх нагою і ўкідвалі ў вялікія поліэтыленавыя пакеты. Назаўтра, ідучы ў краму непадалёк ад гатэля, убачыў я, як туды заходзіць чародка цыганскіх дзяўчынак, чалавек 6, узросту гадоў ад 8 да 12. Апранутыя, як дзяддомаўцы, старэйшая, падстрыжаная пад хлопчыка, з няўмела нафарбаванымі чырвонымі вуснамі. Паводзілі яны сябе вельмі сціпла. Адна дзяўчынка ўжо стала ў чаргу, астатнія разглядалі цукеркі, шакаладкі і чыпсы і раіліся паміж сабою па-цыганску, што купляць. Адна з прадаўшчыцаў, здаровая ў целе цётка, выйшла з-за прылаўка і пачала, памахваючы рукамі, зграбаць іх у кучу і выганяць. «Пайшлі адсюль, пайшлі!» Дзеці сумеліся, старэйшая дзяўчынка спыталася на ламанай рускай мове: «А што мы делаем?» Было бачна, што іншыя і гэтага сказаць не маглі. «Не хватало, чтобы вы еще что-то сделали», — отказала яна. «Встаньте на место», — узвысил голос я на продавщицу. «Они тоже люди, и относитесь к ним как к людям». Прогучэла гэта неяк по-дурному, и так зразумела, што яны люди. Але што было сказано, тое сказано. Урэшце яно спрацавала, як я хацеў. Прадаўшчыца здзівілася, але хутка рэтырывалася за прылавак і ўжо адтуль, як з-за барыкады, прабурчэла: «Вот обчистят вам карманы, тогда будут вам люди». Дзяўчаткі купілі свае снікерсы, а я задаволены выйшаў з крамы следам за імі. 15 красавіка 2009 года. Развагі пра ахвярнасць. Андрэй Цікота. Свае развагі пра ахвярнасць Алесь Бяляцкі напісаў у бабруйскай калоніі ў траўні-чэрвені 2013 года. Але, як высветлілася пасля ў ліставанні з палітвязнем, не ўсе яго запісы дайшлі на волю. Распачынаўся цыкл з развагаў Алеся Бяляцкага пра цяперашнюю сітуацыю і самаахвярных сучаснікаў, але гэты нарыс цэнзура не выпусціла за сцены калоніі. У працяг развагаў пра ахвярнасць хачу закрануць лёс айца Андрэя Цікоты. Матэрыялы пра яго былі надрукаваныя даследчыкам беларускай літаратуры Юрасём Гарбінскім у часопісе «Наша вера», нумар 1 за 2012 год. На пачатку колькі словаў пра жыццёвы шлях айца Андрэя Цікоты. Нарадзіўся Андрэй Цікота 5 снежня 1891 года ў свянцянскім павеце Віленскай губерні. Цяпер гэта тэрыторыя Літвы зусім недалёка ад мяжы з Беларуссю. Хрысцілі яго ў мястэчку Жодзішкі, якое знаходзіцца сёння па гэты бок мяжы.
У школе Андрэй Цікота вучыўся ў Ашмянах. Каталіцкае насельніцтва Віленшчыны было беларускім па этнічным складзе, але яно безупынна падвяргалася паланізацыі. У царскай Расіі дзейнічаў прынцып: калі ты праваслаўны, значыць рускі, калі каталік, значыць паляк. Маладому беларускаму нацыянальнаму руху, які пачаў актыўна развівацца на пачатку 20-го стагоддзя, прыходзілася ламаць гэтыя стэрэатыпы і ідэалагічна супрацьстаяць двум баком – абрусіцелям і паланізатарам беларускага народа. Андрэй Цікота усвядоміўся яшчэ падчас вучобы ў віленскай рыма-каталіцкай семінарыі 1909-1913. У семінарыі існаваў беларускі культурна-асветніцкі гурток, куды ўваходзілі семінарысты родам у асноўным з бедных сялянскіх сем'яў. Тады семінарысты, мабыць, яшчэ не ведалі, што любоў да беларушчыны стане для іх другім крыжам, які яны будуць ахвярна несці да канца свайго жыцця. У 1913 годзе Андрэй Цікота працягвае навучанне ў рыма-каталіцкай духоўнай акадэміі ў Пецярбургу. У акадэміі ён працягвае ўдзельнічаць у працы беларускага студэнцкага гуртка. Дзіўная сітуацыя, але для беларускіх студэнтаў будучых святароў у царскай Расіі было больш магчымасцяў для беларускай культурніцкай працы, чым пазней у савецкай Беларусі, дзе ксяндзоў лічылі за польскіх шпіёнаў, ці ў заходняй Беларусі пад Польшчаю, дзе іх падазравалі ў супрацы з камуністамі. Менавіта ў гэтыя перадрэвалюцыйныя гады была падрыхтаваная і высветілася цэлая кагорта беларускіх ксяндзоў, якія неўзабаве складуць аснову беларускага хрысціянска-дэмакратычнага руху і будуць упарта змагацца за нацыянальнае ўсведамленне беларусаў і найперш беларусаў рыма-каталіцкага вызнання. 13 чэрвеня 1913 года Андрэй Цікота быў высвечаны на святара, але працягвае вучобу. Ён скончыў духоўную акадэмію ўжо ў Петраградзе ў 1917 годзе. У гэтым жа годзе ён вяртаецца ў Беларусь святарыць у Маладзечні, Вілейцы, Буцлаве. Ён актыўна далучаецца да грамадскага жыцця. У 1917 годзе удзельнічае ў першым з'ездзе беларускіх каталіцкіх святароў у Менску, з'яўляецца сябрам Саюза ксяндзоў беларусаў. У 1918 годзе Андрэй Цікота працуе прафесарам у Менскай духоўнай семінарыі. У гэтым жа годзе ён набіраецца ў раду Беларускай Народнай Рэспублікі. Падчас польска-савецкай вайны бальшавікі бралі айца Андрэя Цікоту ў закладнікі, але гэтым разам яму пашанцавала, яго выпусцілі. У 1920 годзе Андрэй Цікота уступае ў ордэн айцоў Марыянаў. У 1924 годзе ў Друі пры фінансавай дапамозе Магдалены Радзівіл ён засноўвае мужчынскі манастыр Марыянаў і жаночы манастыр сясцёр служэбніц Езуса ў Эўхарыстыі, эўхарыстак. Марыяне ўтрымлівалі гімназію, дзе маглі вучыцца дзеці любой нацыянальнасці. Пры манастыры быў адчынены навіцыят, дзе да святарскага паклікання рыхтаваліся ў асноўным юнакі з беларускіх каталіцкіх сем'яў. Праз гэты навіцыят прайшлі такія выбітныя ў будучым рэлігійныя дзеячы і святары, як біскупы Чэслаў Сіповіч, перакладчык Бібліі на беларускую мову ксёндз Уладзіслаў Чарняўскі. У 1933 годзе айцец Андрэй Цікота быў абраны генеральным суперыёрам ордэна айцоў Марыянаў і жыве падчас выканання абавязкаў генерала закону ў Рыме. Ён становіцца рэлігійным дзеячам міжнароднага маштабу, але гэта не ўратавала мужчынскі кляштар Марыянаў у Друі ад рэпрэсіяў з боку польскіх уладаў. У 1938 годзе беларускія манахі былі беспадстаўна выселеныя з Друі. Друя была прымежным мястэчкам, а іх палічылі нядобранадзейнымі. Сярод высланых ксяндзоў быў і айцец Юры Кашыра, як напісала пісьменніца Ірына Жарнасек, пойдзе ў агонь разам з людзьмі, якіх спаляць карнікі ў мястэчку Росіца. Беларускія ксяндзы за палякамі ў заходняй Беларусі пераследваліся, не маглі атрымаць працу ў парафіях, дзе жылі рыма-католікі-беларусы.
Самое іхняе існаванне пярэчала афіцыйнай дзяржаўнай палітыцы на крэсах, накіраванай на апалячванне беларусаў-каталікоў праз дзяржаўныя інстытуты, школу, войска і праз касцёл. Таму не дзіва, што айцы-марыяне апынаюцца на місійнай працы аж у Маньчжурыі, дзе яны працуюць у місіі для католікаў усходняга абраду, уніятаў. У 1939 годзе айцец Андрэй Цікота быў прызначаны апостальскім адміністратарам для уніятаў Маньчжурыі і выехаў на місію. Неўзабаве пачнецца другая сусветная вайна, і архімандрыт Андрэй Цікота будзе вымушаны застацца ў Харбіне на доўгія 10 гадоў. Місійная дзейнасць айца Андрэя Цікоты скончылася трагічна. У 1948 годзе яго разам з іншымі 3 айцамі-марыянамі арыштоўвае кітайская камуністычная міліцыя і перадае савецкім уладам. 5 месяцаў айца Андрэя Цікоту трымаюць у чыцінскай турме, яго катуюць, спрабуюць схіліць да супрацы, прапаноўваюць ачоліць незалежны ад Ватыкана каталіцкі касцёл у Беларусі. Штосьці падобнае зрабілі камуністычныя ўлады ў Кітаі, змусіўшы некаторых каталіцкіх святароў парваць духоўныя і адміністрацыйныя сувязі з Ватыканам і абвясціць незалежны каталіцкі касцёл у Кітаі. Айцец Андрэй Цікота не пагадзіўся з такой прапановай, ён не ўзяў на сябе грэх рэлігійнага раскольніцтва дзеля яўнага аблягчэння ўласнага лёсу. За гэта ён быў жорстка пакараны. Праз 5 месяцаў зняволення асобная камісія Міністэрства дзяржаўнай бяспекі ў Маскве завочна асуджае яго за антысавецкую агітацыю, арганізацыю тэрарыстычнай групоўкі і шпіянаж на карысць Ватыкана і Японіі да 25 гадоў зняволення ў лагеры. Архімандрыту Андрэю Цікоту было 58 гадоў. Ён быў асуджаны па артыкуле 58 пункты 4, 6, 11 крымінальнага кодексу РСФСР. Значыць, выйсці з лагера ён павінен быў у 83 гады 15 студзеня 1974 года. Гэта ўражвае мяне з 2 прычынаў. Першая, такі прысуд для айца Андрэя Цікоты азначаў фактычна пажыццёвае зняволенне, а улічваючы нялюдскія ўмовы ўтрымання вязняў у гулагу і недалёкую смерць. Адмовіўшыся ад спакуслівых прапановаў уладаў да калабарацыі, айцец Андрэй Цікота свядома выбраў смерць. А другі момант – магія гэтых лічбаў у артыкулах прысуду і ў сканчэнні тэрміну. І зараз ва ўсіх зонаўскіх дакументах, а таксама ў розных заявах зняволеных мусяць быць такія самыя дадзеныя. Я пішу артыкул 243, частка 2 крымінальнага кодекса РБ, тэрмін 4 гады 6 месяцаў, пачатак тэрміну 04.08.2011, канец тэрміну 04.02.2016. Гэтая ж інфармацыя ёсць у маёй справе і нават на цэтліку на маёй шконцы. 60 гадоў мінула. Падавалася, унутраны душэўны стан айца Андрэя Цікоты павінен быць жахлівым. Галоўныя ягоныя пачынанні і рэлігійныя, і беларускія, здавалася, што скончыліся паразаю. Кляштар у Друі быў разагнаны палякамі, кітайцы знішчылі уніяцкую місію ў Харбіне, арыштавалі яго і аддалі саветам. Саветы не маглі дараваць яму ні сяброўства ў радзе БНР, ні рыма-каталіцтва, ні уніяцкую місійную дзейнасць. Некаторыя ягоныя браты-марыяне былі забітыя камуністамі, як ягоны папярэднік у кіраўніцтве місіі ў Харбіне архімандрыт Фабіян Абрантовіч. Некаторых забілі фашысты, як святароў Юрыя Кашыру і Антонія Ляшчэвіча. Паўсюль ляжалі руіны веры і беларушчыны. Тым не менш, айцец Андрэй Цікота цярпліва, без скаргаў на лёс, мужна працягваў несці свой пакутніцкі крыж.
Адзін са святароў, арыштаваны разам з айцом Андрэем Цікотам і асуджаны, айцец Язэп Германович, дачакаецца смерці Сталіна, будзе адпушчаны з лагераў, выедзе на захад і напіша кніжку пра сваю лагерную эпапею «Кітай, Сібір, Масква». Айца ж Андрэя Цікоту чакаў іншы лёс. Ён адбывае зняволенне ў лагерах Іркуцкай вобласці, цяжка хварэе і 11 лютага 1952 года памірае ў лагернай бальніцы нумар 2 Азёр Буда. Пахаваны архімандрыт Андрэй Цікота на лагерных могілках каля пасёлка Новачунка Шыткінскага раёна Іркуцкай вобласці, дзе зараз яго магіла невядома. Як я ўжо пісаў, захавалася 8 лістоў айца Андрэя Цікоты да сясцёр эўхарыстак Лізаветы Варонькі і Апалоніі Пяткун. Лісты з няволі выклікаюць у мяне асаблівую ўвагу, бо сам іх апошнія 22 месяцы пішу багата. Што яшчэ так, як лісты з няволі, адбівае стан чалавечае душы. Лагерная цэнзура змушала айца Андрэя Цікоту маскаваць свае думкі і пачуцці. Я з усмешкаю чытаю ў лістах такія сказы, як «Начальство адносіцца да нас вельмі добра, умовы жыцця не настолькі цяжкія, як магло здавацца на пачатку». Яны, безумоўна, разлічаныя на цэнзуру і кадэбістаў. З лістоў мы даведваемся пра цяжкі стан здароўя айца Андрэя Цікоты. Ён часта знаходзіцца ў бальніцы. Хваробы апаноўваюць яго адна за адной. У яго міякардыт, парок сэрца, дыстрафія, пачаткі цынгі, ад якой амаль не засталося зубоў. Тромбафлебіт, закупорка венаў на левай назе, адсюль часта высокая тэмпература, ацёк твару і ног. Па стане здароўя айцец Андрэй Цікота прызнаны інвалідам. У 1951 годзе да ўсіх хваробаў дадаўся яшчэ радыкуліт, затым быў прыступ рожы і поліяразіт, запальная вадзянка ў кішэчніку. Ад гэтых хваробаў яго, як ён піша ў лісце, лечаць па меры магчымасці. Дыстрафія і цынга кажуць пра тое, што айцец Андрэй Цікота ў зняволенні галадаў, а тая ежа, якую давалі вязням, была пазбаўленая вітамінаў. Пра гэта асцярожна піша ён сам. У ежы тут, на жаль, вельмі мала тлушчаў. Калі з'явілася магчымасць перасылаць яму пасылкі, айцец Андрэй Цікота піша: «Тлушчы, цукар і часнок патрэбныя насамперш». Нягледзячы на сваё гаротнае становішча, ён клапоціцца пра тое, што сёстры самі могуць цярпець нястачу. Яшчэ раз хачу падкрэсліць, занадта сябе не абцяжарвайце і прысылайце што-кольвек толькі калі будзе магчымасць. Ён яшчэ і яшчэ раз паўтарае: «Я заўсёды баюся, што вы самі сябе не ашчаджаеце і шмат у чым сабе адмаўляеце, каб толькі нам дапамагчы. Будьце разважлівымі і не крыўдзіце сябе». Тым не менш, ні хваробы, ні голад не зламалі дух айца Андрэя Цікоты. Цела адмаўлялася яму служыць, але дух ягоны быў як ніколі моцным. Ён сцісла піша пра гэта. «Я дзякую Богу і за тое, што атрымоўваю. Пустэльнікі і таго не мелі, але адчувалі сябе выдатна. Духоўна я адчуваю сябе добра». Гэтая спасылка на пустэльнікаў падказвае нам, што прыкладам для сябе ў гэтых найцяжэйшых умовах айцец Андрэй Цікота абраў ахвярных людзей, якія свядома цярпелі за веру. У іншым лісце айцец Андрэй Цікота піша: «Духам я адчуваю сябе добра і ніколі яшчэ не сумаваў і нічым не пераймаўся». Ужо быўшы цяжка хворым, ён піша: «Можна таксама жыць, як жылі айцы ў пустыні, можна жыць з чорным сухаром, свежага хлеба елі вельмі мала, і з вадой». Пра што не забываецца прасіць айцец Андрэй Цікота ў лістах, дык гэта пра белыя сухары і разынкі. Першыя яму былі патрэбныя для прыгатавання аплатак, а другія для вырабу віна. У лагеры ён служыў службу. Калі ў вас будзе магчымасць, прышліце, калі ласка, хоць 300 ці 400 грамаў разынак ды сухароў з сапраўднай пшанічнай мукі.
Гэта патрэбна для майго здароўя. У іншым лісце ён піша: «Асабліва я вам удзячны за ягады, якія мне вельмі дапамагаюць. Я карыстаюся імі амаль штодзённа, але вельмі ашчадна». Ва ўмовах лагернага татальнага кантролю за вязнямі гэта быў чарговы ахвярны подзвіг айца Андрэя Цікоты. Айцец Андрэй Цікота рэальна ацэньвае свае шансы на жыццё. Пішучы пра магчымы зыход з жыцця, ён паведамляе: «Я думаю пра яго не толькі спакойна, але нават з радасцю і толькі прашу ўсемагутнага, каб гэты зыход быў згодны з яго воляю». Нягледзячы на свой цяжкі фізічны стан, айцец Андрэй Цікота ў кожным лісце цікавіцца сітуацыяй, у якой знаходзяцца айцы Марыяне і сёстры эўхарысткі ў Беларусі. Не ведаю, хто з вас жыве і дзе знаходзіцца, напішыце, хто жывы з братоў і сясцёр і дзе знаходзіцца. Прайшло ўжо больш за 12 гадоў з таго часу, калі я быў дома, але кожны дзень вас згадваю і не забуду да самай смерці. Вайна, якая пачалася ў 39-м годзе, затым акупацыя Беларусі, затым немагчымасць трымаць кантакты паміж Кітаем і савецкай Беларусю стварылі такую сітуацыю фізічнай адарванасці і ізаляцыі марыянскіх асяродкаў. Але духоўнай ізаляцыі не было. Айцец Андрэй Цікота, як заснавальнік друйскіх кляштараў, як духоўны айцец сясцёр эўхарыстак, адчуваў духоўную лучнасць з братамі і сёстрамі ў Беларусі і пэўную адказнасць за іхняе жыццё і лёс. Мяркую, апошні сказ у гэтым урыўку меў вялікае значэнне і для друйскіх сясцёр, і для самога айца Андрэя Цікоты. Ён даваў сігнал, што ён працягвае духоўна апекавацца сёстрамі эўхарысткамі, нават будучы ў зняволенні. Айцец Андрэй Цікота высока ацэньвае дзейнасць сясцёр эўхарыстак, якія, нягледзячы на небяспеку для іхняй свабоды і фактычна падпольныя ўмовы працы за саветамі, тым не менш засталіся працаваць у Беларусі. Я рады, што вы не пакінулі бацькаўшчыны, што актыўна і дзейсна працуеце для агульнага дабра сваіх братоў. Айцец Андрэй Цікота дае духоўныя ўказанні настаятельніцы сясцёр Апалоніі Пяткун. Табе хачу парадзіць, не бойся сваёй пасады і сваіх абавязкаў, выконвай іх стойка з верай у дапамогу Бога. У іншым лісце ён піша настаятельніцы сястры Апалоніі: «Лісты твае адначасна засмуцілі мяне і парадавалі, засмуцілі вашыя цяжкасці, але мужнасць і надзея, з якімі вы ўсё гэта пераносіце, глыбока мяне радуюць». Айцец Андрэй Цікота натхняе і падтрымлівае манашак. Адным з істотных крытэрыяў ацэнкі іхняй дзейнасці для яго з'яўляецца праца на карысць Беларусі і беларускага народа. Ён спадзяецца, што маладое пакаленне, якога я ўжо не ведаю, будзе не менш актыўна дзейным і разам з вамі прынясе немалую карысць бацькаўшчыне і нашым людзям прыкладам сваёй працалюбівасці, шчырасці і вернасці пры выкананні сваіх абавязкаў. У Беларусі ў гэтыя гады быў трагічны час для веры. Савецкая ўлада працягвала расправу над святарамі. Былі арыштаваныя і асуджаныя на 25 гадоў лагероў святары Марыяне Люцыян Паўлік і Юзаф Францкевіч. Жыў у падполлі, хаваўся ад уладаў ксёндз Баляслаў Заяц. Айцец Андрэй Цікота іншасказальна піша пра гэта. Засмуцілі ўчынкі Л, Ю і Бал. Сёстры эўхарысткі таксама ўвесь час працуюць пад пагрозаю арышту і рэпрэсіяў. Айцец Андрэй Цікота цвёрда падтрымлівае іхнюю ахвярную місію. Ты просіш, каб я маліўся за вас, але ж гэта мой прамы абавязак. Я памятаю пра вас і пра ўсіх маіх друйскіх парафіянаў у часе ўсіх маіх малітваў. Цешуся разам з вамі за вашую моладзь і перакананы, што старэйшыя не будуць апошнімі. Я захоплены вашай самаахвярнасцю. У іншым лісце айцец Андрэй Цікота клапоціцца пра бяспеку настаятельніцы Апалоніі Пяткун.
Непакоюся з тае прычыны, што могуць быць непрыемнасці і з боку айчыма. Беражы здароўе, сядзі больш дома і не пакідай сваіх дзетак. Айчым, так айцец Андрэй называў уладу, якая панавала тады ў Беларусі. Ён ганарыцца адважнай і ахвярнай дзейнасцю сясцёр. Не магу не нарадвацца, што яны ўсе такія бадзёрыя і смела крочаць па жыцці. Айцец Андрэй Цікота яшчэ раз ухваляе выбар і рашэнне сясцёр не з'язджаць ад небяспекі ў Польшчу, а застацца працаваць у Беларусі. Але вы вельмі добра зрабілі, што засталіся на бацькаўшчыне і працуеце сярод сваіх братоў і для сваіх братоў. Місіі Яна і Веранікі вельмі высокія, і ўсёмагутны дапаможа вам іх выканаць. І будьце ўпэўнены, што ён вас ніколі не пакіне і будзе вам найлепшым настаўнікам. Хто драбнее, а хто расце, цяпер сказаць цяжка. Важна, каб добра выканаць той абавязак, які нам дадзены. Мы пераконваемся, што ніякія пакуты і цярпенні не маглі зламаць магутны духоўны стрыжань айца Андрэя Цікоты. Знаходзячыся за 1000 кіламетраў ад Беларусі, балансуючы на мяжы жыцця і смерці, церпячы ад хваробаў і голаду, ён, наколькі гэта было магчыма пад наглядам цэнзуры, кіруе дзейнасцю сясцёр эўхарыстак, заахвочвае іх да працы, умацоўвае іхнюю веру і дух. Ён мудра перакананы, што іхняя праца будзе недарэмнаю. Айцец Андрэй Цікота упэўнены, што працалюбівасць, шчырасць, вернасць дапамогуць сёстрам выканаць абавязак служэння Богу і бацькаўшчыне. Вера айца Андрэя Цікоты ў Бога, у гуманізм, у дабро, у слушнасць сваёй жыццёвай пазіцыі надала яму бясстрашша. Сіла духу ў айца Андрэя Цікоты была такая вялікая, што, падаецца, ён вызваліўся ад сваёй цялеснай абалонкі і зусім не залежаў ад яе. Глыбокая перакананасць у сваёй праваце у айца Андрэя Цікоты была ўнутранай, не напаказ. Пра свой стан духу ён піша ў лістах толькі з тае прычыны, каб супакоіць сясцёр, якія хваляваліся за яго. Гэта значыць, тое, як сябе паводзіў айцец Андрэй Цікота, ён рабіў дзеля сваіх рэлігійных перакананняў і гуманных поглядаў на жыццё. У гэтым зямным попеле, які ўчыніла яму нялюдская ўлада, ён захоўваў сваё я, свой унутраны гонар і годнасць найперш для сябе. Ягоны жыццёвы шлях быў лагічны і зразумелы. Сваім жыццём, грамадскімі і духоўнымі ідэаламі, пакутніцкай смерцю айцец Андрэй Цікота міжволі паказаў усім нам велізарны і яскравы прыклад няўтомнай працы, слушнай жыццёвай пазіцыі, ахвярнасці, прынесенай дзеля веры і бацькаўшчыны. Развагі пра ахвярнасць. Леонид Фёдоров. Разважаючы пра ахвярнасць, не магу не згадаць яшчэ адну асобу, жыццё і лёс якой моцна закранулі мяне сваёй незвычайнасцю і ў той жа час тыповасцю, традыцыйнасцю. Незвычайнымі і, здаецца, недасягальнымі былі мэты, якія ставіў перад сабой гэты чалавек, і, на жаль, сумна і традыцыйна для нашых шыротаў склаўся ягоны лёс. Гаворка ідзе пра расійскага архімандрыта Леонида Фёдорова. Кніжку пра яго разам з іншымі кнігамі, цэлую пасылку, даслаў мне ксёндз Казімір Жыліс, які святарыць у гродзенскім катэдральным касцёле і апікуецца зняволенымі ў гарадзенскіх турмах. Прадмову ж да кнігі Алексея Юдзіна Леонид Фёдоров напісаў арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, які быў тады пастарам для ўсіх католікаў Расіі. Арцыбіскуп Кандрусевіч піша, што для самога айца Леонида Фёдорова сутнасць ягонай хрысціянскай і святарскай місіі успрымалася перш за ўсё праз тэрмін ахвяры, які ў сваю чаргу не меў нічога агульнага з пачуццём асуджанасці і фаталізму.
Леонид Фёдораў быў рускім, нарадзіўся ў 1879 годзе ў Петербургу, скончыў гімназію з залатым медалём і паступіў у Петербургскую праваслаўную духоўную акадэмію не дзеля кар'еры духоўніка, а дзеля сваіх глыбокіх рэлігійных перакананняў. Ужо ў 20 гадоў Леонид Фёдораў, вывучаючы гісторыю хрысціянскай царквы і патрыстыку, быў апанаваны ідэяй сусветнай хрысціянскай царквы, якая, на ягоную думку, жыла ў праваслаўнай і каталіцкай цэрквах. Высновы ягоных роздумаў, здавалася б, былі простымі і лагічнымі. Дзеля таго, каб заіснавала сусветная царква, трэба выправіць трагічную памылку тысячагоддзя і аб'яднаць усходнюю праваслаўную царкву і заходні рымскі каталіцкі касцёл. Гэтай ідэі Леонид Фёдораў вырашыў прысвяціць сваё жыццё. Да сваіх рэлігійных поглядаў Леонид Фёдораў прыходзіць самастойна, хаця яны тоесныя з поглядамі вядомага расійскага рэлігійнага філосафа Уладзіміра Салаўёва, які лічыў, што кожную з дзвюх гістарычных паловаў цэрквы належна прызнаць паасобку за частку царквы, а за цэлую ці сусветную царкву можна прызнаць яе толькі ў злучэнні з іншаю паловаю, злучэнні, якое не парушалася ў частцы чыста рэлігійнай, у частцы ж грамадскай і гістарычнай яно парушана і павінна быць адноўлена. У 1902 годзе Леонид Фёдораў пакідае вучобу ў праваслаўнай духоўнай акадэміі і выязджае ў Італію. Ягоны шлях ляжыць праз заходнюю Украіну, дзе ён знаёміцца з уніяцкім мітрапалітам Галіцыі Андрэем Шаптыцкім. Спроба аб'яднаць праваслаўе і каталіцтва была здзейсненая на землях Беларусі і заходняй Украіны яшчэ ў 1596 годзе. Брэсцкая унія прывяла да ўнікальнага выніку, калі ўсходняя праваслаўная царква на нашых землях фармальна перайшла пад зверхніцтва першага намесніка святога Пятра на зямлі рымскага папы, але захавала ўсходнюю праваслаўную абраднасць. Я не буду аналізаваць вытокі і гісторыю Брэсцкай уніі, яе рэлігійныя і палітычныя прычыны, адзначу толькі яе палітычны і нацыянальна-культурніцкі складнік, які стаў надзвычай важным у працэсе кшталтавання нацыянальнай свядомасці заходніх украінцаў. Адрозная ад еўрапейскага Рыма каталіцтва і ўсходняга праваслаўя, унія стала натуральнай нацыянальнай рэлігіяй заходніх украінцаў. Выглядае, што вось гэтую унікальнасць уніі для кшталтавання нацыянальнай свядомасці, сваёй адметнасці ад іншых добра разумелі кіраўнікі паўстання 1863 года ў Беларусі. Менавіта таму пра яе, як пра беларускую рэлігію, толькі нашую, пісалася ў мужыцкай праўдзе. Нагадаю таксама, што унія ў Беларусі была канчаткова скасаваная царскімі акупацыйнымі ўладамі ў 1840 годзе, у той час, калі па сведчаннях гісторыкаў 80% беларусаў былі уніятамі, католікамі ўсходняга абраду. У заходняй Украіне унія захавалася, бо ў выніку падзелу Рэчы Паспалітай яна ўвайшла ў аўстра-венгерскую імперыю. Вось жа ў Рыме Леонид Фёдораў прымае каталіцкі хрост і паступае вучыцца ў каталіцкую семінарыю в Аннаніі непадалёк ад Рыма. Вучоба ў семінарыі дала Леониду Фёдораву веды, але не адвярнула ад сваіх каранёў. Пазней ён напіша: «Тут я палка полюбіў не ўвогуле народ, але ў прыватнасці наш рускі народ». У семінарыі Леонид Фёдораў дамагаецца таго, што яго прызнаюць усходнім католікам. У 1907 годзе Леонид Фёдораў працягвае навучанне ў калегіі кангрэгацыі прапаганды ў Рыме. Тут з ім адбыўся цікавы выпадак, які мае дачыненне да Беларусі. Кіраўнік рускай імператарскай місіі пры святым пасадзе прапанаваў маладому расійскаму студэнту-семінарысту дапамагчы зрабіць бліскучую рэлігійную кар'еру ў заходніх губернях імперыі, у Беларусі. Леониду Фёдораву прапанавалі ўзяць удзел у абрушэнні каталіцкага касцёла ў Беларусі, развіваць увядзенне рускай мовы як дадатковай у касцёле. Наўзамен яму гарантавалі месца ў каталіцкім прыходзе, а з цягам часу і пасаду каталіцкага біскупа.
Руская мова разумелася расійскім урадам як інструмент і зброя ў барацьбе з сепаратызмам у Беларусі. Расійскія ўлады дзейнічалі паслядоўна і метадычна. На пачатку была знішчаная унія, і уніяты былі пераведзеныя ў праваслаўе, затым праз дзяржаўныя установы, школы, праваслаўную царкву праводзілася русіфікацыя беларускага народа. І нават касцёл паспрабавалі ўцягнуць у гэтую бітву за душу беларуса. Леонид Фёдораў адмовіўся ад прапановы расійскага пасла. Ён не шукаў лёгкіх шляхоў у сваім жыцці, кар'ера мала цікавіла яго. Гэты ж амбасадар, які стаў потым міністрам замежных спраў расійскай імперыі, сказаў аднойчы французскаму амбасадару: «Я паважаю католікаў, хаця і шкадую, што яны памыляюцца, але я ненавіджу і пагарджаю уніятамі, бо яны рэнегаты». Такія адносіны да уніятаў з боку расійскай улады змусілі Леоніда Фёдорава пакінуць Рым і працягнуць сваё навучанне ва ўніверсітэце ў Фрыбургу. Цікава, што ў гэтым жа Фрыбургу ў доме састарэлых пры кляштары сясцёр дамініканак будзе дажываць свае апошнія гады знакамітая беларуска, мецэнатка беларускага адраджэнскага руху Магдалена Радзівіл. У 1909 годзе Леонид Фёдораў сканчае багаслоўе ў Фрыбургскім універсітэце і пэўны час працуе ва уніяцкім навуковым інстытуце «Студыён», заснаваным мітрапалітам Андрэем Шаптыцкім у Галіцыі. На гэты ж час прыпадае самастойнае стварэнне першых рускіх уніяцкіх абшчын у Пецярбургу і Маскве. У Пецярбургу уніятам нават удалося адчыніць сваю царкву, з'явіліся і першыя рускія уніяцкія святары, якія апекаваліся гэтымі абшчынамі. У 1911 годзе Леонид Фёдораў быў высвечаны ў святары балгарскім каталіцкім біскупам у Галаце. За гэты час Леонид Фёдораў некалькі разоў наведвае Расію, але нецярпімае стаўленне расійскіх уладаў да уніяцтва і асабліва да уніяцкіх святароў, якіх лічылі за здраднікаў праваслаўя, змушае яго раз за разам выязджаць за мяжу. У гэты ж час айцец Леонид Фёдораў глыбока абдумвае сваю жыццёвую місію. Ён разумее ўсю складанасць ускладзенай на сябе задачы. Каб быць уніятам, трэба часта граць глупую, недарэчную, смешную ролю, увесь час лавіраваць паміж сваімі і чужымі, увесь час бачыць крах сваіх планаў. Але ўласная ахвярнасць, усведамленне таго, што мы, уніяты, ахвяры за схізму ўсходу і захаду, прымушаюць яго адкінуць усе сумненні і рухацца далей. У лісце да мітрапаліта Шаптыцкага айцец Андрэй Фёдораў абгрунтоўвае існаванне розных формаў хрысціянства ў адзінай царкве. Трэба заўсёды адрозніваць сусветную ідэю царквы ад яе формы. Дух Хрыстовы, дух чыстага каталіцызму не толькі не патрабуе адной пэўнай формы, а нават можа ісці па розных накірунках. У 1914 годзе пачынаецца Першая сусветная вайна. Айцец Леонид Фёдораў вяртаецца ў Расію, і яго вельмі хутка, як уніяцкага святара, агента мітрапаліта Шаптыцкага, ссылаюць у Табольск. У гэтым жа годзе рускія войскі захапілі Львоў. Мітрапаліт Андрэй Шаптыцкі быў таксама высланы ў глыб Расіі. Камісар Галіцыі і Букавіны Дарашенка напісаў пра планы расійскай улады на захопленых землях. Меркавалася не толькі поўнае зліццё акупаванай вобласці з іншымі расійскімі губернямі, але і аб'яднанне яе насельніцтва з насельніцтвам Расіі на глебе рэлігійнай. Унія павінна быць знішчана, уніяты павернутыя ў праваслаўе. У лютым 1917 года ў Расійскай імперыі адбылася дэмакратычная рэвалюцыя. Была абвешчаная амністыя для ўсіх палітычных зняволеных, са ссылкі былі вызваленыя і айцец Леонид Фёдораў, і мітрапаліт Андрэй Шаптыцкі. У чэрвені 1917 года быў праведзены першы епархіяльны сабор грэка-каталіцкай царквы ў Расіі, у якім удзельнічалі 8 рускіх па нацыянальнасці святароў уніятаў.
Былі прынятыя праграма і статутныя нормы рускай уніяцкай царквы. Мітрапаліт Андрэй Шаптыцкі прызначыў айца Леаніда Фёдорова экзархам католікаў усходняга абраду Расіі. Неўзабаве расійская каталіцкая царква ўсходняга абраду была зацверджаная часовым урадам. Расійскі ўрад таксама прызнаў паўнамоцтвы экзарха Леаніда Фёдорова. Разам з дэмакратычнай рэвалюцыяй да рэлігійных меншасцяў прыйшла доўгачаканая свабода. Ідэя экзарха Леаніда Фёдорова ды іншых расійскіх уніятаў заключалася ў стварэнні атмасферы даверу паміж праваслаўнымі і рыма-католікамі, каб максімальна зблізіць дзве вялікія хрысціянскія царквы. Вось чаму айцец Леанід Фёдораў паслядоўна выступаў супраць празелітызму. Яму было важна не лоўля асобных душаў, а паступовае збліжэнне і ўрэшце аб'яднанне ўсёй праваслаўнай і ўсёй каталіцкай цэркваў у адную сусветную царкву. Дзеля гэтага айцец Леанід Фёдораў лічыў надзвычай важнымі згоду і добрую волю кіраўнікоў рускай праваслаўнай царквы і праваслаўнага кліру. Менавіта праваслаўныя святары, лічыў айцец Леанід Фёдораў, маглі б уздачаліць гэты аб'яднаўчы рух і правесці яго ў жыцці. Таму айцец Леанід Фёдораў шукае прыхільнікаў аб'яднання цэркваў сярод праваслаўнага духавенства, бярэ ўдзел у стварэнні таварыства прыхільнікаў уз'яднання цэркваў. У таварыства ўваходзяць каталіцкія біскупы і святары, уніяты і праваслаўныя епіскапы і святары, і нават стараабрадцы, якія таксама зацікавіліся ідэяй аб'яднання цэркваў. Можна меркаваць, што айцец Леанід Фёдораў у тыя месяцы вольнай рэлігійнай дзейнасці, накіраванай на здзяйсненне ягонай найвялікшай мары, адчуваў сябе і патрэбным, і шчаслівым. Але хутка перыяд дэмакратыі ў Расіі скончыўся. 7 лістапада 1917 года ў Расіі адбыўся бальшавіцкі пераварот. У адным з лістоў да мітрапаліта Андрэя Шаптыцкага айцец Леанід Фёдораў пісаў: «Мы думалі, што ўздыхнем свабодна, але 25 кастрычніка ўсё паляцела дагары нагамі, і мы засталіся каля разбітых начовак». Але айцец Леанід Фёдораў яшчэ не ведаў, якія выпрабаванні яму давядзецца перажыць. Практычна адразу з захопам улады бальшавікі пачалі масавыя ганенні найперш на праваслаўную царкву і святароў, але рэпрэсіі зачапілі і ўсе іншыя веравызнанні. Была нацыяналізаваная царкоўная ўласнасць, рэлігія выкінутая з навучання, у прыходах ствараліся дваццаткі, якія мусілі кіраваць прыходам. У гэтай цяжкай сітуацыі рускія уніяты выступалі сапраўднымі носьбітамі сваёй галоўнай аб'яднаўчай місіі. Айцец Леанід Фёдораў пісаў: «Неактыўная прапаганда, не націск місіянера неабходны ў Расіі, а збліжэнне на глебе агульнахрысціянскіх інтарэсаў супраць растучага нявер'я і ваяўнічага камунізму». На гэтай глебе ў 1918-1919 годах я дасягнуў таго, што каталіцкія і праваслаўныя святары збіраліся разам для барацьбы супраць бальшавікоў, калі тыя ў сваіх пераследаваннях святароў і царквы пераходзілі ўсялякія межы. Мы падпісваліся на агульных пратэстах, праваслаўныя, пазбаўленыя царскай апекі, адчувалі сябе як дзеці на вуліцы, якія згубілі бацькоў, і дзеля адсутнасці паліцыянтаў не ведалі, як абараніць сябе ад насядаючага сектанства. Таму іх страшна кранула, што ў самую цяжкую для іх хвіліну тыя самыя католікі, якіх яны звыкліся лічыць сваімі найгоршымі ворагамі, зараз дапамагаюць ім і змагаюцца разам з імі. Савецкая ўлада паставіла сабе за мэту праз масавыя рэпрэсіі супраць духавенства аслабіць царкву ў Расіі, бо палітычная дактрына бальшавікоў была антырэлігійнай па сваёй сутнасці. Дзеля правядзення рэпрэсіяў быў выкарыстаны голад, вынік іхняга гаспадарання, які ахапіў Паволжа ды іншыя расійскія рэгіёны. У 1922 годзе правадыр бальшавікоў Владзімір Ленін пісаў:
Я прыходжу да безумоўнай высновы, што мы павінны менавіта зараз даць самую рашучую і бязлітасную бойку чарнасоценнаму духавенству і падавіць яго супраціўленне з такой жорсткасцю, каб яны не забылі гэтага на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў. Была распачатая кампанія па гвалтоўным забранні царкоўных каштоўнасцяў, як быццам бы дзеля дапамогі галадаючым. У гэтым жа 1922 годзе айцец Леонид Фёдораў піша мітрапаліту Шаптыцкаму: «Метад, прыняты савецкай уладай для правядзення сваіх ідэй, уяўляе сабой суцэльны гвалт над сумленнем. Усе прыёмы царскага рэжыму здаюцца зараз вяршыняю свабоды ў параўнанні з тым, што мы адчуваем на саміх сабе. За правядзенне катэхізацыі дзяцей і адмову ў падпісанні дамовы з уладамі айцу Леоніду Фёдораву пагражаюць турмою і нават расстрэлам. Урэшце, у канцы 1922 года ў Петраградзе былі зачыненыя ўсе 16 каталіцкіх касцёлаў, у тым ліку і уніяцкая царква, дзе служыў айцец Леонид Фёдораў, а 15 святароў былі абвінавачаныя ў антырэвалюцыйнай дзейнасці і стварэнні змоўніцкай антысавецкай арганізацыі. Паказальны судовы працэс над каталіцкімі святарамі праходзіў увесну 1923 года ў Верхоўным судзе ў Маскве. Пракурор Крыленко падчас працэсу заявіў: «Вашая рэлігія, я плюю на яе, як я плюю на ўсе рэлігіі, праваслаўную, яўрэйскую, магаметанскую ды іншыя». У сваім апошнім слове айцец Леонид Фёдораў сказаў, што ён выконваў савецкае заканадаўства роўна настолькі, наколькі яно не супярэчыла кананічнаму праву каталіцкай царквы. Ён таксама заявіў, што савецкая ўлада, мабыць, пасланая нам за грахі. Гэтыя смелыя словы айца Леоніда Фёдорава выклікалі фурор у судовай зале. Цікава, што тыя ж аргументы ўжываў на судзе праз 19 гадоў галандскі рыма-каталіцкі святар Тітус Бранцма. У акупаванай Галандыі ён забараніў у каталіцкіх газетах друкаваць інфармацыю галандскага нацыянал-сацыялістычнага руху, быў арыштаваны і заявіў: «Каталіцкі касцёл выконвае распараджэнні акупацыйных сіл і галандскіх уладаў датуль, дакуль яны не пярэчаць асновам яго веры». Яго трымалі ў турме, а затым забілі ў канцлагеры ў Дахау. У выніку суду над святарамі ксёндз Канстантин Буткевіч быў расстраляны, арцыбіскуп Ян Цяпляк і экзарх Леонид Фёдораў былі асуджаныя на 10 гадоў турмы, іншыя святары дасталі ад 3 да 10 гадоў зняволення. У сваім чарговым лісце з турмы да мітрапаліта Шаптыцкага айцец Леонид Фёдораў так тлумачыў жорсткі прысуд у дачыненні да сябе. Высветліліся іхныя адносіны да ідэі аб'яднання цэркваў. Яны баяцца яго як чорт ладану. Яна ўяўляецца ім толькі як агульны палітычны фронт супраць бальшавізму. Мае 10 гадоў турмы я атрымаў менавіта за гэта. Пракурор ахарактарызаваў мяне як ідучага напралом супраць савецкай улады, заявіў, што мой фанатызм не можа аблегчыць маю долю. «Гэта ён!» – закрычаў ён, паказваючы на мяне патэтычным рухам. «Сабраў разам праваслаўных і католікаў для супрацьдзеяння ўладзе. Гэта ён арганізаваў агульны фронт супраць камунізму. Царква і савецкая ўлада – гэта антыподы і разам ужыцца не могуць. Усялякая пропаведь з царкоўнай кафедры супраць атэізму ўжо ёсць палітычная контррэвалюцыйная агітацыя». Так з сатанінскай злобаю, захлёбваючыся ад шаленства, крычаў на судзе пракурор. Айца Леоніда Фёдорава не пакідае вера ў ахвярнасць сваёй жыццёвай місіі. Ён перакананы, што судовы працэс будзе служыць толькі для большай славы святой царквы. Ён хацеў бы прыняць пакутніцкую смерць за веру. Я толькі шкадую, што не патрапіў пад смяротны прысуд і што мне не ўдалося раздзяліць славутага лёсу беднага, а з гэтага часу бласлаўлёнага айца Буткевіча. Умовы ўтрымання ў турме былі цяжкія. З турмы айцец Леонид Фёдораў піша мітрапаліту Шаптыцкаму:
Бедны Эйсман звар'яцеў, а Францішак Рудкоўскі яўна тупее і ператвараецца ў дзіцёнка. Ведаючы, што большасць каталіцкіх святароў, якія працавалі ў Петраградзе, маглі быць з Беларусі, бо магілёўская дыяцэзія апроч Магілёўшчыны ахоплівала і ўсю тэрыторыю Расіі, у тым ліку і Петраград, можна дапусціць, што ксёндз Эйсманд быў тым самым ксяндзом-беларусам, пра якога ў 1913 годзе ў адным са сваіх лістоў згадвала княгіня Магдалена Радзівіл. Яна скардзілася расійскаму міністру на праблемы ў пабудове новага касцёла, якім займаўся ў Анополі ксёндз Александр Астрамовіч, беларускі паэт Андрэй Зязюля, і саркастычна дадавала: «Гісторыя ксяндза Эйсманта, іншага беларуса, будзе не менш забаўнай». Але гэтая інфармацыя патрабуе ўдакладнення. Урэшце, увесь вышэйзгаданы працэс над петраградскімі ксяндзамі мае несумненны інтарэс і для беларускай гісторыі. Між тым у турме айцец Леонід Фёдораў працягвае свае намаганні па ўсталяванні кантактаў і працы з праваслаўнымі святарамі. У сакольнічай турме, дзе ён адбывае тэрмін, сядзяць таксама зняволеныя два праваслаўныя епіскапы і каля 20 святароў. Айцец Леонід Фёдораў піша: «Адносіны ў нас з імі самыя добрыя, я ўвесь час спускаюся да іх на першы паверх, і яны мяне прымаюць як свайго. Асабліва епіскап рыбінскі Барыс Сакалоў схільны да аб'яднання. Думаю, што ўдасца пасеяць не адную жменю добрага насення». У 1923 годзе зачыненыя ўладамі касцёлы ў Петраградзе часова адчынілі, але не уніяцкую царкву, будынак якой і маёмасць былі канфіскаваныя. Айцец Леонід Фёдораў апісвае ў лісце з турмы тую драматычную сітуацыю, у якой апынуліся рускія уніяты. Здань аб'яднання цэркваў нямала палохае іх. Яны разумеюць, што каталіцтва гэта вялізная сіла, змагацца з якой нялёгка. З гэтага пункту погляду мы заўсёды з'яўляемся адыёзнай велічынёй у цяперашняга ўрада, і калі мы будзем мець поспехі больш ці менш буйнога характару, нашае пераследаванне непазбежнае. Прадбачанні айца Леоніда Фёдорава неўзабаве пачалі збывацца. У канцы 1923 года супольнасці каталікоў усходняга абраду ў Маскве і Петраградзе былі разгромленыя, арыштаваныя 3 святары, 25 манашак, прыхажане, усяго 62 асобы. На працягу наступных 3 гадоў рыма-каталіцкія святары, асуджаныя па адной справе з айцом Леонідам Фёдоравым, пад ціскам міжнароднай супольнасці былі вызваленыя і высланыя за мяжу. У турме заставаўся толькі экзарх Леонід Фёдораў. Урэшце, ў красавіку 1926 года за паручальніцтвам кіраўніцы Чырвонага крыжа ў Расіі Кацярыны Пешкавай, жонкі Максіма Горкага, айцец Леонід Фёдораў выходзіць на волю. Як ён пісаў, выпусцілі ўрэшце і мяне, выпусцілі, вядома, са скрыгатам зубоў. Асоба Кацярыны Пешкавай не чужая для беларусаў. Яе родная сястра Аляксандра была другой жонкаю Адама Ягоравіча Богдановича, бацькі Максіма Богдановича. На жаль, яна памерла зусім маладой пры першых родах. Смерць мачахі моцна ўразіла Максіма Богдановича і знайшла адбітак у ягоных вершах. Доўгія гады захоўваліся добрыя адносіны паміж Адамам Богдановичам і Кацярынай Пешкавай. Яна, добрая душой, дапамагала ў цяжкія часы Адаму Богдановичу грашыма. Тым не менш, свабода айца Леоніда Фёдорава не была доўгай. Ён пасяляецца ў Калузе, яго прытуляе літоўскі ксёндз Ян Паўловіч. А ў ліпені 1926 года айцец Леонід Фёдораў наведвае магілёўскага дэкана Язэпа Белагаловага. Яшчэ ў 1923 годзе мітрапаліт Шаптыцкі пашырыў паўнамоцтвы экзарха Леоніда Фёдорава таксама і на тую частку Беларусі, якая была пад саветамі. Айцец Леонід Фёдораў бываў двойчы ў Магілёве ў 1922 годзе.
Новы візіт у Магілёў экзарха Леаніда Фёдорова быў патрактаваны АГПУ як распаўсюд рэлігійнай прапаганды, забароненай савецкай уладай. 10 ліпеня 1926 года ён быў арыштаваны, а 18 верасня асуджаны асобай нарадай пры калегіі АГПУ да 3 гадоў канцлагера. Яго чакаў савецкі канвеер смерці, салавецкі лагер асобага прызначэння. Ягоны прыяцель, магілёўскі дэкан Язэп Белагаловы, неўзабаве быў асуджаны магілёўскім АГПУ да 5 гадоў канцлагера. Ён адбываў зняволенне на Салаўках, а праз 2 гады, у 1928 годзе, яго перавезлі ў лубянскую турму ў Маскву, дзе ён быў забіты пры спробе уцёкаў. Агульную сітуацыю айцец Леанід Фёдораў ацэньваў як расійскі жах, у якім мы мучаемся за грахі нашыя і нашых бацькоў. Падрабязнае апісанне нораваў і парадкаў у салавецкім лагеры мы можам прачытаць у кнізе беларускага драматурга і пісьменніка Францішка Аляхновіча «У кіпцюрох ГПУ». Ён таксама патрапіў на Салаўкі ў 1926 годзе і прабыў там 6 гадоў. А я, пішучы гэтыя радкі, узяў з паліцы ПВРа кнігу «Айцец Арсеній» і чытаю ўспаміны аднаго з манахаў-скітнікаў салавецкага манастыра, які да 1923 года быў манахам, а потым зняволеным і адсядзеў у турме 28 гадоў. Вось жа айцец Серафім піша пра першы свой салавецкі лагер. Калі ва ўсіх лагерах зняволеныя былі бяспраўныя, дык у Салаўках яны былі тройчы бяспраўныя. Цябе маглі завесці за кут храма і без прысуду, а можа быць і дзеля забавы, на край ямы выстраліць у патыліцу, ці павярнуўшы да сябе тварам і адышоўшы на 5-6 крокаў, каб ты не вырваў накіраваны на цябе наган, выстраліць у твар ці ў сэрца і яшчэ паўжывога закапаць у зямлю. Бачыў сказанае на свае вочы. Падчас прыезду айца Леаніда Фёдорова на Салаўкі там у лагеры ўжо былі рускія уніяты, знаёмыя экзарха. Па нядзелях яны служылі уніяцкія службы, айцец Леанід Фёдораў далучаецца да братоў па няволі, бярэ ўдзел у богаслужэннях. Ён імкнецца служыць штодзень, піша багаслоўскія працы, якія ў яго рэгулярна канфіскоўвае лагерная адміністрацыя. Нават у гэтых жахлівых умовах існавання ён працягвае сваю працу па пошуку аб'яднаўчых шляхоў паміж католікамі і праваслаўнымі. У той час на Салаўках у лагеры утрымлівалася больш за 100 праваслаўных святароў і 20 епіскапаў. Яны запрашалі айца Леаніда Фёдорова на свае сустрэчы. Двойчы ён выступаў на іх з багаслоўскімі дакладамі. Каталіцкі біскуп Баляслаў Слоскан, які ў той час таксама адбываў пакаранне на Салаўках, так пісаў пра гэта. Айцец экзарх імкнуўся ўвайсці ў кантакт з праваслаўнымі. Ён сумовіўся з праваслаўнымі монахамі салавецкага манастыра, якія падзялялі ў зняволенні той самы, што і мы лёс, а таксама з праваслаўнымі святарамі і епіскапамі салавецкімі вязнямі. У асабліва шчыльным кантакце айцец экзарх знаходзіўся з прывілейным архіепіскапам Іларыёнам Троіцкім, былым рэктарам Маскоўскай духоўнай акадэміі і правай рукой патрыярха Ціхана. Яны заўсёды размаўлялі на апалагетычныя тэмы, якія датычыліся цэркваў, усходняй праваслаўнай і заходняй каталіцкай. Іларыён Троіцкі, архіепіскап Вярэйскі, двойчы быў у салавецкім лагеры і ў 1929 годзе памёр у турэмнай бальніцы ў Крастах у Ленінградзе. Фізічныя цяжкасці айца Леаніда Фёдорова былі ускладненыя пакутамі духоўнымі. У 1928 годзе там, на Салаўках, біскуп Баляслаў Слоскан абвясціў яму пра тое, што расійскі экзархат усходняй царквы па рашэнні Ватыкана скасаваны, а айцец Леанід Фёдораў пазбаўлены пасады экзарха. Як успамінаў біскуп Слоскан, Фёдораў апусціў галаву і доўга маўчаў.
Потым спытаў: «І што ж, гэта назаўсёды?» «Не», — адказаў я, — «часова». Ну, тады яшчэ не ўсё страчана. Уніяцкая манашка Юлія Данзас, якая ў той час таксама адбывала зняволенне на Салаўках, распавядала, што айцец Леонид Фёдораў цяжка перажываў разгром уніяцкага руху ў Расіі. Ён успрымаў гэта як асабістую катастрофу, разбурэнне сэнсу і мэты свайго жыцця і вініў у няўдачах уніяцкага руху Расіі сябе. Я не змог выканаць ускладзенай на мяне місіі, на маёй працы не было бласлаўлення, і такім чынам я не здолеў яго заслужыць. Так, вінаваты ўсё ж такі я, адказнасць ляжала на мне, а не на кім-небудзь іншым. Мае малітвы былі няўгодныя Богу. Юлія Данзас супакойвала яго, разважаючы: «Айцец Леонид, ці мне вам указваць, што вашыя цярпенні — вянец нашага подзвігу і залог нашай будучыні?» Айцец Леонид супакойваецца і працягвае: «Мала яшчэ хто зразумеў, што месіянізм у Расіі менавіта ў яе цярпенні. Таму вся гісторыя рускай царквы склалася так дзіўна, так нязграбна, што тут маецца нейкая таямніца выкуплення. Для нас перамога, якая перамагла свет, гэта крыж, узнесены над светам не для пакланення яму, а для распяцця на ім. Гэтае распяцце трэба разумець не толькі ў сэнсе фізічных цярпенняў, але значна глыбей, у маральных цярпеннях і нават у пакутлівых сумненнях. Відавочна, што свой лёс айцец Леонид Фёдораў не аддзяляў ад лёсу расійскай царквы, распятай, на ягоную думку, у тыя гады на Хрыстовым крыжы. У 1929 годзе, пасля сканчэння тэрміну зняволення, айца Леонида Фёдорова адпраўляюць у ссылку ў Карэлію. У 1931 годзе за адмову ад фізічнай працы ён на паўгода трапляе ў архангельскую турму. Затым ізноў была ссылка на поўначы Расіі ў Котласе. Айцец Леонид Фёдораў працягвае рэгулярна служыць, пранікае ў перасыльныя баракі, у бальніцу са святымі дарамі для хворых і ссыльных католікаў. У канцы 1933 года айцец Леонид Фёдораў, ізноў дзякуючы дапамозе Кацярыны Пешкавай, быў вызвалены са ссылкі. Ён пераязджае ў Вятку і ў сакавіку 1935 года ва ўзросце 54 гадоў памірае ў адзіноце. Да гэтага часу руская царква ўсходняга абраду практычна перастала існаваць. Святары, манашкі, вернікі былі высланыя, расстраляныя, зняволеныя ў гулагу. Ідэя аб'яднання праваслаўнай і каталіцкай цэркваў так і засталася няздзейсненай ідэяй летуценніка і пакутніка айца Леонида Фёдорова, які ахвяраваў дзеля яе сваім жыццём. Ці шкадаваў ён пра сваю ахвяру перад смерцю? Думаю, што не. 1 чэрвеня 2013 года, Бабруйск. Навеянное жыццём Ліліяны Лунгіной. Пераказ ці цытаванне некаторых эпізодаў з каментаром. Так Алесь Бяляцкі вызначае жанр гэтага тэксту, які стаў водгукам на кнігу «Падрадкоўнік. Жыццё Ліліяны Лунгіной», якое яна распавяла ў фільме Олега Дормана. 11 кастрычніка 2013 года, Бабруйск. Прачытаў зараз кнігу, якую мне даслала праваабаронца Марына Статкевіч з Барысава. Яна называецца «Падрадкоўнік» і мае падзагаловак «Жыццё Ліліяны Лунгіной», якое яна распавяла ў фільме Олега Дормана. Фактычна, яна з'яўляецца запісам на паперы вуснага апавядання, якое Лунгіна распавяла перад тэлекамерай. Кніга зацікавіла мяне шчырасцю расповеду і напоўненасцю жыцця гэтай жанчыны.
Яна перакладчыца, удзельніца літаратурнага жыцця ў Маскве ў 40-е 80-е гады, яна ліберальная інтэлігентка, сяброўка апальных і ганімых пісьменнікаў-дысідэнтаў Віктара Някрасава, Леаніда Пінскага, жонка рэжысёра і сцэнарыста Сямёна Лунгіна, якая адкрыла для рускамоўнага чытача Астрыд Ліндгрен, пераклаўшы расповеды пра Карласана, Пепі ды іншыя яе кнігі. Лунгіна ў сваім расповедзе здолела перадаць атмасферу нябачнага супраціву аўтарытарнаму рэжыму, які ахопліваў творчую інтэлігенцыю ў тыя часы. Ёсць у яе расповедзі эпізоды, якія асабліва зацікавілі ці закранулі нейкім чынам мяне, чым я і хачу падзяліцца. Бацька Ліліяны працаваў у замежным гандлёвым прадстаўніцтве СССР у Германіі, таму яе дзяцінства і ранняе юнацтва прайшлі за мяжой. У 34-м годзе яна, 14-гадовай дзяўчынкаю, разам з маці вяртаецца з Парыжа ў Маскву. Едзе цягніком, і вось такую карціну Ліліяна бачыць на мяжы Польшчы і СССР і запамінае яе на ўсё жыццё. На ўсялякі выпадак нагадаю, што мяжа тады праходзіла ў 30 кіламетрах ад Менска, і першая чыгуначная станцыя на савецкай тэрыторыі была ў мястэчку Негарэлае. Такім чынам Ліліяна апісвае тое, што яна ўбачыла ў тагачаснай савецкай Беларусі. Тады мяжа з Польшчаю была не Брэст-Літоўск, як зараз, а станцыя Негарэлае. Мама вырашыла паслаць тэлеграму бацьку, і мы выйшлі на перон. Цягнік стаяў у Негарэлым некалькі гадзінаў, а пошта, нам сказалі, на плошчы. З вакзала выходзіць на перон было нельга, а ўсярэдзіну прайсці можна. Мы зайшлі ў залу чакання, і я ўбачыла страшнае відовішча. Уся падлога была засланая людзьмі, якія ці то спалі, ці то былі хворыя і бяссільныя. Я дрэнна разумела, што з імі. Плакалі дзеці, у агуле відовішча нейкіх паўжывых людзей. А калі мы выйшлі на плошчу, дык і ўся плошча была засланая імі. Гэта былі людзі, якія спрабавалі з'ехаць ад голаду, сапраўды людзі, якія паміралі з голаду. Я стаяла ў сінім паліто з нейкімі срэбранымі ці залатымі гузікамі і каракулевым каўняром, а перада мной усё чорнае, лахманы. І я адчула такі жах і такую сваю непатрэбнасць, мне стала вельмі страшна. Я памятаю, як заплакала і сказала: «Мама, я не хочу, давай вернемся назад, я боюся, я не хочу далей ехаць». І як мама мне адказала: «Усё, детка, мы ўжо па гэты бок мяжы, мы ўжо ў Савецкім Саюзе, назад дарогі няма». У Маскве ў школе Ліліяна Лунгіна вучылася разам з Дэзікам Кауфманам, будучым вядомым паэтам Давідам Самойлавым, з якім разам пасля школы ў 38-м годзе яна паступіла ў Інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры. Як успамінае Лунгіна, гэта была такая элітарная ВНУ накшталт Пушкінскага ліцэя, створаная савецкай уладай у той момант, калі стала зразумела, што патрэбныя высокаадукаваныя людзі, каб мець стасункі з замежнымі дзяржавамі. Конкурс быў неверагодны, 16 чалавек на месца. Але, згадвае Ліліяна, на шчасце я скончыла школу з атэстатам выдатніка, што потым стала адпавядаць залатому медалю, таму мне трэба было прайсці толькі сумоўе. Дзяўчыну ўразіла, што сумоўе праводзілі не выкладчыкі, а начальнік аддзела кадраў і начальнік спецаддзела ІФЛІ. Сумоўе заключалася не ў высвятленні якіх-небудзь ведаў, як я меркавала. Галоўнае пытанне было, навошта мы хочам сюды паступіць. Чаму мяне зацікавіла гэтая гісторыя з паступленнем Ліліяны Лунгіной, а тады яшчэ Маркавіч у гэты ІФЛІ? Ды таму, што праз год, у 39-м, сюды паступіць іншы юнак-выдатнік, пэўна, што такім жа чынам, праз сумоўе, а звалі яго Іван Мелеш. У Ліліяны Лунгіной засталіся найлепшыя ўспаміны ад вучобы ў ІФЛІ. ІФЛІ знаходзіўся ў Сакольніках, ад метро Сакольнікі 5 прыпынкаў на трамваі, стаяў дом у лесе. І вось з першага дня пачалося тое, што з'явілася галоўным у ІФЛІ.
Хаця важнымі былі і лекцыі, і прафесура, але галоўнае, пачалося гэтае бясконцае сумоўе, гэта іншае, чым у школе, але ўсё роўна адточванне адзін аб аднаго. Далей ва ўспамінах Ліліяна удакладняе: іфлійская атмасфера вызначалася няспыннай прагаю ведаў. Гэтае імкненне глыбока даследаваць прадмет, даходзіць да сутнасці рэчаў, было новаю з'яваю для савецкага грамадства. Бо зусім яшчэ нядаўна панавалі лозунгі раб і пралеткульта «Выкінем класікаў за борт карабля сучаснасці». Гэтую прагу ведаў падтрымлівалі нашыя выкладчыкі, пераважна сапраўдныя навукоўцы. У інстытуце студэнтам чыталі лекцыі па антычнай літаратуры і літаратуры эпохі адраджэння. Як згадвае Ліліяна, хатняга жыцця амаль не было. Ці мы былі ў іфлі, ці мы гулялі, ці сядзелі ў бібліятэцы. Усе мы чамусьці хадзілі ў ленінскую бібліятэку, знакамітую вялікую залу ленінскай бібліятэкі, якую я пяшчотна люблю, таму што яна звязаная з такімі цудоўнымі ўспамінамі. Там па перыметры ідзе балкон, дзе можна было размаўляць, і палова часу праводзілася на гэтай галерэі ці ў курыльні, ішла бясконцая размова. І зноў жа, чытаючы гэтыя ўспаміны Ліліяны, я прымяраю вось гэтую атмасферу іфлі на 18гадовага хлопца з далёкіх, неверагодна далёкіх глінішчаў, з забытага богам краю балотаў, з мілага майму сэрцу ўсходняга беларускага палесся. Патрапіць з глінішчаў у іфлі – гэта на той час было, як зараз пасля шараговай беларускай школы у Оксфорд ці Сарбону. Вядома, што Іван Мелеш правучыўся ў іфлі зусім нядоўга. Мілітарызацыя краіны ішла поўным ходам. Сталін з Гітлерам заключылі пакт і падзялілі Еўропу. У савецкае войска ішлі вялікія прызывы. Вось жа быў прызваны ў войска і новаспечаны студэнт іфлі Іван Мелеш. Адсюль мне цяжка даведацца, колькі ўсё ж часу ён паспеў правучыцца ў іфлі. Тыдзень, месяц ці некалькі месяцаў. Але я па сабе ведаю, наколькі ўражвальнымі і вырашальнымі ў жыцці могуць быць першыя сустрэчы з сябрамі-творцамі, якія маюць іншы адметны, большы, чым у цябе кругагляд, калі адна размова, адна сустрэча можа перавярнуць ці ўмацаваць твае ўяўленні, калі кожнае пачутае слова падае ў тваю свядомасць, у тваё «я», як зерне, кінутае ў маладую веснавую раллю. Мы амаль нічога не ведаем пра гэты кароткі перыяд жыцця геніяльнага Івана Мележа, але мне чамусьці хочацца верыць, што менавіта там ён асэнсаваў сябе, свае глінішчы ў часе і прасторы сусветнай культуры. Ліліяна так апісвае творчае жыццё, якое буяла ў стенах інстытута. У іфлі была вельмі моцная група маладых паэтаў. На чале яе стаяў Павел Коган, адзін радок якога выражае ўсю ягоную сутнасць, а радок такі: «Я с детства не любил овал, я с детства угол рисовал». Ён быў вельмі рэзкі, нязручны, гарачы, палкі і імпэтны і здаваўся нам неверагодна таленавітым. Да гэтай жа групы належаў Сергей Нараўчатаў, які, на жаль, стаў пасля вайны казённым афіцыйным паэтам. А ў той час быў неверагоднай прыгажосці хлопцам, такі блакітнавокі вікінг, і пісаў вельмі добрыя вершы. Да гэтай жа групы належаў Савік Гудзенка, яшчэ некалькі чалавек. І нашага Дэзіка Кауфмана у далейшым Самойлава з ягонымі плотнікамі аб плаху, гэты знакаміты верш, які ён напісаў яшчэ ў 8 класе, зараз лічыцца класічным. Яны прынялі з раскрытымі абдымкамі. Яны супрацьпастаўлялі сябе паэтам старэйшага пакалення, якія, на іхнюю думку, пісалі вельмі бытавыя вершы, мілыя бытавыя вершыкі. У тыя гады не было ніякага напружання ў культурным жыцці, а хлопцы ў нейкім сэнсе адчувалі надыходзячае. У аспірантуры іфлі ў той час вучыліся Твардоўскі і Сіманаў, вакол іх круціўся Далматоўскі.
Вось гэтым паэтам, вядома, у першую чаргу Сіманаву і Далматоўскаму, Твардоўскі стаяў заўсёды асобна, супрацьпастаўлялі сябе іфлійскія хлопчыкі. Сіманаў са сваімі лірычнымі 5 старонкамі быў тады самым папулярным паэтам. Далматоўскага таксама ўсе ведалі, і нашыя маладыя іфлійцы далі ім бой. І была знакамітая вечарына чамусьці ў юрыдычным інстытуце, такі як бы двубой паэтаў 2 накірункаў 2 пакаленняў. Поўна было народу, стаялі ва ўсіх праходах, моладзь адчувала, што гэта штосьці вельмі важнае, што гэта адваяванне нейкіх уласных новых пазіцый, што можна ў гэтай сістэме значна сур'ёзней і глыбей працаваць. Вось такі накал творчай атмасферы быў у Іфлі, калі там вучыўся Іван Мелеш. Карані ягонай творчай смеласці, а ён здолеў паказаць цэлы беларускі космас, а грамадныя вяршыні і пякельныя нізіны чалавечых пачуццяў, якія біліся і віравалі пад зрэбнымі світкамі і палатнянымі кашулямі знешне ціхмяных і закураных палешукоў. Ці не растуць адтуль з гэтае п'янкое атмасферы Іфлі. Яшчэ адзін эпізод з успамінаў Ліліяны Лунгіной, датычны яе навучання ў Іфлі, мне хацелася б прывесці цалкам. І датычыць ён той атмасферы, якая стаяла ў той час у савецкім таталітарным грамадстве. Увесь 38 і 39 год ятрылася хваля сталінскага тэрору. У Іфлі пачаліся жахлівыя сходы. Мне памятаецца, што чамусьці для іх здымалі залу кансерваторыі. У Іфлі, верагодна, не было дастаткова вялікай аўдыторыі. І там старшакурснікі з нязвыклым захапленнем і энтузіязмам займаліся самасцягваннем, сцягваннем сваіх бацькоў і прамаўлялі страшныя пакаянныя прамовы. Вінаваціліся яны ў тым, што бацька іх арыштаваны, маці арыштаваная, а яны самі вінаватыя перад партыяй і краінай, што ў час не выкрылі бацькоў. Якую ахінею, якую лухту, як быццам пакаянную, вярзлі гэтыя добрыя, разумныя, інтэлігентныя дзеці, якія чыталі ўжо заходнія класічныя творы, слухалі таго ж Грыба і Пінскага, у агуле людзі з пашыраным культурным поглядам на свет. Што яны там вярзлі, б'ючы сябе ў грудзі і вінавацячыся, што яны не здолелі ў час першымі да КГБ выкрыць сваіх бацькоў. Я думаю, псіхалагічна гэта было роднаснае чамусьці рэлігійнаму, пакаянню, споведзі. Гэта быў абсалютна містычны, па-за логікай, шчыры, але вельмі страшны стан душы. Відаць, наступае нейкі момант, нейкі гіпноз пакаяння, калі гэта як выпушчаная страла. Спыніць яе нельга, але, паўтараю, з пункту погляду нармальнага чалавечага розуму, гэта адзін са страшных момантаў масавага засляплення. Стан грамадства пры таталітарным рэжыме паддаецца экстрапаляцыі з пэўнымі папраўкамі. Ён ірацыянальны, ён усеагульны і захапляльны. У такім стане людзі хочуць быць як усе, ён ствараецца паступова і паслядоўна. Ён мае пачатак развіцця, вяршыню і лёгка разбураецца ад унутраных і знешніх супярэчнасцяў. І вось, калі людзі выходзяць з яго, дык яны і самі не могуць дакладна патлумачыць свае ўчынкі і поўную адсутнасць здольнасцяў да крытычнага мыслення. У чалавеку выразна праяўляюцца жывёльныя інстынкты, інстынкты выжывання ў крытычных для існавання сітуацыях. Калі ты такі, як усе, так лягчэй выжыць, і тады багата чаго ў паводзінах чалавека адбываецца на падсвядомым узроўні. Такія думкі прыйшлі мне ў голову, калі я разважаў над гэтым эпізодам з жыцця канца 30-х гадоў. І яшчэ хочацца дадаць, чалавек, які не адчуў, не паспытаў смаку свабоды, лёгка паддаецца рабству. Свабода – прыроджаная ўласцівасць чалавечай натуры, але ёй неабходна вучыцца і вучыць. Свядома ці падсвядома, любая жорсткая сістэма ў грамадстве імкнецца звесці стан чалавека да біялагічнага існавання.
Але, і гэта даказвае расповед Ліліяны Лунгіной, такія чалавечыя якасці, як спачуванне, суперажыванне, любоў да бліжняга, міласэрнасць, яны невынішчальныя. І апошні беларускі эпізод, які прыцягнуў маю ўвагу ва ўспамінах Ліліяны Лунгіной, ён адносіцца да рускага паэта Аляксандра Твардоўскага. Твардоўскі, прыкметны рускі паэт, найбольш вядомы сваёй народнай паэмай «Васілій Цёркін», якую, як я памятаю, мы нават вывучалі ў 70-тыя гады мінулага стагоддзя па школьнай праграме. Але не менш за свой паэтычны талент ён знакаміты тым, што, будучы рэдактарам літаратурнага часопіса «Новы мір», друкаваў творы такіх пісьменнікаў, як Віктар Някрасаў, Уладзімір Вайновіч, Васіль Быкаў. Знакамітая аповесць Аляксандра Салжаніцына «Адзін дзень Івана Дзянісавіча», якая адкрыла яго як пісьменніка, таксама была надрукаваная ў часопісе «Новы мір», што было, як згадвае Ліліяна Лунгіна, падзеяй надзвычайнага значэння, агульнанацыянальнай. Дык вось Аляксандр Твардоўскі быў родам з беларускай часткі Смаленшчыны і лічыў сябе беларусам. Беларускасць гэтая, мабыць, усведамлялася ім на этнаграфічным узроўні, дакладна не ведаю. Для мяне відавочна адное, што беларускім літаратуразнаўцам трэба было б звярнуць увагу на творчасць такіх смаленскіх беларускіх пісьменнікаў, як Аляксандр Твардоўскі, Іван Сокалаў-Мікітаў, Міхаіл Ісакоўскі, можа і яшчэ хто. Вызначыць беларускі элемент у іхняй творчасці і ўлучыць яе ў тканіну гісторыі беларускай літаратуры, так як мы ўключаем лацінамоўныя, польскамоўныя творы беларускіх пісьменнікаў, напісаныя ў папярэднія стагоддзі. Я недарэмна ўзяў у двукоссе беларускія пісьменнікі ў дачыненні да пісьменнікаў смаленцаў. Гэтае двукоссе яшчэ належыць раскрыць. А пакуль два канкрэтныя факты, якія хочацца прывесці ў дачыненні да Твардоўскага. Першы я прачытаў у артыкуле, прысвечаным Сокалаву-Мікітаву. Вось жа, там ёсць згадка пра тое, што калі Твардоўскі сустракаўся з Сокалавым-Мікітавым, дык яны любілі спяваць разам, можна меркаваць крыху выпіўшы, свае мясцовыя песні. Ці трэба тлумачыць, што гэта былі за мясцовыя смаленскія песні? А вось другі факт – гэта ўжо з назіранняў Ліліяны Лунгіной. У яго была вельмі своеасаблівая манера размаўляць, з асаблівым вымаўленнем, характэрным для яго родных мясцінаў. Як добра і як выразна Ліліяна Лунгіна акрэсліла несумненна беларускі акцэнт у рускай мове Аляксандра Твардоўскага. Наступныя два эпізоды, пра якія я хачу прыгадаць, маюць іншую пачуццёвую афарбоўку. Яны блізкія мне пэўнымі асацыяцыямі, якія былі і ёсць у маім жыцці. Першы з іх датычыцца наведвання Ліліянай Лунгіной Ганны Ахматавай, якая знаходзілася ў няміласці ўладаў. Гэта быў ужо пасляваенны час. Калі мы адправіліся да Ахматавай, яна хварэла і ляжала ў бальніцы. Бальніца была жахлівай, як і ўсе нашыя бальніцы, але гэтая здалася мне горшай за тыя, якія я ведала. Стары будынак на краі горада, які ніколі не рамантавалі, прымальня, смярдзючы пакойчык метраў 12 з брудна аблупленымі сценамі. І туды да нас выйшла Ахматава. Для яе знайшлі крэсла, а мы стаялі. Ахматава выбачылася, што прымае нас тут. У яе палаце яшчэ 15 хворых, прычым некаторыя бесперапынна стогнуць. Тым не менш, яна працягвала пісаць вершы і артыкулы і закончвала працу пра Пушкіна. Я, не утрымаўшыся, спытала, як жа вам удаецца працаваць у такіх умовах. Яна адказала: «Дзетка, мне было за 35. Працаваць можна ў любых умовах». Я усміхаюся, чытаючы яе адказ, бо і мне ў лістах часта задаюць гэтае пытанне. Апошні эпізод з успамінаў Ліліяны Лунгіной, на якім я хацеў бы спыніцца, датычыць акцыі пратэсту ў Маскве супраць арышту пісьменнікаў Сіняўскага і Даніэля. Гэта быў 1965 год.
У дзень Канстытуцыі, гэта значыць 5 снежня, на Пушкінскай плошчы адбылася першая з незапамятных часоў, з, мабыць, канца 20-х гадоў, грамадская дэманстрацыя. Нам патэлефанавалі сябры, паведамілі, калі і дзе яна адбудзецца, мы папярэдзілі па тэлефоне іншых, а тыя наступных. Казаць пра такія рэчы па тэлефоне раней было неверагодна, і стала гэтак жа неверагодна праз некалькі гадоў. Мы сустрэліся каля метро Маяковская чалавек 10, прайшлі па вуліцы Горкага і разам прыйшлі на Пушкінскую плошчу. Было каля 6 вечара, і, нягледзячы на мароз, плошча кішэла народам. Хто прыйшоў спецыяльна, а хто апынуўся тут выпадкова, зразумець было цяжка. Тым не менш было зразумела, што тут штосьці рыхтуецца. Міліцыі болей, чым звычайна, чорныя волгі ў рад каля ходнікаў і ў суседніх завулках, і, зразумела, дзясяткі гэбэшнікаў. Мы прыйшлі хутчэй як гледачы, чым як удзельнікі, і стаялі, не ведаючы, што адбудзецца. Раптам пасярод плошчы натоўп неяк згусціўся, і я ўбачыла разгорнутыя над галовамі транспаранты. Прайшло ўсяго некалькі секунд, ледзь можна было паспець прачытаць «Паважайце Канстытуцыю» і «Свабоду Сіняўскаму і Даніэлю», і ўсё знікла. У тое ж імгненне пачалася мітусня, пачуліся галасы пратэсту, міліцэйскія свісткі, уключыліся гучнагаварыльнікі. А можа, гэта былі проста мегафоны. «Разыходзьцеся, разыходзьцеся!» Людзі не сталі сябе ўпрошваць, і імгненна плошча амаль апусцела. Мы таксама пайшлі адсюль, але я паспела заўважыць, як людзі ў цывільным піхалі 2 маладых людзей да адной з машынаў, якія прыцягнулі нашую ўвагу. Гэтыя двое былі не адзінымі, большасць будучых лідараў дысідэнцкага руху ў той дзень былі затрыманыя. Пасля разгону гэтай першай дэманстрацыі, пасля прэсінгу на падпісантаў ліста ў абарону Сіняўскага і Даніэля, які таксама падпісалі і Ліліяна Лунгіна і яе муж, і які не даў ніякіх станоўчых вынікаў, Ліліяна згадвае, што іх ахапіла дэпрэсія і расчараванне. Здавалася, што ўсё, што рабілася, рабілася не так і надарэмна. Сімвалічная і ў нечым знаёмая карціна разгону першай у СССР акцыі пратэсту, зразумелыя і зноў жа знаёмыя пачуцці безвыходнасці і расчаравання. А праз 19 гадоў у 84-м першая акцыя пратэсту адбудзецца ў Менску, і ў ёй будуць браць удзел 100 маладзёнаў. А яшчэ праз 4 гады на дзяды ў Менску выйдзе ўжо некалькі тысячаў чалавек. Не, усё ж нікому хаду гісторыі не спыніць, проста на ўсё патрэбны час. Час, які можа змясціць цэлае чалавечае жыццё. Пра князя Аляксандра Неўскага 19 чэрвеня 2013 года Бабруйск. Сярод розных кніжак, якія быў даслаў мне гарадзенскі езуіт айцец Жыліс, ёсць невялікая кніжка, якая называецца «Святы Аляксандр». Яна прысвечаная рускаму князю Аляксандру Неўскаму. Я прачытаў яе, бо мае веды пра гэтага князя былі невялікія. Падзеі, у якіх ён браў удзел, сапраўды робяць ягоную асобу даволі цікавай. Нарадзіўся ён у 1220 годзе ў Пераяслаўлі-Залескім, дзе княжыў ягоны бацька Яраслаў. У 1227 годзе па просьбе вяліканаўгародцаў князь Яраслаў быў пасланы вялікім князем Уладзімірскім Юрыем, ягоным братам, княжыць у Новгарад Вялікі. Ён бярэ з сабою і сына Аляксандра. Праз 2 гады наўгародцы выганяюць Яраслава і 9гадовага Аляксандра, і тыя вяртаюцца ў Пераяславль-Залескі. Праз год іх зноў запрашаюць свабодалюбівыя наўгародцы, яны ізноў вяртаюцца княжыць у Новгарад Вялікі.
Калі Аляксандру было 16 гадоў, ягоны бацька Яраслаў едзе княжыць у Кіяў, пакідаючы на княскім пасадзе ў Новгарадзе Вялікім Аляксандра. У 19 гадоў у 1239 годзе Аляксандр жэніцца, бярэ сабе за жонку полацкую князёўну, дачку Брачыслава, таксама, верагодна, Аляксандру. Саюз з полацкім княствам быў жыццёва неабходны для Новгарада Вялікага, бо з захаду і палачанам і наўгародцам пагражалі крыжакі, а за 2 гады перад гэтым у 1237 годзе на ўсходнюю Еўропу абрынулася татарская навала. Бацьку Аляксандра князю Яраславу прыйшлося перажыць найвялікшую ганьбу. У 1240 годзе татары захапілі Кіяў. Асноўныя сілы татарскага войска пайшлі далей, поўднем на захад у Еўропу, а палачане здолелі адбіцца ад дапаможных татарскіх ордаў. Новгарад Вялікі апынуўся на перыферыі татарскай навалы і не пацярпеў. У гэтым жа 1240 годзе шведскі кароль паслаў залогу ў фінскія землі супраць Новгарада Вялікага. Спрэчка вялася за права валодання фінскімі землямі, якія знаходзіліся часткова ў залежнасці ад Новгарада Вялікага. Перад гэтым паходам за 3 гады у 1237 годзе рымскі папа Рыгор IV выдаў булу, у якой заклікаў шведаў правесці хрысціянізацыю фінскага паганскага племені Ем, якія ад 11 стагоддзя падпарадкоўваліся Новгараду Вялікаму. Відаць, тое, што Ем былі паганцамі, моцна не хвалявала наўгародцаў. Галоўнае было тое, што Ем дазваляла ім праз няву, на якой сядзелі фіны, выходзіць у Балтыйскае мора. І гэта быў адзіны выхад наўгародцаў да мора. 20гадовы князь Аляксандр, даведаўшыся пра шведскі паход, неадкладна выступіў з невялікім атрадам на няву і разбіў шведаў. За гэта ён атрымаў да свайго імя прыдомак Неўскі. У бойцы з неспадзявана заспетымі шведамі праславіўся лоўчы князя Аляксандра Якаў Палачанін, які па-майстэрску адважна біўся мячом. Неўзабаве наўгародцы чарговы раз выганяюць маладога князя, ён вяртаецца на сваю бацькаўшчыну ў Пераяслаўль-Залескі. Але для наўгародскага княства хутка ўзнікае пагроза ад крыжакоў, і наўгародцы ў чарговы раз просяць яго заняць княскі пасад. У 1241 годзе Аляксандр Неўскі вызваляе ад крыжакоў Пскоў, а ў весну 1242 года адбылася ўсім вядомая бойка з рыцарамі тэўтонскага ордэна на Чудскім возеры, на землях племя Чудь, якія межаваліся з пскоўскім княствам. Аляксандр узначаліваў наўгародска-пскоўскае войска, узмоцненае вялікім атрадам з Уладзіміра Суздальскай зямлі на чале з ягоным братам Андрэем, які даслаў на дапамогу Аляксандру ягоны бацька Яраслаў. У выніку тактычнага майстэрства Аляксандр Неўскі перамог крыжакоў і атрады залежнай ад іх Чудзі. Па летапісных звестках было забіта каля 400-500 рыцараў, частка ўзятая ў палон. Трэба заўважыць, што ні першая вайна са шведамі на Няве, ні другая з крыжакамі на Чудскім возеры не вызначаліся маштабнасцю. Паразу шведаў нават не заўважылі, не апісалі шведскія летапісцы, а прыблізна ацэньваемая колькасць рыцараў-крыжакоў, якія бралі ўдзел у бойцы на Чудскім возеры, робіць яе ардынарнай баталіяй. Такія ж па памерах бойкі адбываліся, напрыклад, у гэты час паміж беларуска-літоўскім войскам і атрадамі крыжакоў са зменным поспехам амаль кожны год. Яшчэ ж трэба ўлічыць верагодныя прыпіскі па загінулых рыцарах, якія хутчэй за ўсё зрабілі рускія летапісцы. Тым не менш, вайсковае майстэрства і подзвіг рускай зброі на Чудскім возеры былі раздзьмутыя рускімі летапісцамі.
Прыніжаным і патрапіўшым пад татарскае ярмо расіянам патрабаваліся героі, князь Александр надзяляецца звышчалавечымі магчымасцямі. У аповесці аб жыцці Александра гаворыцца, што ён ворагаў рубіў, гонячы іх як па паветры, і ягоная слава разышлася, не раўнуючы, як у ягонага славутага цёзкі Александра Македонскага ад мора Ханушскага, Каспійскага і да вялікага Рыма. Гэтыя паўлегендарныя апісанні даюць падставу сённяшнім інтэрпрэтатарам расійскай гісторыі, як у кніжцы, якую я прачытаў, казаць пра сусветнае гістарычнае значэнне лядовай бойкі. Урэшце, я зусім не маю намеру прынізіць славу Александра Неўскага і ягонае значэнне як сімвала барацьбы за родную зямлю супраць чужынцаў для далейшага развіцця расійскай дзяржаўнасці. Гэтая гісторыя, на маю думку, якраз і з'яўляецца класічнай гісторыяй, калі рэгіянальныя героі і прыватныя асобы становяцца сімвалічнымі і набываюць вялікую значнасць для выхавання народа. Гэты вопыт гераічнага пераўвасаблення варты пераймання і для беларусаў. І ў нашай гісторыі нямала герояў, падобных па вайсковым таленце і ўдачы на Александра Неўскага. Пасля бойкі на Чудскім возеры у Александра Неўскага, як адзначаюць летапісцы, былі сутычкі з літоўскімі атрадамі, якія на поўначы намацвалі межы вялікага княства літоўскага. Так літоўцы захапілі гарадок Таропец. У той самай аповесці пра гэты выпадак гаворыцца так. У той самы час набіраў моц народ літоўскі і пачаў рабаваць уладанне Александравы. Ён жа выязджаў і забіваў іх, аднойчы надарылася яму выехаць на ворагаў, і перамог ён 7 палкоў за адзін выезд, і многіх князёў перабіў, а іншых узяў у палон. Слугі ж ягоныя, насміхаючыся, прывязвалі іх да хвастоў коняў сваіх. І пачалі яны з таго часу баяцца імя ягонага. А ў жыцці святога Александра Неўскага гаворыцца пра тое, што на працягу некалькіх дзён ён атрымаў над літоўцамі 7 перамогаў. Калі адкінуць на паўлегендарнасць аповесці і жыцця, магічную шчаслівую лічбу пра 7 перамогаў, традыцыйнае для летапісцаў апісанне прыніжэння непрыяцеля і звярнуць увагу на тое, што аніводная з гэтых славутых перамогаў Александра Неўскага не была апісаная дэтальна, то можна меркаваць, што гэтыя наезды з боку вояў беларуска-літоўскага княства мелі хутчэй за ўсё характар ваяўнічых феадальных набегаў. Яны здзяйсняліся з мэтаю ці разведкі сілаў наўгародскага войска, ці з мэтаю ўзбагачэння. Александр Неўскі стрымліваў гэты напор. І калі на заходніх рубяжах Александр Неўскі здабываў славу шляхам вайсковых перамогаў, то на ўсходзе яго чакаў шлях пагарды, сораму і прыніжэнняў. У гэтым жа 1242 годзе князь Александр Неўскі са сваім бацькам, князем Яраславам, едзе да хана Батыя ў Залатую Арду на паклон. Як гэта не парадаксальна гучыць, але ў Залатой Ардзе вялікі князь Яраслаў і ягоны храбры сын Александр Неўскі шукалі саюзнікаў у сваім жаданні ўсталяваць і утрымліваць уладу ў той частцы Кіеўскай Русі, якая была падбітая татарамі. Прычым яны ўпарта адмаўляліся ад саюзу з заходнімі еўрапейскімі дзяржавамі. У 1248 годзе Александр Неўскі адмовіўся ад перамоваў з пасламі папы. Ідэолагі рускай праваслаўнай царквы баяліся каталіцкі захад больш за мусульманскі ўсход. У жыцці Александра Неўскага праўсходняя палітыка вялікіх рускіх князёў тлумачылася так. Гэтыя ворагі былі, можа быць, яшчэ больш небяспечныя для Русі, чым татары. Татары пасягалі на дзяржаву, на знешнюю сілу, а тыя ворагі хацелі скрасці ў нас саму нашую веру. Па ярлык вялікага князя рускім князям трэба было ехаць яшчэ далей на ўсход за Залатую Арду ў Манголію. У 1246 годзе, паехаўшы ў сталіцу ўсёй качавой імперыі ў Манголію, бацька Александра, вялікі князь Яраслаў, быў атручаны. Александр Неўскі ж стаў у Залатой Ардзе, лічы, сваім.
Сын Батыя Сартак прыняў хрысціянства і стаў пабрацімам Аляксандра Неўскага. У выніку сярэдняя і паўднёвая Русь становіцца васалам і даннікам Залатой Арды. Вялікі князь сядзеў тады на пасадзе ва Ўладзіміры. Калі ў 1252 годзе родны брат Аляксандра Андрэй Яраслававіч узняў паўстанне супраць татарскага іга, Аляксандр Неўскі не падтрымаў яго. Андрэй у выніку быў разбіты, а Аляксандр Неўскі паехаў у Залатую Арду, прысягнуў на вернасць Батыю і атрымаў ясак на вялікага князя Ўладзімірскага, Кіеўскага і Наўгародскага. У 1256 годзе вялікі князь Аляксандр Неўскі хадзіў з набегам у фінскія землі. Як напісана ў кніжцы «Святы Аляксандр», у цемень паганства святы Аляксандр нёс святло евангельскай пропаведзі і праваслаўнай культуры. Усё памор'е было асвечана і абжыта рускімі. Бедныя фіны, колькі існуе ўсходнеславянская летапісная гісторыя, столькі там ёсць звесткі пра іхнюю паланізацыю ўсходнімі славянамі, і так 1000 гадоў. Да свайго сораму трэба сказаць, што і я таксама браў удзел у гэтай паганай справе. Адзінае, што можа быць прызнана змякчальнымі абставінамі, дык гэта тое, што мой удзел у паланізацыі Карэліі быў абмежаваны 2 першымі гадамі майго жыцця. А затым я на руках у бацькоў шчасліва вярнуўся на вялікую радзіму ў Беларусь. А вось 2 маім родным цёткам пашанцавала меней, яны павыходзілі там замуж, адна за вепса, другая за памора, і засталіся. І зараз мае стрыечныя карэльскія браты і сёстры, маючы беларускае аблічча, пабліскваюць пранізлівымі блакітнымі вачыма. І блакіт гэты ўзяўся не ад беларускіх васількоў-валошак, а ад сінейчы 1000гадовага фінскага лёду. Пасля смерці Батыя князь Аляксандр Неўскі ізноў едзе на паклон да новага хана Залатой Арды Берке. За велікакняскі ярлык Аляксандр Неўскі паабяцаўся абкласці татарскай данінаю і Вялікі Новгарад. Наўгародцы мусілі плаціць даніну пагалоўна. У 1259 годзе Аляксандр Неўскі разам з татарскімі баскакамі ўязджае ў Вялікі Новгарад. Ягоны сын, князь Васіль Аляксандрович, не вытрымаўшы прыніжэння і сораму, выязджае з Вялікага Новгарада ў Пскоў. Жыхары Вялікага Новгарада ўздымаюць супраць князя Аляксандра паўстанне, забіваюць ягонага намесніка і адмаўляюцца плаціць даніну. Князь Аляксандр Неўскі загадвае схапіць сына Васіля і адпраўляе яго ў бліжэйшую да татараў суздальскую зямлю. Наўгародцаў князь Аляксандр палохае татарскім войскам хана. Відавочна, што ён вырашыў скарыстаць момант, абмежаваць і знішчыць дэмакратычныя свабоды, якія засталіся ў паўночна-заходніх рускіх княствах, не падбітых татарамі. Уласная ўлада была яму даражэйшая за свабоды незалежных наўгародцаў. Тут, мабыць, ён і прыпомніў ім неаднаразовае выгнанне і яго, і ягонага бацькі з Вялікага Новгарада. Наўгародцы былі ў разгубленасці, іхні князь, які мусіў іх бараніць, гразіў гораду татарскім разрабаваннем. Тады, як напісана ў жыцці Аляксандра Неўскага, народ ізноў не хацеў чуць пра даніну і збіраўся вакол Сафійскай царквы, абвяшчаючы, што жадае памерці за гонар і свабоду. Урэшце Аляксандр ужыў апошні сродак. Ён выехаў з палаца з татарскімі чыноўнікамі, абвясціўшы, што перадае збунтавалых гараджанаў гневу хана і назаўсёды пакідае Новгарад. Гэта пахіснула народ, і знаць скарыстала гэтую хвіліну, каб угаварыць яго. Такім чынам князь Аляксандр Неўскі скарыў Вялікі Новгарад татарскаму ігу. Тым не менш, незалежна ад волі вялікага князя, у 1262 годзе рускія паўсталі супраць татарскіх зборшчыкаў падаткаў, і тыя былі перабітыя ў сярэдняй Русі, у гарадах Суздальскай і Растоўскай земляў. Вялікі князь Аляксандр Неўскі тэрмінова едзе ў Залатую Арду да хана Беркая, вымольвае і выпрошвае дараванне. Як напісана ў кніжцы «Святы Аляксандр Неўскі»,
У гэтым вялікім аб'яднанні рускіх і татарскіх земляў і народаў выспявала і мацавалася будучая шматнацыянальная расійская дзяржава. Падчас вяртання з Залатой Арды ў Ніжнім Новгарадзе князь Аляксандр захварэў. У гарадку па дарозе ва Владзімір у манастыры ён памірае, маючы 43 гады. Верагодна, што ён, як і ягоны бацька князь Яраслаў, быў атручаны татарамі. Так скончылася ўсходняя палітыка князя Аляксандра Неўскага. Расія ж з еўрапейскіх княстваў паступова пераўтварылася ў азіяцкую сатрапію. Беларускія сляды на важкім пяску Анатоля Рыбакова. Алесь Бяляцкі напісаў водгук на кнігу рускага пісьменніка Анатоля Рыбакова «Важкі пясок», раман пра каханне і халакост, што прачытаў у сценах бабруйскай калоніі. Частка першая. Ёсць кнігі большыя, чым кнігі. Нечакана яны выклікаюць цэлыя зрухі ў грамадскай свядомасці. Адную з такіх кніг знайшоў я на паліцы ў агульным атрадным пакоі. Гэта раман «Важкі пясок» рускага пісьменніка Анатоля Рыбакова. Колісь у школьным дзяцінстве я з задавальненнем чытаў юнацкія аповесці Анатоля Рыбакова «Корцік і бронзавую птушку». Пазней, у 87-м годзе, калі падчас галоснасці пачалі з'яўляцца забароненыя ці непрахадныя ў СССР творы пісьменнікаў, я прачытаў антысталінскі антытаталітарны раман «Дзеці Арбата». Ён карыстаўся шалёнай папулярнасцю і выклікаў у грамадстве актыўныя дэбаты і сапраўдны фурор. І гэта быў зусім іншы Анатоль Рыбакоў, зусім не такі, якога я ведаў па прачытаных раней дзіцячых кніжках. 1987 год – гэта год, калі імкліва стала адкрывацца праўда пра сталінскія рэпрэсіі і ў нас, у Беларусі, калі і ў нас пачалі ў друку з'яўляцца творы забароненых і рэпрэсаваных беларускіх пісьменнікаў. І мы ясна ўбачылі злачынную сувязь паміж сталінскім рэжымам і існуючай у 80-е гады сістэмай дзяржаўнага кіравання. Яны былі моцна звязаныя і гісторыяй, і традыцыяй, і ментальнасцю. Тагачасная ўлада і не думала адмаўляцца ці неяк перасэнсоўваць ранейшыя крывавыя і злачынныя заваёвы. Таму першыя дзяды, якія публічна адзначаліся ў 1987 годзе, былі прысвечаныя расстраляным у 1937 годзе беларускім пісьменнікам. Яны мелі выразны антытаталітарны дэмакратычны характар, праз гэта яны і выклікалі непрыняцце ў беларускіх уладаў. Гэтыя два Анатолі Рыбаковы, адзін аўтар дзіцячых прыгодніцкіх аповесцяў, другі майстра забароненага высакамастацкага і надзвычай актуальнага рамана «Дзеці Арбата», існавалі ў маёй свядомасці паасобку. Я доўгі час нават думаў, што гэта два розныя пісьменнікі, і вось зараз я прачытаў «Важкі пясок», раман, прысвечаны, як мне падалося, трагедыі яўрэйскага народу падчас Другой сусветнай вайны. Але для аўтара ён быў раманам пра каханне. У нашых, здавалася б, разнаполюсных поглядах на «Важкі пясок» няма супярэчнасцяў. Гэта сапраўды раман пра каханне і пра халакост. Вось так у маёй галаве паўстаў і трэці Анатоль Рыбакоў, зусім не падобны на тых двух, якія ўжо там існавалі. Мне было цікава чытаць раман яшчэ з адной прычыны, бо ў ім прысутнічаюць беларусы і Беларусь. На жаль, мы неяк амаль не адсочваем, што і як пра нас пішуць пісьменнікі, якія працуюць у іншых літаратурах. А гэта трэба рабіць, бо погляд на нас, беларусаў, збоку, свежым, так бы мовіць, незамыленым вокам, у розным часе, разнастайных падзеях і жыццёвых сітуацыях часам паказвае цікавыя назіранні і дае пэўныя высновы. Мне захацелася напісаць пра гэты беларускі элемент у рамане Анатоля Рыбакова «Важкі пясок» крыху падрабязней і глыбей, таму я папрасіў маю калегу даслаць мне жыццяпіс пісьменніка.
Алена Лаптёнак пастаралася, пашукала ў інтэрнэце і жыццяпіс Анатоля Рыбакова і 2 ягоныя інтэрв'ю. Пачытаўшы гэтыя нарысы, я зразумеў, што толькі адным беларускім пытаннем у важкім пяску не абысціся. І сама біяграфія Анатоля Рыбакова, ягоныя погляды на жыццё, ягоны лёс выклікалі ў мяне ўвагу і цікавасць. Анатоль Рыбакоў нарадзіўся ў 1911 годзе на Чарнігаўшчыне па суседству з Беларуссю у яўрэйскай сям'і. Бацька пісьменніка Навум Аронаў, маці Діна Рыбакова. Прозвішча маці пісьменнік будзе выкарыстоўваць як псеўданім. Дзяцінства Анатоля Рыбакова прайшло ў шматнацыянальным мястэчку Сноўск, які стаіць на Лібава-Роменскай чыгунцы ў 40 кіламетрах ад Чарнігава і ў 65 кіламетрах ад Гомеля, паміж імі. З 1919 года сям'я пісьменніка жыла ў Маскве. Дзіўнае супадзенне, я прачытаў, што Анатоль Рыбакоў вучыўся ў адной школе разам з іншым выдатным пісьменнікам, які стаў знакамітым у канцы 80-х гадоў, з былым вязнем сталінскіх лагероў, аўтарам здзіўляльных раманаў «Захавальнік старажытнасцяў» і «Факультэт непатрэбных рэчаў» Юрыем Дамброўскім. І яшчэ адное супадзенне. Дылогію Юрыя Дамброўскага і важкі пясок Анатоля Рыбакова я прачытаў тут, на зоне. У 1933 годзе Анатоль Рыбакоў быў арыштаваны і асуджаны на 3 гады ссылкі за контррэвалюцыйную агітацыю і прапаганду па сумна вядомым артыкуле 58.10 Крымінальнага кодекса. Пасля ссылкі Анатоль Рыбакоў не меў права жыць у гарадах, дзе існаваў пашпартны рэжым, і працаваў там, дзе бралі на працу без запаўнення анкеты. Анатоль Рыбакоў ваяваў, прайшоў усю вайну ад Масквы да Берліна, скончыў службу ў званні маёра на пасадзе начальніка аўтаслужбы корпуса. За гераізм у баях з немцамі з Анатоля Рыбакова знялі судзімасць. Пасля вайны ўжо ў сталым узросце Анатоль Рыбакоў пачаў пісаць. Да яго хутка прыйшло літаратурнае прызнанне за вытворчы раман «Кіроўцы, вадзіцелі», які выйшаў у 1950 годзе. У наступным 51 годзе Анатоль Рыбакоў атрымаў сталінскую прэмію. Цікавая гэта з'ява, пасляваенныя пісьменнікі, лаўрэаты сталінскай прэміі. З беларусаў іх атрымалі, што я ведаю, Іван Шамякін і Янка Брыль і Якуб Колас, здаецца, за паэму Рыбакова «Хата», і, здаецца, Максім Танк таксама. Можа, і яшчэ хто, але па памяці я ўжо не ведаю. Багата чаго патрабавалася ад літаратуры ў тыя гады, але мала было створана хоць чаго-небудзь вартага. Нягледзячы на сталінскую прэмію і на выкупленую крывёю ранейшую судзімасць, Сталін не давяраў і не любіў Анатоля Рыбакова, называў яго няшчырым чалавекам. Анатоль Рыбакоў плаціў той самай манетаю, бо ўсе гады, пражытыя за Сталіным, адчуваў сябе ў шкуры зайца, на якога ішло пастаяннае паляванне. Падчас хрушчоўскай адлігі ў канцы 50-х-60-тыя гады Анатоль Рыбакоў напісаў свой знакаміты раман «Дзеці Арбата». Антысталінская тэматыка, гады тэрору і прыніжэнняў ізноў хутка сталі забароненай тэмаю. Няўдалыя спробы апублікаваць «Дзяцей Арбата» не спынілі Анатоля Рыбакова ў спробах выказаць перажытую, адчутую і выпакутаваную ім праўду ў сваёй літаратурнай творчасці. Гэты дзіўны ўнутраны неспакой, няўрымслівасць і незадаволенасць даволі паспяховага савецкага пісьменніка захапляюць мяне і выклікаюць павагу. Кнігі Анатоля Рыбакова выходзілі вялікімі накладамі, ён быў папулярным і запатрабаваным пісьменнікам і сцэнарыстам. Ягоныя аповесці і раманы экранізаваліся. Я нават з майго ранняга дзяцінства смутна памятаю дзіцячы прыгодніцкі фільм «Кортик», які ў Светлагорску мы хадзілі глядзець у Дом культуры энергетыкаў. Але са сваёй цвёрдай жыццёвай пазіцыяй ён проста не мог абмінуць Халакост, масавае забойства яўрэяў падчас вайны, бо гэтая трагедыя наўпрост датычылася яго самога, ягоных сваякоў і ягонага народа. Анатоль Рыбакоў так апісвае задушлівую атмасферу тых гадоў.
Дзяржаўны антысемітызм у брэжнеўскія часы захаваўся, набыўшы аблічча барацьбы з сіянізмам. Абмежавалі прыём яўрэяў у вышэйшыя навучальныя установы, перагарадзілі шлях у дзяржаўны, партыйны і вайсковы апараты. Выходзілі шматлікія кнігі і артыкулы ўсялякіх Яўсеевых, Бегуноў ды іншых чарнасоценцаў таго часу, якія абвінавачвалі сіяністаў у антыкамунізме і контррэвалюцыі. Нават народны мастак Беларусі Савіцкі намаляваў каля ямы, куды скідвалі трупы забітых славянаў, двух катаў, эсэсаўца і яўрэя. І нідзе ні згадкі пра страшэнную катастрофу еўрапейскага яўрэйства. Нават у месцах масавых пахаванняў забітых яўрэяў на помніках пісалі толькі ахвяры нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Ганенні на яўрэяў, якія пажадалі выехаць у Ізраіль, знакамітыя адказнікі, пераслед за вывучэнне іўрыту, дадатковыя меткі брэжнеўскага часу. Цікава, што ў прыведзеных цытатах з інтэрв'ю Анатоля Рыбакова фігуруюць два барацьбіты з сіянізмам з Беларусі – навуковец Уладзімір Бягун і мастак Міхаіл Савіцкі. Зусім нядаўна, перад тым, як я напісаў гэтыя радкі, прозвішча Бегуна траплялася мне на вочы. Некалькі радкоў пра яго напісаў беларускі пісьменнік Адам Глобус. Я не ведаў Бегуна, але пару ягоных брашурак ёсць у маёй бібліятэцы. Я набыў іх яшчэ ў 80-тыя гады, бо заўсёды цікавіўся міжнацыянальнымі стасункамі ў Беларусі і купляў розныя агітацыйныя брашуры з разлікам выцягнуць адтуль хоць нейкую фактуру. І зноў жа так атрымалася, што зусім нядаўна чытаў нататкі Адама Глобуса ў газеце «Звязда» пра Міхаіла Савіцкага, з якім тады яшчэ малады студэнт-мастак Володя Адамчык, як ён піша зараз, нават выпіваў. Не ведаю, ці наліў бы сёння яму Міхаіл Савіцкі, прачытаўшы гэтыя нататкі. Вось жа Адам Глобус апісвае Міхаіла Савіцкага як наскрозь дзяржаўнага чалавека і мастака, які ўсю сваю творчую кар'еру выбудаваў на дзяржаўных заказах. Можа, яно і так, як і расповед іншага майго знаёмага мастака, які няблага ведаў Міхаіла Савіцкага і лічыў таго зацятым прыхільнікам тэорыі сусветнай сіянісцкай змовы. Самае парадаксальнае для мяне ў гэтым тое, што Міхаіл Савіцкі ў вайну патрапіў у палон і быў вязнем канцлагераў. Гэтых бязлітасных фабрык смерці, пабудаваных арыйцамі для знішчэння непаўнавартасных народаў. У гэтым спісе, апроч яўрэяў, цыганаў, былі таксама і ўсе славянскія народы, у тым ліку і беларусы. Напісаць раман пра Халакост Анатоля Рыбакова падштурхнулі як асабістыя ўражанні і перажыванні. Амаль усе сваякі пісьменніка, якія жылі на Чарнігаўшчыне, загінулі, так і агульная атмасфера адносінаў да яўрэяў у СССР, якая склалася пасля вайны. Як пісаў Анатоль Рыбакоў, я вырас у Маскве ў русіфікаванай сям'і, не ведаў яўрэйскай мовы, жыў, працаваў, бадзяўся па Расіі, ніякага антысемітызму да сябе не адчуваў. Я ваяваў за Расію, у Расіі нарадзіўся, у Расіі і памру. Мне было агідна тое, што творыцца ў маёй краіне. Анатоль Рыбакоў пачаў збіраць матэрыялы, неабходныя для напісання рамана. За асобную сюжэтную лінію была ўзятая гісторыя кахання, якую пісьменніку распавёў ягоны прыяцель, дзед якога прыехаў са Швейцарыі да сваякоў у адведкі і закахаўся ў прыгожую яўрэйку. Было гэта ў Сімферополі. Ягоны дзед кінуў дзеля кахання Цюрых, ажаніўся з дзяўчынаю і пераехаў жыць у Крым. Пісьменнік перанёс гэтую рамантычную любоўную гісторыю ў мястэчка свайго дзяцінства ў Сноўск і насыціў яе мясцовым каларытам, засяліў сваімі роднымі і знаёмымі. Ён напісаў гісторыю жыцця яўрэйскай сям'і ад пачатку 20-га стагоддзя да трагічных падзеяў масавага знішчэння яўрэяў падчас вайны. Аднавіць сямейную хроніку пісьменніку дапамагала ягоная цётка Ганна, адзіная з ягоных сваякоў са Сноўска, якая перажыла вайну.
Трагедыя беларускіх, менскіх, віленскіх яўрэяў таксама была тым фактарам, які паказаў пісьменніку сапраўдныя маштабы нацыянальнай катастрофы яўрэйства, што зусім не афішавалася ў СССР. Як згадываў Анатоль Рыбакоў, у 70-х гадах на студыі «Беларусьфільм» здымаліся мае тэлевізійныя фільмы «Корцік», «Бронзавая птушка», «Апошняе лета дзяцінства». Кожны фільм па 3 серыі, здымкі адбываліся ў Беларусі, я ездзіў у Менск, у іншыя гарады, туды, дзе за немцамі былі гета, дзе знішчаліся яўрэі. Пазней мы з Таняй, жонка Анатоля Рыбакова, пабывалі ў Вільні, у знакамітых Панарах, дзе знішчаныя дзясяткі тысячаў яўрэяў. Перада мной паўставала жахлівая карціна яўрэйскай катастрофы. Я прачытаў усё выдадзенае ў нас на гэтую тэму, але па сутнасці, акрамя стэнаграмаў нюрнбергскага працэсу, нічога не было. Сара Бабенышева, літаратурны крытык, мая сяброўка, якая жыла ў Перадзелкіне, адважная жанчына, звязаная з дысідэнтамі, забяспечвала мяне нумарамі падпольнага часопіса «Яўрэі ў СССР», дзе былі патрэбныя мне матэрыялы. У іншым інтэрв'ю Анатоль Рыбакоў дадае: у Шчорсе, так быў пераназваны Сноўск, не было гета. Але калі я пісаў «Важкі пясок», то часта ездзіў у Беларусь, там здымаліся тэлевізійныя фільмы па маіх дзіцячых кнігах. Быў у Менску, у іншых гарадах, дзе пры немцах былі гета. Такім чынам, напісанне рамана «Важкі пясок» было пэўным адказам на тыя балючыя пытанні, якія існавалі ў душы пісьменніка. Падчас збору матэрыялаў для рамана Анатоль Рыбакоў з рамана пра любоў, які ён хацеў напісаць, стварыў раман пра Халакост. Анатоль Рыбакоў едзе ў Сноўск, дзе, як ён згадвае, ад 3000-нага яўрэйскага насельніцтва засталося 200 чалавек. Пісьменнік пачынае размаўляць з тымі, хто выжыў. Аднаго са старых, былога мясцовага цырульніка Бернарда Сямёновича я памятаў па сваіх прыездах у Сноўск у дзяцінстве. Такі быў элегантны, прадстаўнічы пан, яго цырульня была ў свой час накшталт клуба мясцовай інтэлігенцыі. І зараз яшчэ бадзёры, чыстенькі, сівы, дабрапрыстойны, ведаў і памятаў усіх, хто тут жыў, загінуў, з'ехаў, прыехаў. Падчас вайны быў у эвакуацыі, вярнуўся адразу пасля вызвалення горада. Разам з іншымі старымі хадзілі па дварах, пустках, дарогах, лясах і палях, збіралі ў мяхі парэшткі забітых. Трупы сатлелі, але некаторых Бернард Сямёнович пазнаў па валасах. Парэшткі гэтыя яны пахавалі ў брацкай магіле на могілках, хаця ніякіх яўрэйскіх могілак тады ўжо не было. Надмагільныя пліты расцягнулі, а самі могілкі па загадзе нямецкай камендатуры перааралі. Могілкі аднавілі, яўрэі сталі зноў хаваць сваіх памерлых, але вось бяда, плот паваліўся. Некалькі дзён Бернард Сямёнович быў са мной, распавядаў пра лёс кожнага жыхара. Пасля вайны вярнуліся франтавікі, эвакуяваныя, распытвалі мясцовых жыхароў пра сваякоў, блізкіх, збіралі крупінкі звестак, зерне праўды. Знайшліся людзі, якія выратоўваліся цудам ад расстрэлу, якія выпаўзалі з магілаў, сышлі ў партызаны. Аповеды Бернард Сямёнович запомніў і пераказаў мне. Вадзіў да тых, хто застаўся жывы, хто быў сведкам таго, што адбылося, вадзіў да жанчын-паўкровак, якіх не паспелі расстраляць, высвятляючы, які ў іх адсотак яўрэйскай крыві. Анатоль Рыбакоў, чалавек, які багата што пабачыў і перажыў у сваім жыцці, быў у ссылцы, ваяваў, атрымлівае ад пачутага і ўбачанага моцны эмацыйны і псіхалагічны стрэс. Паступова ў мяне склалася карціна таго, што адбывалася ў Шчорсе. Я добра памятаў сваіх дзядулю і бабулю, дзядзькоў, ясна ўяўляў сабе Рахіль і Якава, галоўныя героі рамана «Важкі пясок». І мог ужо дакладна сказаць, як бы кожны з іх дзейнічаў у гэтых абставінах, што б рабіў і як бы сябе паводзіў. Адбываецца пранікненне мінулых падзеяў у свядомасць пісьменніка. Уява перамешваецца з рэчаіснасцю.
Усё, што адбывалася з гэтымі людзьмі, адбывалася са мной. Над горадам апусцілася ноч, я блукаў у гэтым змроку па тых самых вуліцах, і цені закатаваных брылі побач са мной ад хаты да хаты. На помніку на брацкай магіле на яўрэйскіх могілках у Сноўску быў зроблены надпіс па-руску «Вечная памяць ахвярам нямецка-фашысцкіх захопнікаў». З надпісамі на помніках над забітымі яўрэямі ў Савецкім Саюзе была асобная гісторыя. Помнікі ўсталёўваліся з неахвотаю, у надпісах не дазвалялася згадваць, што забітыя былі яўрэямі, паўсюль пісалі савецкія грамадзяне. Як пісала даследчыца Халакосту Сімона Вайль, ускладанне вянкоў з яўрэйскай сімволікай да месцаў масавай гібелі яўрэяў, уключаючы Бабін Яр, стала прыраўноўвацца да антысавецкай дзейнасці. Толькі ў Менску, на пастаўленым у 1947 годзе помніку вязням гета, яўрэйская сімволіка засталася некранутай. У Сноўску, як і ў Менску, з надпісам на помніку таксама не было так, як паўсюль. Як згадвае Анатоль Рыбакоў, ён пацікавіўся ў сноўскіх старых яўрэяў. «Скажыце, — спытаўся я, — як вы пераклалі на яўрэйскую мову гэтыя словы? Вечная памяць ахвярам нямецка-фашысцкіх захопнікаў». Бернард Сямёнавіч усміхнуўся. «Як пераклалі, там напісана зусім іншае». «Што менавіта?» «Там напісана з Бібліі «Венікойсі домом лой нікойсі». Гэта значыць, усё даруецца, але тым, хто праліў нявінную кроў, не даруецца ніколі. Калі я вярнуўся ў Маскву, я сказаў Тані, у мяне ёсць заканчальныя словы рамана. Вось так першапачатковая задума пісьменніка напісаць невялікую навелу пра каханне пераўтварылася ў ідэю стварэння рамана. І хоць Анатоль Рыбакоў з іранічным сумам заўважае, што я не ў лепшы час сеў пісаць раман пра яўрэяў, унутрана ён быў свабодным, незапрыгоненым чалавекам, і вонкавыя цяжкасці не маглі яго спыніць. Раман з першапачатковай назваю «Рахіль» быў ім напісаны ў 1975-77 годах. Няпростай была гісторыя публікацыі рамана, яго адмаўляюцца друкаваць у цэнтральных расійскіх літаратурных часопісах, у «Новым міре» і «Дружбе народов». Нечакана пагадзіўся на друк часопіс «Октябрь», рэдактарам якога на той час быў пісьменнік-франтавік Анатоль Ананьеў. Раман у часопісе быў моцна абскубаны, Анатоль Рыбакоў вымушаны быў пагадзіцца на праўкі, купюры, змяніць назву «Рахіль» на «Важкі пясок», узяўшы гэты сімвалічны вобраз з біблейскай цытаты. «Калі б было ўзважанае гора маё і разам пакуты мае паклалі б на вагі, дык зараз былі б яны больш важкія за пясок марскі, таму адчайныя словы мае». З рамана таксама былі выразаныя ўсе эпізоды, датычныя рэпрэсіяў 30-х гадоў. Як згадвае Анатоль Рыбакоў, антысеміцкія ўлёткі з тэкстам з Дастаеўскага, якія раскідывалі немцы на фронте, я замяніў тэкстамі Кнута Гамсуна. Але ўсё ж такі штосьці ўдасца сказаць. Бо нават саму лічбу знішчаных яўрэяў 6 мільёнаў хавалі, упершыню ў нас яна была названая ў маім рамане. Важкі пясок быў выдрукаваны ў пашкуматаным выглядзе. Але, як заўважаў Анатоль Рыбакоў, колькі не выключай з рамана слова «яўрэй», раман пра яўрэяў і нікуды ад гэтага не падзенешся. Публікацыя важкага пяску выклікала моцны эфект. Анатоль Рыбакоў прыгадваў, важкі пясок меў поспех, чытачы, яўрэі, рускія, украінцы, беларусы прысылалі мноства лістоў. Пісалі людзі, якія ацалелі ў лагерах знішчэння, у гета, у палоне, дзеці, якія страцілі бацькоў, бацькі, якія згубілі дзяцей. Лёсы страшныя. Вы пісалі пра мяне, пра маю сям'ю, пра мой горад. Але раман не быў ацэнены ў афіцыйным савецкім друку. Яўрэйская тэма, тэма Халакосту ў СССР заставалася забароненай. Страх і самацэнзура панавалі ў творчым асяроддзі, на ўсё на гэта накладаўся і прыхаваны антысемітызм.
Анатоль Рыбакоў апісаў адзін з паказальных выпадкаў. Спыняе мяне ў саюзе пісьменнікаў адзін вядомы крытык. Я плакаў, і жонка моя плакала, і маці жонкі ў Менску плакала, а моя маці ў Киеве проста галасіла, казала, што вы апісалі яе родны горад Сарны. Ведаеце, ёсць такі горад ва ўкраіне. Вось і цудоўна, напішыце пра раман. Няёмка, скажуць, яўрэй хваліць раман пра яўрэяў. Я таксама яўрэй, а напісаў, не пасаромеўся. Ці надрукуюць, сумняюся. Я таксама не быў упэўнены, што надрукуюць, а пісаў. Трэба будзе падумаць, але раман выдатны. Я плакаў, жонка моя плакала, яе маці ў Менску плакала, а моя маці ў Киеве проста галасіла, всё згадывала Сарны. Нічога ён, вядома, не напісаў. За мяжою раман Анатоля Рыбакова «Важкі пясок» стаў бестселерам. Ён быў выдадзены ў 26 краінах, толькі наклад аднаго выдання ў Даніі быў 60 000 асобнікаў. Прыхаваны поспех рамана ў СССР і гучны за мяжой зусім не дапамог Анатолю Рыбакову ў публікацыі іншага нязручнага для ўладаў рамана «Дзеці Арбата», які быў напісаны значна раней, у 60-тыя гады. Асцерагаючыся за лёс рамана, Анатоль Рыбакоў пераправіў 2 асобнікі друкапісу за мяжу на захаванне. Але пісьменнік хацеў, каб найперш «Дзеці Арбата» выйшлі ў СССР. Анатоль Рыбакоў не спяшаўся, ён спадзяваўся, што прыйдуць лепшыя часы. Не меўшы ніякіх ілюзіяў да сталінскіх часоў, ён гэтак жа цвяроза ацэньваў і гады развітага сацыялізму. За 18 гадоў кіравання Брэжнеў зноў загнаў краіну ў сталінскі хлеў. Ягоная ўласная абмежаванасць адпавядала абмежаванасці кіруючай наменклатуры. Гады брэжнеўскага праўлення называюць спакойнымі. Гэта быў спакой асуджаных. Не было трагедыі жахаў сталінскага тэрору, але няўмольна насоўваліся распад і хаос. Маразм лідара распаўсюдзіўся на грамадства, скалечыў цэлыя пакаленні. Тым больш важным было для пісьменніка паказаць карані гэтага цяжкага стану, у якім апынулася нашае грамадства ў пастсавецкі перыяд. Так атрымалася, што ў сваёй літаратурнай дзейнасці, у сваіх найбольш значных галоўных літаратурных творах Анатоль Рыбакоў паказаў чалавека-ненавісніцкую сутнасць 2 найстрашнейшых таталітарных палітычных дактрынаў 20-го стагоддзя – камунізму і фашызму. Прычым рабіў ён гэта, зыходзячы са свайго асабістага жыццёвага вопыту, трагічнага лёсу сваіх родных і сваякоў, галоўная прыкладная задача якіх заключалася толькі ў адным – як выжыць. Але гэты шанец паволі лёсу быў дадзены далёка не ўсім. Вяртаючыся да рамана «Важкі пясок», мне хацелася б звярнуць увагу на ягоныя беларускія старонкі. Як я пісаў ужо раней, Анатоль Рыбакоў згадываў пра тое, што наведванне Менска ды іншых беларускіх гарадоў, дзе былі гета падчас вайны, дало яму пэўны штуршок для апісання падзеяў Халакосту ў рамане. Да ўсяго мястэчка Сноўск, якое апісвае Анатоль Рыбакоў, знаходзіцца непадалёк ад Беларусі, на Лібава-Роменскай чыгунцы, якая звязвала Беларусь і Украіну. Таму і асноўныя падзеі ў рамане развіваюцца на кавалку гэтай чыгуначнай магістралі ад Чарнігава і да Гомеля. Цікавая гісторыя жаніцьбы дзеда галоўнага героя рамана дзядулі Рахленкі, які быў сынам яўрэйскага карчмара, сышоў з дому ў 15 гадоў і працаваў на будаўніцтве чыгункі. Цягаў шпалы, праца была па ім, бо фізічнай моцы ён быў незвычайнай. Пасля ён працаваў у Адэсе, вучыўся на чабатара, затым з'ехаў у Аргенціну і ўрэшце вярнуўся на Чарнігаўшчыну, пасяліўся ў Сноўску і заняўся чабатарным рамяством. Гэтая навела пра жаніцьбу дзядулі Рахленкі, трэба меркаваць, з'яўлялася гісторыяй сям'і пісьменніка. Напісаная яна ярка, жыва, каларытна, у стылі сямейных паданняў і мае дачыненне да Беларусі. Яна вартая, каб быць тут прыведзенай цалкам.
У спадзяванні, што чытач гэтага артыкула ведае рускую мову, падаю гэтую навелу, як і ўсе астатнія навелы, па-руску, каб не сапсаваць сваім перакладам аўтарскі стыль. Жену себе дедушка взял из Гомеля, он много ездил, если добрался до Аргентины, о Гомеле и говорить нечего. В Гомеле бабушка работала в парикмахерской, делала парики. В то время набожные женщины носили парики, собственные волосы стригли, не совсем, конечно, не наголо, немного оставляли, чтобы не выглядеть лысой без парика. Как вы понимаете, в постель к мужу они ложились без парика, а на людях снова надевали, привязывали косу. Откуда это взялось, не знаю, так предписывал религиозный обычай. Итак, бабушка в девушках жила в Гомеле, работала в парикмахерской, где-то они с дедушкой встретились, влюбились друг в друга и решили пожениться. Для дедушки это было совсем непросто. Красавец много разъезжал, привык к холостой жизни, и понимаете, какой холостой жизни. От женщин у него отбоя не было, и ему было нелегко поставить на этом крест, нелегко было завязать, как теперь говорят. Однако он решил поставить крест, завязать, жениться на бабушке. Но и для бабушки выйти замуж за него тоже была проблема, но совсем иная. Ее отец был ломовой извозчик, а в то время цеховые связи были очень крепкими, ремесленники часто жили на одной улице, женили своих сыновей на дочерях соседей, таким образом объединялось и укреплялось их дело. К бабушке, как дочери ломового извозчика, сватался тоже сын ломового извозчика, сам ломовой извозчик. И этот ее жених уговорил своих собратьев по цеху отколотить дедушку, чтобы тому неповадно было отбивать чужих невест, тем более из другого города и из другого цеха. Приехал как-то дедушка в Гомель, зашел к бабушке, посидели, потом бабушка пошла проводить его на вокзал, и вот тут на вокзале извозчики набросились на дедушку. Вы видели когда-нибудь, как дерутся ломовые извозчики? Они бьются насмерть, бьются железными ломами, которыми закручивают веревки на телегах. Сами понимаете, одно дело, если вам звезданут по башке кулаком или даже бутылкой, совсем другое, если железным ломом. Но дедушка сумел выхватить у одного извозчика лом и, отбиваясь, вбежал на вокзал. За ним ворвались извозчики. Женщины кричали, дети ревели, станционное начальство попряталось. Станционное начальство храброе, когда перед ним безбилетный пассажир, но когда перед ним разъяренная толпа ломовых извозчиков с железными ломами в руках, то у этого начальства душа уходит в пятки, и оно прячется. А ни одно начальство в мире не умеет так прятаться, как железнодорожное. Когда в кассе нет билетов, а вам надо срочно ехать, попробуйте найти не то что начальника вокзала, а хотя бы дежурного, никогда не найдете. Дедушка был один на один с десятком рассвирепевших ломовых извозчиков, которые готовы были своими ломами сделать из него котлету. Но дедушка был не тот человек, из которого можно сделать котлету. С ломом в руках он пробился обратно на площадь, подхватил свою невесту, мою будущую бабушку, обежал с ней вокзал, вскочил в поезд и уехал в свой город. Там они и обвенчались. Чытаючы гэтую навелу ў рамане «Важкі пясок», разумееш, што, як і ў любым рамантычным паданні, тут ёсць і перабольшванні, і нават пэўная міфалагізацыя фізічных здольнасцяў маладога дзядулі Рахленкі, які прыехаў са Сасноўска ў Гомель і ў барацьбе з супернікам адбіў і выкраў сваю нявесту. Але асноўны сюжэт навелы не выклікае сумневу. З пераадольваннем цяжкасцяў, з асабістай адвагаю і рашучымі дзеяннямі дзядулям Рахленкам было захаванае права на стварэнне сям'і. Я падазраю, што і зараз у кожнай нашай сям'і існуюць свае прыватныя гісторыі са шчаслівым ці не зусім канцом. Гэтая навела ў рамане Анатоля Рыбакова дае дастаткова поўнае ўяўленне пра характар і асобу дзядулі Рахленкі. Для нас таксама цікавым здаецца гэткі хуткі зарыс з паўсядзённага жыцця Гомеля канца 19 стагоддзя. Паказаны ў рамане «Важкі пясок» і Сноўск, што ён сябе ўяўляе ў нацыянальных адносінах.
Население нашего города было смешанное, но дружное. Жили в мире русские, украинцы, белорусы, евреи. Тут же неподалеку 6 немецких сел. Предки этих немцев, родом из Франкфурта на Майне, были поселены здесь Екатериной II. До этого в XVII веке в здешние леса переселились раскольники-беспоповцы, а на железной дороге в депо работали поляки, высланные сюда после восстания 1863 года. В общем, население пестрое, но вражды, национальной розни никакой. Достаточно сказать, что у нас ни разу не было погрома. Апісанне Сноўска з невялікімі зменамі характэрнае і для шматлікіх беларускіх мястэчак і гарадоў. Мультыкультурнасць горада, мястэчка ў Беларусі і ўкраіне складалася стагоддзямі і была нашай адметнай гістарычнай рысай. Частка другая. Роман Анатоля Рыбакова «Важкі пясок» з'яўляецца, апроч усяго, і романам «Успамінам», дзе большая яго частка – гэта ўспаміны галоўнага героя. Ці ўспаміны іншых персанажаў, пераказаныя галоўнаму герою, які ў сваю чаргу распавядае іх чытачу. Пабудаваны роман у выглядзе доўгага шэрагу невялікіх навелаў, аб'яднаных лёсам адной сям'і іваноўскіх рахленкаў. Апроч сямейнікаў, аўтар гэткім жа чынам праз невялікія гісторыі навелы апісвае суседзяў, знаёмых і іншых людзей, якія жывуць у Сноўску. Распавядаючы пра жыццё-быццё свайго дзядулі Рахленкі, аўтар апісвае і кола ягоных суседзяў і знаёмых. Так у рамане з'яўляецца другая беларуская навела пра Апанаса Прокопавіча Сташанка. Рядом с нами жил шорник Сташинок Афанасий Прокопьевич, белорус. Изготовлял то, что положено шорнику: сбрую упряжную, верховую, хомуты, постромки, шлеи, вожжи, седла, даже отделывал экипажи кожей и обивкой. Шорник – профессия родственная сапожной, разница только в игле. Шов сапожника должен быть плотный, не пропускать пыли и воды, нитка должна полностью заполнять прокол. А шорник этим не связан и употребляет шило. Но материал у них один – кожа, и потому у дедушки с этим шорником Сташенком была некая кооперация. Что не нужно одному, отдавалось другому, тем более соседи. У дедушки был большой двор и большие сараи, и Сташенок этими сараями пользовался. У него было много кожевенного товара, и он полностью доверял дедушке. Они прожили рядом 30 лет, и за эти 30 лет не сказали друг другу и 30 плохих слов. И вот однажды приезжают 2 цыгана, один дедушкин знакомый по имени Никифор, другой незнакомый. Заехали во двор, поставили телегу. Никифор заказал у дедушки сапоги, взял какой-то товар у Сташенка, погрузил в телегу и выехал со двора. Но тут прибегают сыновья Сташенка и говорят, что цыгане что-то у них украли. Дедушка выходит на улицу, останавливает телегу и под сеном находит ворованное. Собирается толпа, хотят бежать за полицией, но дедушка запрещает: никакой полиции. Он приказывает отнести ворованное на место, потом спрашивает у знакомого цыгана, как рассчитываться будем, не чипор. Тот молчит, что ему говорить. Тогда дедушка ударяет его так, что Никифор летит на землю, и изо рта и из носа у него идет кровь. Второго цыгана, незнакомого, дедушка не тронул. Он бил не за воровство, а за предательство. Вот такой человек был дедушка Рахленко. Як мы бачым, гэта побытавая навела з тых, пра якія кажуць, а вось яшчэ быў і такі выпадак. Яна дае першае ўяўленне пра Апанаса Сташанка, фактычна такога самага, як і дзядуля Рахленка, дробнага рамесніка. Местачковае жыццё яўрэяў, беларусаў, украінцаў, цыганаў было цесна пераплеценае, і стасункі паміж імі будаваліся не па нацыянальнай прыкмеце, а па спрадвечных людскіх маральных прынцыпах. Важны для разумення ўзаемаадносінаў дзядулі Рахленкі і Апанаса Сташанка вось гэты сказ з навелы. Яны пражылі побач 30 гадоў, і за гэтыя 30 гадоў не сказалі адзін аднаму і 30 паганых словаў.
Ён адразу расстаўляе ўсё на свае месцы. Іваноўскія рахленкі і сташанкі жылі не проста як суседзі, а як дабрэнныя суседзі, гатовыя, калі трэба, заўсёды дапамагчы адзін аднаму. Гэтая карціна ізноў жа характэрная і для беларускага мястэчка, дзе беларусы, яўрэі, палякі жылі побач без вялікіх праблемаў. Але такое супольнае жыццё не азначала сціранне культурных і нацыянальных адметнасцяў паміж прадстаўнікамі розных нацыянальнасцяў. У рамане падрабязна апісаныя яўрэйскія традыцыі і звычаі, якія захоўваліся яўрэямі Сноўска і сям'ёй дзядулі Рахленкі. Сам дзядуля Рахленка быў старастам у сінагозе. Дзякуючы ягоным намаганням, замест старой сінагогі ў Сноўску была пабудаваная новая. Наступная беларуская навела ў рамане «Важкі пясок», прысвечаная сям'і сташанкоў, датычыць якраз апісання нацыянальных адметнасцяў побыту беларускай сям'і. У рускамоўным тэксце Анатоль Рыбакоў для перадачы адпаведнай атмасферы выкарыстоўвае беларусізмы, што надае гэтай навеле непаўторны беларускі цымус і гаворыць пра тое, што аўтар пры яе напісанні актыўна працаваў з беларускай мовай. Вы помните, конечно, дедушкиного соседа, шорника Афанасия Прокопьевича Сташенка. Я уже говорил, что это были хорошие, порядочные люди. Старик-Сташенок, его жена, сыновья Андрей и Петрусь, дочь Олеся. Светлокожие, светловолосые, сероглазые, среднего роста, на вид хрупкие, на самом деле физически сильные. Жены молодых Сташенков Ксана и Ирина были такие же белолицые, светловолосые. И дети их, внуки Афанасия Прокопьевича, тоже беленькие, бегали по улице в белых рубахах и белых портках. Другие белорусы у нас говорили по-русски, одевались по-городскому, сташенки говорили по-белорусски. Голова вместо голова, село — село, домов — домой, дед — дед, пойдем — пойдем, дверы — двери, девчина — девушка, ну и так далее. Мы их отлично понимали. Когда с детства общаешься с людьми, привыкаешь к их речи. И одевались они с некоторой примесью белорусской одежды, под пиджаком рубаха на выпуск с косым вырезом и узким воротником, вышитым красной тесьмой. На женщинах короткая кофточка со шнуровкой, плотно облегающая грудь, синяя или красная юбка, фартук, на голове платок. Женщины в доме Сташенка были очень красивые, и сам дом был особенный. Вышитые рушнички, берестяные кружки, лукошки, деревянные ложки, за иконой пучок травы или вереска. И уклад их жизни очень отличался от дедушкиного, шумного, деятельного, иногда скандального. Сташенки жили тихо, спокойно, разговаривали сдержанно, с большим достоинством. Во время обеда старик-сташенок сидел в углу, рядом сыновья по старшинству, на другой стороне женщины, с краю хозяйка. Крошить хлеб считалось большим грехом, упавшую крошку поднимали, уважали хлеб. А плеух, которые дедушка Рахленко щедро раздавал своим сыновьям, в доме Сташенков и в помине не было. Сташенки были хорошие мастера, но жили скудно, работали медленно, не торопясь, любили добротно и со вкусом сделанную работу. Как я уже рассказывал, до революции Сташенок отделывал экипажи кожей и обивкой. После революции никто в экипажах не ездил, Сташенки изготовляли и починяли упряжную сбрую, хомуты, постромки, шлеи, а такое мужик и сам починит, так что доходы, сами понимаете. Дело угасло, старший сын Андрей пошел в депо, ремонтировал приводные ремни к станкам, чинил сиденья в вагонах. Второй сын, Петрусь, работал на кожзаводе, а старик продолжал кустарничать со своими хомутами. Но жили по-прежнему вместе, семья была дружная, радушная и гостеприимная. Встречали вас словами «коли ласка», не знаю, как это перевести по-русски, «милости просим, будьте как дома, осчастливьте нас своим присутствием». Обязательно посадят за стол, и хотя главной их пищей была бульба, картофель, но из картофеля они готовили вкуснейшие блюда. Бульба со шкварками, бульба с грибами, бульба с кислым молоком, а драники, картофельные оладьи с медом, сметаной или грибами, пальчики оближешь.
Ребенком я приходил в их мастерскую, пахло сыромятной кожей, скипидаром, купоросом, лаком, уксусом, столярным и рыбным клеем. Сташеньки сидели верхом на скамейках, где были укреплены деревянные тиски с зажатой в них очередной поделкой. Когда я приходил, Андрей и Петрусь лукаво переглядывались, и кто-нибудь из них начинал рассказывать о злых духах, обитающих в лесах, реках и болотах, добродушно пугал меня. Лесовик — отвратительное существо с громовым голосом и страшными пышущими огнем глазами, сам кошлатый, то есть косматый, нечистяки — черти, живущие в болоте, охотники до всяких проказ. Сказки, конечно, но Сташеньки рассказывали их очень достоверно, с подробностями, а я был маленький, на меня это производило сильное впечатление и связывалось в моем воображении с волшебным, таинственным и фантастическим миром. Дом Сташенков — одно из самых трогательных и поэтических воспоминаний моего детства. И еще они любили петь. Ни у кого из них, правда, не было такого голоса, как у моей матери Рахили, но пели Сташеньки хорошо, особенно когда пели вместе. Мелодия белорусской песни, если вы ее слышали, несколько однообразна, даже, может быть, заунывна, но в ней есть своя особенная грустная прелесть, человечность и доброта. Песен их я слышал много, не только грустных, но и веселых, даже озорных, но особенно запомнилась мне одна, может быть потому, что ее пела маленькая Олеся, и мне было странно, что такую песню поет девочка. Вот эта песня. Ой, хотела ж мяне мать, ды за першага аддаць, а той першы за мяне старэйшы, ой, не аддай мяне мать. Ой, хотела ж мяне мать, ды за другага аддаць, а той другі ходзіць да падругі, ой, не аддай мяне мать. Ой, хотела ж мяне мать, ды за трэцяга аддаць, а той трэці, як у полі ветер, ой, не аддай мяне мать. Ой, хотела ж мяне мать за чацвёртага аддаць, а той чацвёрты, ні жывы, ні мёртвы, ой, не аддай мяне мать. Ой, хотела ж мяне мать, ды за пятага аддаць, а той пяты пьяница прокляты, ой, не аддай мяне мать. Ой, хотела ж мяне мать, ды за шостага аддаць, а той шосты хворы, недорослы, ой, не аддай мяне мать. Ой, хотела ж мяне мать, ды за сёмага аддаць, а той сёмы добрый ды вясёлы, ён не схацеў мяне ўзяць. Як мы бачым, Анатолий Рыбакоў не пашкадаваў месца і вырашыў у рамане даць поўны тэкст беларускай народнай песні. Песні, якая стварыла адпаведны настрой перад апісаннем наступнай навелы, звязанай з каханнем. Трэба яшчэ адзначыць, што гэты тэкст песні ў рамане быў пададзены беларускім правапісам, без рускай транскрыпцыі і амаль без памылак. Цікава, што ў рамане «Важкі пясок» хоць дзеянне і адбываецца на ўкраіне, але ў ім няма апісання ўкраінскага побыту. Зразумела, што ўспаміны дзяцінства і ранняга юнацтва, на якія абапіраецца аўтар, абіральныя, але ўсё роўна ўражвае, з якой любоўю і сімпатыяй выпісаная беларуская сям'я Сташанкоў. Аўтар дакладны ў дробных побытавых дэталях, у беларусізмах у мове, у этнаграфізме беларускага адзення і ежы. Традыцыйнасць, пэўны здаровы кансерватызм беларускай сям'і Сташанкоў расцэньваецца і падаецца аўтарам як станоўчая рыса іхняга жыцця. У пэўным сэнсе Анатолий Рыбакоў стварае ідэальную карціну беларускай сям'і, якая засталася ў ягоных дзіцячых успамінах. Але ж гэта не толькі некрытычны зарыс дзіцячай памяці. Ідэальная беларуская сям'я яшчэ спатрэбіцца Анатолию Рыбакову ў рамане для далейшага развіцця трагічнага жыццёвага сюжэту яўрэйскай сям'і івановскіх рахленкаў. Бо раману прысутныя пэўныя рысы сімвалічнасці і міфалагізацыі. У трагедыі жыцця яўрэяў Сноўска, сям'і івановскіх рахленкаў, дзе было так багата метафізічнага зла ў ягоным чыстым і жахлівым выглядзе, мусіла існаваць і дабро. Бо калі б у свеце жыло толькі зло, такое жыццё страціла б сэнс. Вось жа роля такога сімвалічнага дабра якраз і адводзілася пісьменнікам беларускай сям'і Сташанкоў.
Наступная навела развівае гісторыю ўзаемаадносінаў сем'яў іваноўскіх рахленкаў і сташанкоў. Яна датычыць маладога пакалення ў гэтых сем'ях. 20-тыя гады 20-го стагоддзя рашуча сцёрлі межы паміж рознымі нацыянальнымі супольнасцямі жыхароў мястэчак і гарадоў. Таму не дзіва, што гэтая навела мае рамантычны настрой, адпаведны апісанню юнацкага кахання. Вось як Анатоль Рыбаков распавядае пра яго. Олеся была в семье Сташенков поздним ребенком, на 10 лет моложе Петруся, в общем, ровесница моему брату Леве. Значит, на год старше меня, нежная, прозрачная, гибкая, как веточка, русалочка с льняными волосами. Знаете, когда в соседнем доме, соседнем дворе рядом с тобой растет такая девочка, и ты через низкий забор видишь, как она в саду под яблоней плетет венок и детским голосом напевает жалобную белорусскую песню, то пока ты мальчик, ты не обращаешь на это внимания. Но когда подходит твой возраст, и ты вдруг обнаруживаешь, что она уже не девочка, а девушка с сильными стройными ногами и молодой грудью, то это переворот в твоей жизни. Но ты для нее всего лишь соседский мальчик, и она относится к тебе как к мальчику, ласково, но снисходительно называет тебя «милый хлопчук», хотя сам для себя ты уже не мальчик, и тебе по ночам видится всякое, и то, что тебе видится, связано с этой девушкой. Все остается только при тебе, сначала тайной, потом воспоминанием. Ну ладно, Олеся была комсомолкой, ей были поручены курсы ликбеза в деревне Тереховка. Это от нас в 12 километрах, шагать туда и обратно надо пешим порядком. Хотя мы тогда не доедали, но были поразительно выносливы, вышагивали и по 20, и по 30 километров, и не летом. Летом крестьянин в поле, ходили осенью в грязь, зимой в снег и мороз. Отправлялись мы в Тереховку вместе, я и Олеся. Она, как я уже говорил, на курсы ликбеза, я для оформления стен газеты, а вернее, чтобы охранять Олесю. Все же девушка, а я, как ни говори, парень, хотя и младше ее, но, надо сказать, крепкий, здоровый. И сознавая свою ответственность за Олесю, я чувствовал себя богатырем, был готов дать отпор кому угодно. Давать отпор было некому, банды были уже ликвидированы, и мы шлепали с Олесей проселочной дорогой по осенней грязи босиком, перекинув через плечо сапоги, связанные за ушки. У Олеси их всего одна пара, и у меня, хотя я и сын сапожника, и внук сапожника, и сам сапожник, тоже одна пара, и мне случалось давать свои сапоги ребятам, у которых их вовсе не было. Перед деревней мы сапоги надевали, босоногий горожанин не имеет авторитета в деревне. Тем же путем возвращались обратно, иногда нам давали лошадь, мы ехали в подводе осенью, а зимой в санях, в деревенских розвальнях, набитых сеном. Вечер, опушка леса, луна освещает темноватый снег на полях, а белый снег на деревьях освещает милое Олесино лицо. Голова ее и грудь крест-накрест перевязаны платком, блестят прекрасные, добрые и веселые глаза. Сено таинственно шуршит, нам тепло в этом сене, но мне кажется, что я чувствую ее, Олесино тепло. Чего не вообразишь в 15 лет, когда рядом с тобой такая девушка? Я был тогда влюблен в Олесю, влюблен по-мальчишески, когда тебя будоражит молодая кровь, возраст, и возраст же заставляет стыдиться этого чувства. Мне казалось, что все в нее влюблены, может быть, так оно и было, но все мы знали, все мы видели, Олесе нравится мой старший брат Лёва. Вёска Терахоўка — гэта ўжо сённяшняя Беларусь. Дарэчы, месца нараджэння сучасных беларускіх спявачак Вольгі Цярэшчанкі і Русі. Але ў гады, якія апісвае аўтар, гэтая тэрыторыя адносілася да Расіі. Яе прыяднаюць да Беларусі разам з Гомелем падчас трэцяга ўзбуйнення БССР у 1926 годзе. Хутчэй за ўсё, Сноўск і Терахоўка адносіліся да розных раёнаў і рэспублік, таму для мяне не зусім зразумела, чаму Олеся і галоўны герой рамана «Важкі пясок» Барыс хадзілі з украінскага Сноўска ў беларускую, а тады яшчэ падпарадкаваную Расіі Терахоўку.
Можа, так яно і было, а можа, аўтар і дадумаў гэтую гісторыю, але з'явілася яна ў рамане, як мне падаецца, невыпадкова. Час ужо дазваляў яўрэйскаму юнаку закахацца ў беларусачку, хоць гэта і было першае юнацкае каханне рамантычнае і, калі можна так сказаць, несур'ёзнае. Час дазваляў таксама і беларусцы Алесі закахацца ў яўрэя, і гэта быў не яшчэ хлапчук Барыс, а ягоны старэйшы брат Лёва. Анатоль Рыбакоў так описывая ихние пачуцці одно до одного. Олеся смотрела на Леву, как и я, снизу вверх. Она выросла в простой семье, мать ее была домашней хозяйкой, и бабушки ее и заловки тоже были при доме, и Олеся тянулась за Левой, хотела, так сказать, соответствовать ему, хотела учиться, хотела работать, быть самостоятельной. Но где у нас работать, куда пойти? 20-е годы, НЭП, в стране еще безработица, а о нашем городке и говорить нечего. Как и всюду, у нас была, конечно, бронь подростков на предприятиях, но какие это предприятия? Депо, кожевенный завод, сапожная артель. И все же Олесе удалось устроиться уборщицей в райисполкоме. Тогда райисполком, райком партии, райком комсомола, вообще все районные учреждения помещались в одном доме, некогда реквизированном у бывшего мучного торговца Фрейдкина. И вот Олеся в синем рабочем халатике и красной косынке стала украшением районной власти. Нравилась ли она Леве? У такого человека, как Лева, этого не узнаешь, не давал волю чувствам. И все же я убежден, Олеся ему нравилась. Она всем нравилась, все ее любили, и моя мать, и мой отец, и дедушка, и бабушка. И когда они, Лева и Олеся, стояли рядом, от них нельзя было глаз оторвать. Лева высокий, стройный, черный, как цыган, Олеся ему по плечо, белолицая русалочка с льняными волосами. Но ничего у них не получилось. Далей у рамане ідзе наступная навела, у якой аўтар распавядае, чаму так сталася. Як гэта не парадаксальна, але новы час, які зрабіў магчымым, дазволіў гэтае каханне, яго і знішчыў, забараніў. Лёва быў ідэйным сакратаром райкама камсамола, а Олеся дачкой дробна-буржуазнага элемента, кустара, бо яе бацька быў адзіным у горадзе шорнікам і ні ў якую новастворную артель не пайшоў, застаўся прыватнікам. У выніку Лёва палічыў сябе абавязаным усё ёй прад'явіць, і на вучобу на рабфак паехала не Олеся, а іншы камсамолец, сын працоўнага. И когда Лёва произнес последние слова, Олеся встала и начала пробираться к выходу. «Сташинок!» — окликнул ее Лёва. «Собрание еще не кончено. Мне в деревню, уже поздно», — ответила Олеся. Я поднялся и пошел вслед за ней. Лёва окликнул и меня. «Ивановский, а ты куда?» «Туда же», — ответил я. Все знали, что в Тереховку мы ходим вместе. В деревню нам надо было идти только через 2 дня, но я хотел подтвердить Олесины слова, чувствовал себя обязанным выйти вслед за ней, хотя это и было нарушением комсомольской дисциплины. На улице я сказал Олесе: «Леву часто заносит, ты не огорчайся». Я думал, она заплачет. Нет, она не заплакала, она засмеялась. Да-да, засмеялась. У нее оказался сильный характер. Сташинки вообще оказались людьми с характером, в этом вы еще убедитесь. Она посмотрела на меня, улыбнулась и тихонько пропела. «Ой, хотела ж мяне мать, ды за сёмага отдать, а той сёмы, добрый ды вясёлый, и он не схотел мяне взять». Опять засмеялась, потрепала меня по плечу. «Милый ты хлопчук, Боря». И ушла, а недельки через 2-3 уехала в город Томск. Так час развёў Лёву и Олесю, а аўтар падрыхтаваў для іх розныя лёсы. Про Олесю Анатоль Рыбакоў коротко написал. А Олеся поступила в Томский университет, стала инженером-химиком, работала в нефтяной промышленности в Башкирии, на Волге, теперь в Тюмени, доктор наук, дети, внуки. Я ее встречал, она, естественно, приезжала к нам и до войны, и после войны. Но все равно в моей памяти она останется такой, какой была тогда, в нашей далекой юности. Когда мы ехали в Розвольнях, луна освещала ее милое лицо в пуховом платке. Мы лежали в сене, и мне казалось, что я чувствую ее тепло.
Лёс Лёвы быў апісаны больш падрабязна. Ён рабіў камсамольскую, а потым партыйную кар'еру, у 30-е гады быў арыштаваны і рэпрэсаваны. Лёс кахання Лёвы і Алесі быў першым трывожным драматычным званком для сем'яў івановскіх рахленкаў і сташанкоў. Аповед пра гэтае каханне паміж Лёвам і Алесею, якое не склалася, таксама ўяўляецца шмат у чым сімвалічным. Рэпрэсіі, раскулачванне, абвінавачванні ва ўсялякіх ізмах, у іншых грахах абваліліся на простых людзей, урэшце на саміх камуністаў, будаўнікоў і шчырых прыхільнікаў гэтай улады. У гэтым зусім ненадзейным і непрыстасаваным для спакойнага жыцця свеце, дзе агромністыя хвалі людскіх трагедыяў перакатваліся ад адной мяжы да другой, у перадваенныя гады ў СССР проста і не магло ўтварыцца асобнае маленькае шчасце неардынарнага разумнага яўрэйскага хлопца і прыгожай беларускай дзяўчыны. Рака часу несла гэты трагічны і зменлівы свет да яшчэ большай для яўрэяў і беларусаў катастрофы, да вялікай айчыннай вайны. Прыкладна траціна рамана «Важкі пясок» прысвечаная трагічным падзеям вялікай айчыннай вайны. Сям'я івановскіх рахленкаў не з'язджае ў эвакуацыю. Яны застаюцца ў акупаваным фашыстамі Сноўску. Іх чакае жахлівы і няўхільны лёс усіх яўрэяў, якія не паспелі ўцячы, бо ў чалавечую галаву не магло ўкласціся, што ў Еўропе ў 20 стагоддзі цывілізаваныя немцы будуць забіваць людзей толькі за тое, што яны іншай нацыянальнасці. Забіваць усіх татальна, без разбору, без шансаў на выжыванне. Апісанне гета, як ужо згадаваў пісьменнік, было ўзята ім з гета, якія існавалі ў Беларусі. У безнадзейнай барацьбе за выжыванне ў гета сям'і івановскіх рахленкаў дапамагаюць суседзі-беларусы сташанкі. Главную помощь оказывали сташенки. Если наша семья и пережила эту страшную зиму, то только благодаря сташенкам. Они жили в бывшем нашем доме. Раньше из него к дедушке мы ходили через сад Ивана Карловича. Теперь ходить было нельзя. Увидит часовой — пуля. Но у Игоря был лаз в сад Ивана Карловича, а оттуда другой лаз под забором в наш двор. Игорь ночью прокрадывался к сташенкам, они снабжали его чем могли, и тем же путем Игорь возвращался обратно. Кстати, у них в доме встречались и Оля с Анной Егоровной. Узная об этом полицаи, они расстреляли бы всех сташенков до единого. Но сташенки были настоящими людьми, они не согнулись перед немцами, свой человеческий долг поставили выше страха. Но у сташенков не было ни продовольственного склада, ни продуктового магазина. Они отрывали от себя, делились своей скудостью, снимали с себя последнее, чтобы помочь друзьям, погибающим в гетто. Гинуть один за другим чальцы сям'і івановскіх рахленкаў, за дапамогу партызанам гестапа арыштоўвае сям'ю сташанкоў. Лёс беларускай сям'і сканчаецца трагічна. Знаете, что сделали наши садисты-полицаи? Они поставили сташенков под виселицами так, в том же порядке, в каком те стояли на сцене клуба промкооперации, когда пели свои белорусские песни. С края Афанасий Прокопьевич, за ним его жена, потом Андрей, Ксана, Ирина и дальше дети, все белоголовые, босые, в белых рубахах. И табуретки из-под их ног вышибали по очереди с паузами, пока не вышибли последний табурет из-под ног 10-летней Тани. Вечная им память, вечная слава мужественным сынам и дочерям белорусского народа. Анатоль Рыбакоў недарэмна зводзіць лёсы дзвюх суседніх местачковых сем'яў яўрэяў і беларусаў да агульнай роўніцы. Пры фашыстоўскім рэжыме шансаў на выжыванне не застанецца не толькі ў яўрэяў, але і ў беларусаў. Можа, таму так пафасна гучаць у рамане словы падзякі Анатоля Рыбакова беларусам, якія змагаліся супраць фашыстаў. Асабліва важка гэтыя словы гучаць у кантэксце трагічнага сюжэта рамана «Важкі пясок», твора пра каханне, пра халакост. У сваім трагедыйным пафасе раман «Важкі пясок» наўпрост перагукаецца з аповесцямі беларускага пісьменніка Алеся Адамовіча «Хатынская аповесць» і «Карнікі».
Што датычыць псіхалагізму і мастацкай пераканаўчасці, на мой погляд, аповесці Алеся Адамовіча з'яўляюцца больш дасканалымі. У яго ўсё ж быў уласны вопыт жыцця ў партызанах пад акупацыяй. Алесь Адамовіч браў удзел у напісанні і складанні кнігі выжыўшых ахвяраў генацыду беларусаў «Я з вогненнай вёскі», і аб'ём інфармацыі, якую ён ведаў пра беларускі халакост, быў вялізны. Затое важкі пясок Анатоля Рыбакова меў большую актуальнасць і грамадскі рэзананс. Але што яднае пісьменнікаў, дык гэта агульны погляд і адносіны да таталітарных сістэмаў, да нечалавечых палітычных дактрынаў, якія панавалі ў фашыстоўскай Германіі і камуністычным Савецкім Саюзе. І Анатоль Рыбакоў, і Алесь Адамовіч бачылі, што адбываецца наўкол, аналізавалі мінулае, рабілі высновы і не ўмелі маўчаць. Яны абодва ў сваіх творах пра яўрэйскі халакост і беларускі генацыд здолелі акумуляваць і паказаць трагедыю яўрэйскага і беларускага народаў. Трагедыю, якая аб'яднала нас у роўнасці, бо ў смерці ўсе роўныя. Жнівень 2013 года, Бабруйск.